Застануцца навечна, не знікнуць у зеўры нябыту, не згаснуць апошнім праменем, не сыдуць у змрочны туман. Яны назаўжды будуць з намі, і ў радасці, і ў нядолі, і ў подыху ветру пачуем мы іхнія галасы. Героі не паміраюць, яны нас не пакідаюць, у свеце златы дым жыў. Героі не паміраюць, яны ў душы нам зазіраюць, і ў душах працягваюць жыць. Мы іхнія словы пачуем у гуку вясновых мотаў, у пошчаках ранішніх птушак, у шуме срабрыстых дажджоў. Мы іхнія твары убачым у крохкіх абрысах аблокаў, і прагна глынуўшы паветра пакрочым па іхніх шляхах. Героі не паміраюць, яны нас не пакідаюць, у свеце златы дым жыў. Героі не паміраюць, яны ў душы нам зазіраюць, і ў душах працягваюць жыць. Героі не паміраюць, яны давяраюць і раяць, і нас вядуць нібы зоркі, вядуць вышэй і далей. Героі не паміраюць, яны нас не пакідаюць, у свеце златы дым жыў. Героі не паміраюць, яны ў душы нам зазіраюць, і ў душах працягваюць жыць. Со святам, краіна! Хай жыве вольная і незалежная Беларусь. Вітаем у святочным эфіры Белсату. Я Сергей Подсасонны і Валер Руселік. Вітаю спадарства. Гісторыя мае звычку паўтарацца. Як і 100 гадоў таму БНР была абвешчаная ва ўмовах фактычнай акупацыі. Гэтак і сённяшні дзень волі стаўся для многіх днём няволі. Але ніхто не спыніць вершніка з бел-чырвона-белым штандарам. Мы ўсе разам, змаганне працягваецца. Слова старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонцы Сурвіля. Дорогие мои суродичи, дорогие сябры белорусы. Ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі вітаю вас з стагоддзем. Святкуем мы сёння не толькі юбілей таго слаўнага 25 сакавіка 1918 году, калі народ наш аб'явіў свету, што скідае апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, але і стагоддзе змагання, часта ў вельмі цяжкіх умовах, каб ажыццявіць ідэалы, запісаныя ў ваўстаўных граматах БНР. Каб пераканацца, да якой ступені народ наш быў гатовы, ужо ў 1918 годзе
увайсці ў сям'ю развітых дзяржаваў свету, прыпомнім некаторыя з ідэалаў, якія дзяды нашы марылі ажыццявіць у незалежнай Беларускай Народнай Рэспубліцы і запісалі ў граматах БНР. Вольныя выбары, рэлігійная талерантнасць, правы меншасцяў, вольнасць слова, друку, сходаў, забастовак і хаўрусаў, вольнасць сумлення, роўныя правы полаў, незачэпнасць асобы і памешкання, правы і вольнасці працоўнага люду. Дзеля незалежных ад нас прычынаў 100 гадоў пазней чалавечая годнасць, свабода, справядлівасць і людскія правы яшчэ ўсё застаюцца няздзейсненымі ідэаламі БНР. Але народ наш жыве. Шлях наш быў цярністым, але мы выжылі, не дазволілі згаснуць нашай паходні надзеі. 100 гадоў няшлі мы яе ўсе разам, з вялікімі цяжкасцямі на бацькаўшчыне, з глыбокай верай, пад знакам пагоні ва ўсіх краінах свету, куды лёс нас закінуў. Дзякуючы гэтай паходні надзеі аднавілі мы дзяржаву Беларусь у 1991 годзе, бо не было б БНР, не было б БССР, не было б сёння і незалежнай дзяржавы Беларусь. Сёння ўсе мы маем права ганарыцца гераізмам нашых продкаў і вытрываласцю нашага народу. Беларусь заняла сваё месца ў сям'і народаў свету. Цяпер будучыня наша ў нашых руках. Залежыць ад кожнага з нас, калі мы здзейснім рэшту ідэалаў, усе ідэалы БНР. Дык давайце скарыстаем з гэтага вялікага юбілею, каб даказаць сабе і свету, што мы годныя іх. Мы адродзім жыццё рэспублікі сваей. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Гэта была Івонка Сурвіла, старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Спадарства, сёння будзем разам столькі гадзінаў, колькі атрымаецца, чыніцца разнастайныя перашкоды. Пра іх таксама будзем гаварыць. Будьце з намі, у тым ліку праз СМС-паведамленні. Нумар перыядычна будзе з'яўляцца на вашых экранах, маніторах. Вось ужо зараз ёсць першае паведамленне з Беларусі з юбілеем БНР. Дзякую вам. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Спадарства. Дзякую, спадарства, што застаецеся з намі, і таксама нашыя карэспандэнты працуюць як у Беларусі, так і па-за яе межамі. І цягам гэтых гадзінаў сённяшняга эфіра, бо дакладна не ведаем, колькі іх будзе. Будзем старацца асвятляць па максімуме, бо ўжо і ўчора, і напярэдадні, і некалькі дзён таму былі затрыманні, і сёння затрыманні і актывістаў, і у тым ліку нашых журналістаў працягваюцца. Вядома, што Андрусь Козел, наш калега, у гэты момант яго адвезлі ў дыспансер і спраўджваюць, ці ён п'яны, ці ён пад уздзеяннем наркотыкаў. Па-ўсялякаму ўлады перашкаджаюць, каб дзень волі не адбыўся. Але хіба Валер адбудзецца? Ты ведаеш, тут вот один момант я хацеў заўважыць, што наконт як все-таки сімвалічна Андруся забралі, нібыта ён у неадэкватным стане, але ці не ўлады сёння паводзяць сябе абсалютна неадэкватна. Здавалася б, дазволілі свята. Ужо добра, яны сказалі, не будзе ніякіх шэсцяў, не будзе ніякай палітыкі. Маса людзей пагадзілася. Ну што ж вы тады робіце? І таксама што робяць? Вось на плошчы Якуба Коласа, дзе таксама сабраліся людзі, мы бачылі на пачатку нашага эфіру ў часе прамовы Івонкі Сурвілы, што людзей пакуюць у аўтазакі нават у такі дзень, калі ўсё дазволенае. Хаця хацелася б, канешне, спадарства, у нас прыадкрыю таямніцу нашай кухні рэдакцыйнай было некалькі варыянтаў, як весці сённяшні эфір, і галоўную увагу мы скіроўвалі на святочны все-таки варыянт. У нас падрыхтавана шмат менавіта святочных элементаў, але ну як у свята заплюшваць вочы на вось гэтых неадэкватных людзей, якія абсалютна псуюць гэтае свята. Неадэкватныя таксама паводзіны міліцыянтаў і на вакзалах, у цягніках спраўджваюць, перапісваюць дадзеныя дакументаў, хто едзе ў сталіцу, хто дабіраецца ў Менск. У Менску на вакзале таксама больш міліцыянтаў, чымся пасажыраў. І гэта ўсё паказвае, што ўлады робяць усё, каб дыскрэдытаваць свята, каб паказаць, што людзей вельмі мала і каб было як мага менш.
Ну вот про тое, дзеля чаго улады гэта ўсё робяць, канешне, будзем размаўляць у тым ліку з нашымі экспертамі, запрошанымі гасцьмі ў студыі гаспадарства. Акрамя гэта будзем злучацца з рэгіёнамі Беларусі, таксама будзем злучацца з замежжам. Свята ўсё адно адбываецца. І гаспадарства вельмі важную заўвагу зрабіла якраз Івонка Сурвіла, якая сказала, канешне, нельга заплюшваць вочы на тое бясчынства, якое зараз дзеюць улады, але ўсё адно гэта не павінна сарваць наш агульны дзень волі. Не павінна сарваць, не павінна перашкодзіць, і мы разам працуем. Спадарства адмыслова для вас. Цяпер 2 гадзіны слова для Валера Руселіка. Я пакуль іду сачыць за падзеямі і таксама святкаваць пры магчымасці. І вярнуся, каб таксама потым працаваць у гэтай студыі. Мы сёння працуем разам. Працуем разам, таксама працуюць і нашыя калегі, інтэрнэт-старонка belsat.ru, та інфармацыя, якая будзе з'яўляцца эфіры, яна будзе транслявацца таксама ў інтэрнэце, а таксама на нашай старонцы будзе з'яўляцца і дадатковая інфармацыя. Гаспадарства, вось ужо зараз адна з укладак, яна так называецца «100 гадоў БНР, свята ў жывым эфіры». Цэлы дзень. Ад сябе дадам, што Дзень незалежнасці, дзень волі, насамрэч, гэта свята не аднаго дня. Увесь год 2018 гэта год нашай з вами незалежнасці. Якія выклікі нашай незалежнасці? Можна, канешне, згадваць падзеі 100-гадовай даўніны, што было тады, але перамяжоўваецца вельмі шмат з днём сённяшнім. Пра гэтыя выклікі таксама не трэба забываць. Будзем гаварыць гаспадарства у тым ліку з нашымі гасцьмі ў студыі. Ужо зараз з намі Павал Усаў, доктар палітычных навук. Павал, добры дзень і найперш все-таки са святам. Узаемна і вас, калегі, таксама гледачоў, слухачоў. Віншую са святам, каб гэтае свята сапраўды надоўга засталося ў памяці, як адзін з элементаў, які набліжае нас да незалежнасці, да свабоды. Каб засталося ў памяці што? Таму што ўлады сёння робяць усё, каб засталося ў памяці, ну, далёка не свята. А іншага не варта было спадзявацца ад беларускага рэжыма, бо і так мы ведаем, што псіхалагічна беларускія ўлады прымаюць гэтае свята як свята варожае той сістэме, якую яны збудавалі, бо гэтае свята не ўкладаецца ў тую сістэму сімваляў, сістэму ідэалагічную, і Лукашенка пра гэта таксама заўважыў падчас сустрэчы з студэнтамі. Таксама ўвесь час ідзе намаганне злучыць менавіта ўтварэнне БНР з нейкай фашысцкай ідэалогіяй, бо ў галавах, на жаль, грамадзянаў, дзякуючы таксама той афіцыйнай ідэалогіі і з маніпуляванай гісторыі, робіцца ўсё, каб рух незалежніцкі, рух патрыятычны і нацыянальны злучыць з нейкімі дэструктыўнымі ідэалогіямі, хаця ніхто не хоча звярнуць увагу на тое, што БССР якраз такі была элементам дэструкцыі беларускай нацыі. Павел, хацеў на момант далучыць нашу калегу Любоў Лунёву, якая гаспадарства знаходзіцца з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. Я падкрэслю тэлефоннай, таму што зараз адбываецца нават у дадзеныя хвіліны блакада не толькі актывістаў, папросту людзей, якія ехалі ў Менску, у рэгіёнах збіраліся на свята, але вось і інтэрнэт-сувязь таксама глушыцца. Але пакуль што ёсць тэлефон. Любоў, добры дзень, са святам вас. Добрый день, со святом. Сапраўды кепска працуе сувязь, так што не здзіўляйцеся, калі раптам нешта перарвецца. Усе журналісты скардзяцца, у некаторых увогуле не працуе вэлком. Трэба адзначыць, што яшчэ за паўгадзіны да пачатку гэтай акцыі пачаліся затрыманні. Мапаўцы, перапранутыя ў цывільнае, яны кідаюцца да людзей па 3, раптам некаторыя нават і па 4 чалавекі, хапаюць, цягнуць у аўтазак. Адзін аўтазак ужо цалкам запоўнены, ужо людзей пачалі трамбаваць у другі аўтазак. Кожны, хто выходзіць, і тут ёсць і людзі, якія ўжо сталага ўзросту. Адна жанчына падышла, кажа, што яе мужу 73 гады, яго схапілі і брутальна так цягнулі, кінулі аўтазак. Кідаюць кожнага, хто не журналіст. Хаця, прынамсі, ёсць ужо затрыманы журналіст, это Ільяш, яго кінулі таксама ў аўтазак.
падчас стрыму, відаць. І пакуль што людзей з камерамі так не хапаюць, але амапаўцы суправаджаюць кожнага журналіста. Тут і жанчыны сярод затрыманых. Алену Толстую спачатку затрымалі з руху разам, потым яе выпусцілі з аўтазака. Яна са святаром стала, разгарнула чырвона-белы сцяг, сказала, што не магла не прыйсці ў гэты дзень на плошчу, нягледзячы на ўсе гэтыя папярэджанні. Яе таксама другі раз ужо схапілі і ўжо кінулі ў другі аўтазак. Хто не спрабуе выйсці на плошчу Якуба Коласа, яго адразу хапаюць і цягнуць без всякіх тлумачэнняў у аўтазаке. Так што на гэты момант, вось, што мы зараз размаўляем, вядома дакладна, што ўжо каля 2 десяткаў чалавек затрыманы, затрыманні працягваюцца. І мапаўцы сочаць за тым, што адбываецца, і працягваюць, падыходзяць, нават не спрабуюць удакладніць там дакументы. Людзі некаторыя ідуць з касцёла, бо у касцёле на Залатой Горцы была служба, людзі асвячалі вербу, ідуць з вербай, усім ніхто на гэта не звяртае ўвагі, і я, прынамсі, бачыла 2 кабет сталага ўзросту, якія ішлі, відаць, з касцёла. І вось яны таксама трапілі ў аўтазак. Люба, дзякуй вялікі, будзем сачыць далей разам. Я яшчэ дадам па апошняй інфармацыі спадарства пацярпелі, у тым ліку нашы калегі Сергей Кавалёў затрыманы, Катерина Андреева пацярпела, зламалі ёй спадарства руку. Таксама затрымалі, схапілі актывістку Вольгу Мікалайчык, папросту нейкія военные зводки. Павел, вот это что? Это некое дежавю с 17-м годом? Ці гэта нават это падение еще ниже за 17-й? Что это такое? Это тая оккупация? Улады займаются инсценизацией, они такие реконструкторы? Улады, перш за все, боятся любых, яких завгодно массовых акций. Яны готовы допустить некие массовые мероприемства только в выключно отведенных рамках. Все, что выходит поза рамки, некие, як кажут, крок улево, крок управо, это расстрел. И фактично то, что мы маем сегодня, это намагание протягивать процесс застрашения громадства, застрашения журналистов, нават потенциальных у будущем удельников массовых мероприемств супротиву адносно улады. Але вычварная логіка працавала бы у дачыненні вось гэтых рэпрэсій, у дачыненні да тых беларусаў, якія хацелі ўзяць удзел у несанкцыянаваным шэсці на плошчы Якуба Коласа. Але затрымліваюць па ўсёй краіне, прычым абсалютна ўсіх. Зараз ламаюць рукі нашым калегам, закідваюць таксама ў аўтазак. Гэта не патлумачыш. Трэба зразумець, што з аднаго боку мы маем такі элемент дазвалення мерапрыемства, святкавання 100-годдзя менавіта на пляцу пры оперным тэатры. І ўлады ўсё ж такі баяцца, што гэтае святкаванне можа перарасці ў шматтысячную акцыю, якую яны не змогуць кантраляваць. І невядома, яны, як я ўжо казаў, яны баяцца, і Лукашенко перадусім, усяго таго, што можа пайсці непрадказальна. Сэнс тады было дазваляць канцэрт каля опернага тэатра? Лукашенко заўсёды жадае сядзець на 2 стульях, паказаць, які ён дэмакрат і ліберал у дачыненні нават да апазіцыі, каб працягваць гуляць з Захадам, и сказать, что вось у нас демократизация, у нас тут были свободные выборы, вось мы оппозиции дозволили тут проводить свои святкаванні, а з іншага боку, безумоўна, ён баіцца, што сітуацыя можа выйсці з-пад контроля, нават ведаючы і тое, што, скажем, на сённяшні момант няма такіх рашучых настрояў дзеля таго, каб стварыць у Беларусі рэвалюцыю. Але нават само шэсце, альбо той факт, што медыа ўсе незалежныя беларускія будуць паказваць масавы шматтысячны мітынг, акцыю амаль у цэнтры Менску, можа пакалебаць тую ідэалагічную установку, якую намагаецца стварыць беларускі рэжым, што апазіцыю ніхто не падтрымлівае, што альтэрнатывы для Лукашэнкі няма, а альтэрнатыва ёсць. І шмат тысячаў людзей, перш за ўсё ў Менску, яны гатовыя да пераменаў і гатовыя
да таго, каб гэтыя перамены адбыліся ўжо зараз. І таксама варта прыгадаць, што Лукашенко атрымаў столькі стрэсаў ад розных акцыяў, якія выдавалася ён кантралюе. Памятаеце, 2010 год, да, выбары, калі казалася, што вось 10 кандыдатаў, ніхто не ведае, куды ісці, рак, шчука і лебедзь, яны у розныя стороны цягнуць, а што атрымалася? Атрымалася акцыя, атрымалася шэсце, і ўрэшце гэта сустрэла такую адбылася нечаканая акцыя. Потым прыгадаем нават 2006 год, 25 сакавіка, калі нібы ўлады дазволілі, каб адбыўся мітынг 25 на пляцу Свабоды, так, а потым Казулін павёў калонну шэсце да Крэсціна, каб вызваляць палітычных вязняў. Гэта таксама справакавала сур'ёзную канфрантацыю рэпрэсіі, і вось ён намагаецца нейкім чынам, скажем так, пазбегнуць нечаканых працэсаў, але робіць гэта так, што якраз такі ўтвараецца ўражанне, што ў краіне працягваюцца рэпрэсіі. То бок інакш ён проста не можа. Для яго маніфестацыя сілы гэта нават у гэты дзень, гэта асноўная палітыка ўнутраная, што ён робіць заўсёды. Спадарства якраз зараз можа назіраць паралельна з нашай размовай кадры з Менску, вось як адбываецца вось тое, што Лукашенко нібыта дазволіў, не дазволіў, тое, што хтосьці паспеў назваць пераломам у бок мяккай беларусізацыі, гэта затрыманне ў цэнтры Менску. Між тым, Павал, ці не атрымліваецца у нас такая сітуацыя, што Лукашенко, па сутнасці, цудоўна ведае і зразумеў значна раней за агулам грамадства сілу вось гэтай волі. І таму ён яе ў зародкавым стане душыць абсалютна. І не дае беларусам якраз вось гэта зразумець, што адчуўшы сябе вольнымі, хай нават на нейкі міліметр, беларус адразу здатная акрыяць, расквітнець і скінуць і гэты ненавісны рэжым, і ўсю гэту лабуду, которую ён выбудаваў. Безумоўна, маеце рацыю, бо нават не само свята як элемент, але працэс, скажем так, паслаблення рэпрэсій. Гэта заўсёды адбывалася ў 2006 годзе, 2010 годзе перад выбарамі, прынамсі, перад такімі сур'ёзнымі, скажем, падзеямі, якія мабілізавалі ўсё грамадства. І менавіта стагоддзя гэта тая падзея, якая зможа мабілізаваць грамадства нават не палітычна, нават тых людзей, якія не заўсёды ўдзельнічалі ў палітычных акцыях. То бок гэта павінна было свята быць. І менавіта вось гэты дазвол, ён пашырае рамкі магчымасці для выплеску вось гэтай незадаволенасці. І менавіта вось адчуццё, што рэжым дае нейкую слабіну, яно заўсёды прыводзіць да таго, калі грамадства проста выбухае. Гэта не датычыць толькі, скажем, беларускага аўтарытарнага рэжыму, гэта датычыць усіх аўтарытарных рэжымаў. Як толькі яны знімаюць руку з прэсу палітычнага, адразу гэтая энергія, якая ўвесь час заціскалася, палітычная, сацыяльная, яна выбухае і гатовая знесці ўсё на свеце. Гэта і з Савецкім Саюзам так здарылася, і з іншымі аўтарытарнымі рэжымамі, якія намагаліся пагуляць у дэмакратызацыю. Не, Лукашенко, насамрэч, гуляючы, умоўна кажучы, у гэту лібералізацыю, яна вельмі моцна баіцца. Але яшчэ хацеў бы звярнуць увагу наконт тых, хто здзяйсняе гэтыя рэпрэсіі. Не трэба забывацца, што тая, умоўна кажучы, рыторыка лібералізацыйная, якая дзейнічае ў дачыненні да грамадства беларускага, яна не дзейнічае ў дачыненні да апарату рэпрэсіяў. Тыя удзельнікі, там, амапаўцы, суддзі, міліцыянты, ім прамываюць мазгі. І гэта фактычна вось адзін з элементаў расійскага палітычнага ўплыву, і яны, для іх нашае свята, для іх апазіцыя ўся, яны фашысты. Яны фашысты, і гэта элемент, які укідваецца ў головы не толькі... Пра фашыстаў так часта крычаць расійскія насамрэч фашысты, якія самыя наколваюць сабе розныя свастыкі. Павал, працягнем пра это гаварыць неўзабаве, аднак хацеў все-таки якую выснову з гэтай часткі размовы зрабіць, што тыя, хто гаворыць, што беларусы, па сутнасці, гэта такі рабскі народ,
самыя і абвяргаюць самыя сябе, бо адзінае, дзе можна трымаць, гэта толькі пад гэтым гвалтам, толькі пад нейкім прыгнётам, бо як толькі трошачкі слабіны, беларусы і рвуцца папросту да волі. І не толькі, дарэчы, у Беларусі. Спадарства адбываюцца акцыі, святочныя мерапрыемствы, у тым ліку па-за межамі Беларусі, куды вось кароткія занадта рукі у рэжыму Лукашэнкі. У прыватнасці, у Варшаве сёння адбываецца вялікае дзеянне, цэлы шэраг святочных мерапрыемстваў. Ужо зараз там у цэнтры ўсіх гэтых падзеяў знаходзіцца наша калега, журналістка Тацяна Рэут, Варшава, Польшча. Таня, добры дзень табе, са святам цябе. І, калі ласка, слова табе, што адбываецца зараз у цэнтры Варшавы? Валера, вітаю наших глядачоў, таксама віншую са святам. Вось, власна, Варшава віншуе беларусам цудоўным надвор'ем, вельмі сонечна, поўна сцягоў. Тут каля помніку Тадеушу Касцюшку, сыну зямлі беларускай, такі, як арганізатары кажуць, сімвалічнае. Вось мы чым жыве Беларусь, сімвалічнае месца абранае. Ад помніку Тадеушу Касцюшку пройдзе шэсць да помніку Адаму Міцкевічу. Вось ужо адбыліся прамовы арганізатараў, прамовы гасцей. Арганізатар беларускі дом у Варшаве Вітаў Сіўчык таксама прамаўляла украінцы, прамаўляў прадстаўнік польскага сейму, вельмі цёплыя словы. Вось мы зараз бачым, што 6 ужо рушыла. Давайте паглядзім, паспрабуем паразмаўляць яшчэ колькі словаў паслухаць ад арганізатараў. Паспрабуем іх цяпер злавіць, таму што ўжо праз момант яны мусяць ехаць на працяг святкавання ў Беластоку. Вось зараз абыдзем трошку тут сцягі. Мы бачым, папрашу аператара, можа, трошку паказаць, як сыходзіць шэсце. Спадар Владимир, давайте колькі словаў, і мы пабегнем за шэсцем, за масавым шэсцем. Владимир Кобец, беларускі дом у Варшаве. Чаму гэта свята, арганізацыя беларускага дня волі ў Варшаве важная па-за межамі Беларусі? Ведаеце, такія святы, як Дні незалежнасці, асабліва стагоддзя, гэта свята ўсёй вялікай Беларусі. Вялікая Беларусь – гэта ўвесь свет, там, дзе б'ецца сэрца Беларусі, дзе жывуць беларусы, которые памятаюць пра акт 25 сакавіка. Мы ведаем, што Рада Беларускай Народнай Рэспублікі яшчэ таксама не ў Менску, і Івонка Сурвіла, старшыня, віншавала беларусаў з-за мяжы. Як мы сёння ўжо адзначылі, вельмі шмат беларусаў з Польшчы паехала сёння ў Менск. Яны будуць сёння каля опернага тэатра разам з беларусамі. Гэта вялікая колькасць беларускіх студэнтаў. На жаль, не все могут поехать в Минск, и те белорусы, которые застались в Варшаве, которые пришли на запрошение Белорусского дома, сегодня святкуют, але наше сердце сегодня в Минску. Мы разом з усіми белорусами на тим великим белорусским святе у центре столицы. Але тимчасові белоруси Варшави, белоруси Польщі, це амаль 15 тисяч чоловік, які офіційно живуть у Польщі. Це не комод, це вже такий центр культурний. Ось ви назираєте, постійно відбуваються які імпрези у Варшаві, у інших городах. Як ви це оцінюєте? Наскільки важливо це осяродок Білорусі? Вельмі цікаво, що таких людей штогод становиться все більше. Коли ми згадаємо 80-ті роки, то вельми тяжко було знайти чоловіка, який розмовляє у городі на білоруській мові. Сьогодні студенти приходять до нас, вони усвідомляють себе білорусами, все більше і більше долучаються до огульної білоруської справи. І мені здається, що це менавіта тому, що нарешті білоруська держава перестала бути тільки чимось у подручниках, і вона стала реальністю, бо ми бачимо, що відбувається там, коли народи змагаються за незалежність, коли не трапляють під агресію, під ворожі дії, коли ми будемо відчувати себе країною всі разом, без розниці на політичні погляди, то наша Білорусь буде квітнети, буде нашим домом, бо іншого білоруського дому ні в світі, ні у всесвіті нема. Маємо одну Білорусь, і вона наша. Живе Білорусь і живе вічно. Дякую велике. Владимир Кобец, беларускі дом у Варшаве, арганізатар вось гэтага шэсця у Варшаве. Валера, вось мы трошку згубілі шэсце, таму будзем бегчы даганяць і можа пасля яшчэ ўключымся. Добра, Таня, дзякуй табе. Будзем чакаць, пакуль дагоніш шэсце. Беларусы крочаць наперад. Мы вяртаемся да размовы, гаспадарства, але перад гэтым некалькі вашых смс-паведамленняў. З Беларусі, са святам беларусы, са святам Белсад, са святам хлопцы, вядоўцы і журналісты, вядоўцы сёння такія прыгожыя, нават гальштукі ў колер сцяга. Са святам яшчэ раз, гэта святое, свята краіны, са святам і вас, дзякуй вялікі. Са святам дзякуй за вашу работу, свята застаецца ў нашым сэрцы, а інакш нам святкаваць не даюць. Жыве Беларусь, жыве вечна. І з днём нараджэння Беларусь, улада выкармленая акупантам ніколі не будзе народнай, лёгка не будзе. Разам да перамогі дзядзька Сымон Бабруйскі. Уласна, ад апошняга паведамлення хацеў адбіцца.
тое, што мы зараз назіраем, ну, все-таки нельга не адысці ад паралеляў стагадовай даўніны падзеяў. І тады, па сутнасці, калі нацыя гартавалася ў абсалютна неспрыяльных умовах, ці можам мы гаварыць пра тое, што і сёння беларусы ў нейкім сэнсе гартуюцца праз гэты агонь? Я думаю, гартуецца нацыя, як такая дзяржава, яна існуе, яна пабудавана як тэрыторыя, як нейкія палітычныя інстытуты. Канешне, калі мы кажам пра рэжым палітычны, ён, безумоўна, антынацыянальны і грунтуецца на антынацыянальнай ідэалогіі. Але асноўнае, што беларускі народ здабыў, і дзякуючы таму, што адбылося ў 1918 годзе, дзякуючы таму, што адбылося ў 1991 годзе, ён змог аднавіць сваю дзяржаўнасць, ён змог аднавіць свае межы, ён змог у пэўным сэнсе пабудаваць інстытуты дзяржавы, захаваць гэтую дзяржаўнасць, нягледзячы на ўсе намаганні інтэграцыйных працэсаў. І гэта асноўная пагроза. І менавіта нягледзячы на тое, што ў Беларусі на працягу 24 год функцыянуе антынацыянальны рэжым, усё ж такі народ захаваўся, народ змагаецца, і, напэўна, на гэтым палягае наша будучыня. 24 гады, як бы там яны не пыжыліся, беларусы і больш перажывалі, большае за стагоддзя акупацыі расійскай перажылі і абвесцілі Беларускую Народную Рэспубліку. Спадарства, мы тым часам пераносімся ў Менск. Тацяна Ўласенка, наша калега, знаходзіцца ўжо зараз на сувязі з уласна з плошчы Куба Коласа. Вось гэта ваеннае, па сутнасці, атачэнне. Тацяна, добры дзень, са святам цябе, і тое, што адбываецца зараз, табе слова. Добрый день, Валера. Добрый день усім гледачам Белсату. Рада вітаць і рада віншаваць са стагоддзям БНР. Мне вельмі прыемна вас чуць. Я знаходжуся на плошчы Куба Коласа зараз. На жаль, стагоддзе БНР распачынаецца не святочна. Вось тыя, хто мусілі прыйсці падтрымаць акцыю Міколы Статкевіча, амаль усе затрыманыя. З тых, хто быў на плошчы, зараз плошча амаль зачышчана. Вельмі шмат журналістаў і сілавых структураў. Звычайныя людзі, якія прыйшлі сёння пабыць тут і адзначыць свята, на жаль, іх затрымалі. На маё меркаванне на дадзены момант затрымана каля 40 чалавек. Сярод іх і вядомыя, і невядомыя людзі затрымліваюць незалежна ад узросту, незалежна ад таго, з сімволікай прыйшлі людзі ці не, і маладых, і тых, хто ўжо больш сталага ўзросту. Затрымоўвалі людзей, якія крычалі, што я інвалід. На маіх вачах таксама затрымалі і кабету сталую, і сталага ўзросту мужчыну. І вось толькі што таксама затрымалі нашага калегу Стаса Івашкевіча. Вось, на жаль, такая сітуацыя на дадзены момант. Таня, ці неяк рэагуюць самыя міліцыянты, ці яны хоць штосьці гавораць? Ніякай рэакцыі з іх боку няма, акрамя таго, што яны, я думаю, што нічога не змянілася за столькі гадоў, яны проста выконваюць сваю чорную справу. Таня, дзякуй вялікі. Яны нічога не тлумачаць. Мы пыталіся, за што затрымоўваюць, якія парушэнні. Яны нічога не тлумачаць. Таня, дзякуй вялікі табе за злучэнне. Спадзяюся, надалей будзем сёння звязвацца. Тацяна Ўласенка, журналістка, наша калега, была з намі на тэлефоннай сувязі. Спадарства з Менску, з плошчы Куба Коласа. Таксама вы бачылі кадры з затрыманняў, з таго, што робіцца якраз зараз у цэнтры Менску. Хаця, паўтаруся, здавалася б, свята, здавалася б, ёсць нейкі кансэнсус з уладамі. Сёння не будзе пра палітыку, сёння будзе толькі пра свята. Здавалася б. Паглядзім, што будзе далей. Заставайцеся з Белсатам. Вернемся ў студыю праз момант. Дай Бог усім. Вось
пачынаючы з гэтага святкавання стагоддзя, адчуць сябе беларусамі, адчуць сябе годнымі сярод народаў, адчуць пад сабой глыбіню культуры, адчуць пад сабой тыя плечы гігантаў, на якіх мы зараз будзем будаваць яшчэ больш прыгожую, яшчэ больш такую файную і вельмі, вельмі, вельмі прыстойную краіну. Хотел бы повіншаваць усіх беларусаў со святам абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Этому святу ўжо 100 год, і я лічу, што яго трэба святкаваць і трэба адзначаць. Чаму? Таму што гэта была першая спроба атрымаць незалежнасць з часоў Вялікага княства Літоўскага. Я хочу поздравить белорусов, и не только белорусов, всех граждан Беларуси. Вот. И всех, кому близки идеи независимости и самостоятельности нашей страны. С этим праздником, со 100-летием. Віншую вас со 100-годдзям абвяшчэння БНР. Зычу самого всего лепшего и спадзяюся, что наша краіна будзе і надалей незалежнай, вольнай рэспублікай 2. Спадарства, вось такім меўся быць наш эфір святочным, з злучэннямі абсолютно з розных частак, як Беларусі, гэтак і свету, з віншаваннямі, з зычэннямі адзін адному ўсяго найлепша. Пра гэта дамаўляліся, зрэшты, і арганізатары мерапрыемстваў у Менску, пра гэта дамаўляліся арганізатары мерапрыемстваў у розных частках Беларусі, але там маем, што маем. Павел, вось гэткая рэакцыя уладаў, сённяшні вугле дзеянні, ці могуць яны гаварыць пра тое, што здавалася, пра палітыку дамовіліся не гаварыць, будзе выключна такое святочнае мерапрыемствы. Ці азначае гэта, што ўлады насамрэч разумеюць усю сілу якраз культурнага, якраз нацыянальнага чынніка, што за нацыянальным абуджэннем стаіць і вызваленне беларусаў як нацыі. Таму што колькі нас не кармі расійскім хлебам, як толькі з'яўляецца беларушчына, все, дыктатура ідзе на скон. Па-першае, трэба заўважыць, што у аўтарытарных сістэмах недэмакратычных няма сферы па-за палітыкай. Якраз такі святкаванне і сама гістарычная з'ява БНР – гэта палітыка. Яна яшчэ значна больш палітыка, чым выбары. Але ёсць жа дыктатуры нацыяналістычныя, нацыянальныя. У нас, як я ўжо казаў, гэта не... У нас калгасная, у нас дыктатура антынацыянальная. У нас постсавецкая дыктатура, якая будуецца на ідэалогіі Homo Советicus, сяброўства з Расіяй, дзе якраз такі дыскурс беларускасці, ён вынішчаецца. І якраз такі палітыка на гэтым і будавалася уся беларускай ненацыянальнай улады. Будавалася на знішчэнне культуры, мовы, сімваляў, святаў, якія менавіта і з'яўляюцца механізмамі, ядром будавання беларускай нацыі. Давайте паглядзім, што у 95-м годзе праз рэферэндум было ўтворана свята незалежнасці 3 ліпеня замест менавіта традыцыйнага нацыянальнага свята. Беларусі, палова Беларусі была пад акупацыяй адной, палова пад другой. Потым пытанне мовы, пытанне таго, куды Беларусь павінна ісці, то бок павінна ли будавацца саюз Беларусі і Расіі. Гэта ўсё сведчыць пра тое, што якраз такі першай ахвярай беларускай палітыкі сталася беларуская нацыянальная ідэнтычнасць, беларуская мова, беларуская адукацыя. Адукацыя зараз гэта элемент менавіта той шавіністычнай расійскай адукацыі, дзе беларуская мова вывучаецца амаль на ўзроўні замежнай мовы. Што гэта як не палітыка? Як другасная. І безумоўна, і калі б была нацыянальная арыентаваная адукацыя, нацыянальна арыентаваная СМІ, то, безумоўна, гэтая ўлада страціла падтрымку, бо і ўся сістэма палітычнай прапаганды трымаецца на рускасці. І рускасць гэта як элемент уплыву, як
як элемент акупацыі, як элементы знішчэння беларускасці, беларускай дзяржаўнасці. У такой сітуацыі сённяшнія рэпрэсіі, ці калі яны все-таки падштурхнуць, прынамсі, частку беларусаў да супраціву, да, вось гэта маскі скінутыя, ці можа адначасова на недзяржаўным узроўні з'явіцца новая хваля беларушчыны? Маски скінутыя даўно, то бок гэта не той момант, калі беларусы пабачылі рэальна, чым з'яўляецца фэйс беларускіх уладаў і Лукашенка. І кансэнсусу з гэтымі ўладамі дабіцца немагчыма ні на якім узроўні. Кансэнсус, ён абсалютна адсутнічае, ёсць толькі тыя ўмовы, якія прапануе ўлады. І ад улады можна толькі змусіць пайсці на саступ. Ну вось наконт змушэння, незмушэння, арганізацыя канцэрту, многія гаварылі, што вось народ змусіў. Гаспадарства ўжо зараз з намі наш калега Алесь Залеўскі знаходзіцца з Менску на сувязі якраз пад опернага тэатру. Давайте зірнем, што там адбываецца. Спадарства, бачым, што сувязь перарываецца. Спрабуем працаваць, вось з'явіўся Алесь, спадзяюся, сігнал зараз да яго дойдзе і уключаць усё-таки нормальную сувязь. Пакуль што все-таки працягнем размову ў студыі, прынамсі тэлесігнал перабіць улады не могуць, хаця разам з гэтым падказваюць мае калегі, старонка belsat.eu у Беларусі фактычна не адкрываецца. Спадарства, гэта зноку вырак сённяшнім рэаліям Беларусі, карыстайцеся ананімайзерамі. Праўда, нацыянальнасць, усё гэта глушыцца, таму самы час абыходзіць і вучыцца быць разумнейшымі за вось гэты рэпрэсіўныя улады. Павел, яшчэ хацеў запытаць. Падказваюць, мне все-таки з'явіўся у нас Алесь Залеўскі, то спачатку з ім пагаворым. Алесь, калі ты нас зараз чуеш, то, па-першае, прывітанне і са святам цябе, і таксама табе слова, што адбываецца зараз пад оперным тэатрам? Прывітанне шаноўнаму гаспадарству, мы з вами знаходзімся ў Менску каля опернага тэатра на так званай плошчы Парыжскай камуны. Так, ёсць такая ў Менску, але не гэта сёння важна. Сёння важна пра тое, што канцэрт, сцэна амаль усталяваная, і, як мы бачым, натоўп паволі падыходзіць з чырвона-белымі сцягамі, каб адзначыць 100-ю гадавіну ўтварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Такім меўся быць, у прынцыпе, пазітыўны старт сённяшняй імпрэзы, каб, магчыма, не тыя навіны, якія гаспадарства, пэўна, ўжо пабачыла на сваіх смартфонах і кампутарах. Так, затрыманні ёсць на плошчы Бубакова, за нашы калегі, затрыманыя таксама пад пад'ездам нават да Менску. Таму фактычна мы бачым, што ўлады себе паводзяць, нягледзячы на фармальную згоду на арганізацыю гэтага канцэрта, але паводзяцца на себе вельмі падобна, як і мінулыя гады. Цяпер можам паглядзець, як адбываецца праход праз кардон. Пушаюць вельмі неахвотна, таму што перад гэтым уже паведамлялі пра тое, што тут у межах некай сапёрнай бяспекі трэба было б трошкі пазней пачаць запускаць людзей. А таму, як бачым, цяпер яшчэ пакуль што ідуць фактычна падрыхтоўчыя працы. Разминка на сцене, организаторы. Але вось, як мой коллега покажет, уже мы бачим першие стяги бело-белые и люди, которые подходят ближе до сцены. Гэтая плошча змяшчае 25 тысяч чалавек. На гэтым пагадзіліся і заяўнікі, і Менгарвыканкам, што гэтага будзе дастаткова, каб у належнай ступені адзначыць гадавіну ўтварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Шмат было інфармацыі пра тое, ці наогул шмат было дыскусій пра тое, ці якім чынам трэба, што трэба і тут, і шэсці. Гэта ўжо ўсё не важна. Всё, мы сёння і 100 год таму, уначы з 24 на 25 число в доме Маліна па Валадарскай 9 была і прынята ўстаўная 3-я грамата, паводле якой мы абвяшчаліся ўсе народам, мы абвяшчаліся ўсе суверэннай беларускай дзяржавай. Ну і сёння людзі, которые прыйшлі, яны прыйшлі на кліч той же самой граматы, которая была написана, увага, 100 год таму. Таксама
яшчэ можа горшых умовах геапалітычных, якія ёсць сёння і ўнутраны палітычных. Так што думаю, гэта ўжо поспех. Ну і будзем спадзявацца, паспяхова сёння пройдуць усе нашыя мерапрыемствы, запланаваная трансляцыя праз нашу старонку Белсат і ў заходзьце туды, зіркайце. Ну і YouTube і іншыя сацыяльныя сеткі, а таксама тэлегледачы, якія далучацца да нашага эфіра ад 13 гадзіны. Пакуль што трошачкі вам карцінкі, як пачынаецца Дзень волі 2018. Спадарства, бачым пакуль кадры, яшчэ дні шматлюдна, гэта не тыя тысячы, на якія ўсе мы разлічваем, але ёсць яшчэ час. Будзем спадзявацца, што гук урэшце выправіцца і ў нас будзе гэта сталае злучэнне з Менскам. Між тым працягваем тэму ўвогуле рэальнасцяў, рэаліяў сённяшняга дня ў Беларусі. Таксама не забываймася пра тое, якім чынам далася нам гэтая незалежнасць беларуская, пра якую апошнім часам мы гаворым больш і больш. І, уласна, незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, якую у 1918 годзе абвесцілі чальцы Рады БНР, гэта не падарунак лёсу, як некаторыя гавораць, не там нейкая костка ад кайзера, а цяжкая праца беларускіх элітаў. Але замест падзякі тады яны зазналі пераслед спадарства. Толькі адзін факт. Усе стваральнікі БНР, акрамя аднаго, былі пазней забітыя бальшавікамі. Вельмі красамоўны факт. Стагоддзя пасля абвешчання незалежнасці. Гэта зноўку ж крывавае стагоддзя для беларусаў-патрыётаў, знішчэнне гістарычнай памяці і культуры ды незалежнага дзяржаўнага мыслення беларусаў. І пра кошт беларускай незалежнасці ўжо зараз для вас Вольга Старастына. Гэткая прыгожая Беларусь была, ёсць і будзе. Хоць і існавала яна пад рознымі назовамі ды рознымі ўладамі. 100 гадоў таму з'явіўся шанец, якім скарысталіся тагачасныя беларускія палітыкі, ды абвесцілі незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Перадумовай стала небяспека падзела этнічных тэрыторый Беларусі. І гэта была галоўным фактарам, які рэалізаваў палітычнае памкненне часткі беларускіх эліт. Эліты разумелі, незважаючы на большых стагоддзяў у складзе расійскай імперыі, сапраўдны шлях Беларусі самастойны і незалежны. У тых акалічнасцях беларускія дзеячы БНР рэалізавалі самае галоўнае. Яны сфармулявалі ідэю беларускай незалежнасці. Яны прапанавалі ідэі, да якіх большасць грамадства магчыма, не паспела. Пасеяць зерні, узрасціць і укараніць ідэю незалежнасці Беларусі сябрам Рады БНР папросту не далі. Усе, хто ўтварылі БНР, а яны пачалі эту незалежнасць, яны фактычна адзін чалавек памёр сваёй смерцю. Усіх астатніх закатавалі бальшавікі. Закатавалі бальшавікі 90% беларускай інтэлігенцыі. Толькі за адную кастрычніцкую ноч у 1937 годзе НКВД расстраляла больш за 130 дзеячаў культуры ды мастацтва. Рэпрэсаваны ў 30-е гады быў кожны 10-ы беларус. Савецкія ўлады знішчалі носьбітаў беларушчыны і самую беларушчыну. Бальшавікі фактычна узурпавалі беларускую мову. Яны зрабілі з яе інстытут прапаганды і індактрынацыі. У гэтым сэнсе прычыніліся, у тым ліку, і да знішчэння Беларускай Народнай Рэспублікі і яе спадчыны. Пра слаўную старонку нашай гісторыі ўзгадалі ў 80-е гады, калі з попелу пачаў узнімацца рух за свабоду і незалежнасць Беларусі. Даведаліся тады і пра няслаўныя старонкі савецкай гісторыі. Гэтак Зянон Пазняк распавёў грамадскасці пра курапаты, масавае пахаванне дзясяткаў тысяч беларусаў, расстраляных НКВД. Адкрытая праўда пра чорны бок савецкай сістэмы спрычынілася да распаду СССР. 25 жніўня 1991 года Вярхоўны Савет 12-га склікання абвесціў дзяржаўную незалежнасць нашай краіны. А ўжо ў снежні у Белавежскай пушчы быў пакладзены канец 69-гадовай гісторыі Савецкага Саюзу. Калі былі памылкі ў дзейнасці апазіцыі Беларускага народнага фронта, каб не было моцнага ціску на вуліцы на дэпутатаў, астатніх дэпутатаў, то я думаю, што мы гэтай незалежнасці не дамагліся. Але прагрэсіўным сілам не ўдалося пераадолець цягі беларускага грамадства да савецкага мінулага. Беларусь дэ-факта краіна незалежная, але без моцнага нацыянальнага складніку. У 90-х годах мы набылі незалежнасць, дамагліся, перайгралі большасць Вярхоўнага Савета, але мы фактычна ўладу не ўзялі. І каб мы ўзялі ўладу, каб было нас большасць, то мы правялі рэферэндум у 92-м годзе,
мы провели десоветизацию, дерусифікацыю дзяржавы, мы правялі эканамічныя рэформы, і пасля гэтага можна было казаць аб тым, што стала б змяняцца само грамадства. Рэферэндумы былі праведзены ў 95 і 96 годзе, але пад кіраўніцтвам Александра Лукашэнкі. Паспрыялі яны ўзмацненню ягонай улады, далейшай русіфікацыі ды замене нацыянальных дзяржаўных сімвалаў. Незважаючы на гэтыя крокі назад, эксперты мяркуюць, што цяпер для беларушчыны зноў пачынаецца рэнесанс. Мы чисты у пэўным сэнсе ліст, на які можна намаляваць, пабудаваць сапраўды сучасную прарыўную нацыю. Але што трэба зрабіць, каб у беларускіх садках загучала родная мова, каб на ёй можна было атрымаць вышэйшую адукацыю, каб нацыянальныя сімвалы сталіся не нагодаю для пераследу, а нацыянальным гонарам? Трэба проста распаўсюдзіць нацыянальныя каштоўнасці, нацыянальныя прыярытэты на тых, хто на сёння да іх абыякавы, і не чурацца той часткі нацыі, якая можа гаворыць на рускай мове ці там трасянцы. Каб узняты 100 год таму сцяг незалежнасці заставаўся арыенцірам для новых пакаленняў беларусаў на наступныя стагоддзі. Ольга Старасціна, Белсат. Спадарства не выпадковай і ў сучаснай гісторыі Беларусі, і тады 100 гадоў таму з'яўляецца наша паўднёвая суседка Украіна. Зараз мы ўсе перажываем за падзеі, якія адбываюцца там. Зноку там ідзе па сутнасці вайна, сапраўдная вайна за незалежнасць, за права быць сабою. 100 гадоў таму украінцы падтрымалі фінансава Беларускую Народную Рэспубліку, далі дастаткова шмат грошай, каб дапамагчы нам адбыцца. Ужо зараз у нас ёсць сувязь з Кіевам, знаходіцца там наша калега, журналістка Адэля Дубавец. Адэля, добрый дзень табе, са святам цябе. І таксама слова, што адбываецца сёння ў Кіеве, як святкуюць украінцы і беларусы. Дзень волі. Прывітанне, жыве Беларусь, перадусім. Сёння ўжо 12 гадзіны на Майдане Незалежнасці, які, як вядома, зведаў самыя розныя гісторыі. Пануе такая беларуская раніца сонечная. Тут каля 50 чалавек, мне здаецца, са сцягамі. Ну і што самае цікавае, гэта людзі, пераважна украінцы, якія сапраўды памятаюць вось тую гісторыю, пра якую згадаў зараз ты, а таксама якія, напрыклад, ужо прачытаўшы сёння прачытаўшы гісторыю Беларусі, чытаючы гісторыю ВКЛ, адчуваюць магутную сувязь з Беларусю і прыходзяць проста падтрымаць нас вось у гэтае свята. Сёння запланаваны вялікі дзень, ён прадоўжыцца да вечара. Зараз увесь гэты натоўп рушыць да помніка Жизнеўскаму, там складуць кветкі, там таксама будзе нейкі мітынг, потым яшчэ да Вячеслава Чарнавола, да помніка Вячеславу Чарнаволу рушыць натоўп. А бліжэй да вечара адбудзецца ўзняцце сцягу добраахвотнікамі беларускімі ў мікрараёне Траешчына. Это ўжо даволі далёка ад сэрца украінскай сталіцы. Яшчэ на вечар запланаваная таксама такая імпрэза літаратурна-музычная людзей, якія прыходзяць у беларускі размоўны клуб. І гэта не беларусы, гэта украінцы, якія проста з уласнай ахвоты вывучаюць беларускую мову. І яны учора, дарэчы, таксама быў невялікі канцэрт, на якім яны выступалі. Яны сёння ладзяць такую акцыю, там яны чытаюць Богдановича і Шаўчэнку і шукаюць сувязі паміж нашымі народамі. Адэля, хацеў запытаць вось некаторыя сацыялагічныя пытанні, агучаныя апошнім часам сярод розных нашых суседзяў, паказваюць такія хістанні ў стаўленні да беларусаў, хаця здавалася б, мы ўсе прызвычаіліся да таго, што вось да беларусаў усе абсалютна ставяцца добра, усе беларусаў любяць. У Киеве наколькі адчуваецца атмасфера менавіта стаўлення украінцаў да беларусаў? Ці яна нейкім чынам змянілася за апошні час, калі памятаем, што ў 2014 годзе, канешне, усе адчувалі гэту хвалю салідарнасці. Хваля салідарнасці была з распачынаннем вайны на ўсходзе Украіны, з першымі ахвярамі беларусаў. Сёння вось праз час адбыўся нейкі адкат, альбо наадварот, як ты кажаш, з'яўляецца нейкая дадатковая зацікаўленасць беларусамі і вось нейкае вось такое сапраўды яднанне міжнацыянальнае адбываецца?
Я думаю, што справа больш не ў змене стаўлення да беларусаў, а ў змене стаўлення саміх украінцаў да ўкраінскай рэчаіснасці, таму што сапраўды з 2014 года ўжо мінуў 4-й год, так ужо мінае. І стаўленне саміх украінцаў, расчаравання ў палітыцы, у сваім патрыятызме, у тым, што адбылося на Майдане, у тых расстрэлах, якія ў той вайне, якая пастаянна адбываецца і не мае выніку, таму што сацыяльнае эканамічнае жыццё яно не паляпшаецца ў Украіне, яно адбіваецца таксама на стаўленне да суседзяў, хаця агулам не адчуваецца, што хтосьці быў бы ва ўкраіне настроены супраць беларусаў або западозрыў бы ў нас ворагу. Хутчэй, і сапраўды людзі разумеюць, што трэба раздзяляць дзяржаву і прадстаўнікоў краіны, так, то бок беларусы і там наша ўлада не тоесныя. Гэта разумеюць украінцы і тыя беларусы, якія тут на дадзены момант жывуць. Ну што ж, Адэля, дзякуй вялікі табе за злучэнне. Магчыма, яшчэ будзем звязвацца. Зноўку наша калега Адэля Дубавец была з намі спадарства на відэасувязі з святочнага БНРаўскага Киеву. Мы вяртаемся ў студыю да нашай размовы. Спадарства, толькі хацеў некаторыя смс-паведамленні ваши со святом, с Днем Незалежности. Минск віншуе. И еще какой маразм творят ОМОНовцы. Праздник разрешен, зачем людей хватать с улицы, нет слов. Люди проклинают открыто Лукашенко. Это пишут наши глядачи с Беларуси. Спадарства паўтараюць коллеги, что сторонка не працуе. Можно праз анонимайзеры долучаться до belsat.eu. Так само праз адмысловую аплікацыю мабільную Белсату, таксама прынамсі пакуль што за кароткія рукі ў рэжыму. Павал, вось гэтыя рэпрэсіі, которые пачаліся, яны, скажем, за апошнія літаральна 2-3 дні пасля таго, як вось Лукашенко ўжо скандальна выказаўся, змяшаў там боб з гарохам, з кайзерам, ўсё гэта паперамешваў. Адтуль, па сутнасці, адбылася такая адмашка, як сарваліся ягоныя сабакі з ланцугоў і пачалі кусаць людзей. Між тым, мелі мы злучэнне пад опернага тэатра, прынамсі пакуль што там ціха, людзі прыходзяць сапраўды са сцягамі. Міліцыянты, улады гарадскія абяцалі, што не будуць хапаць за сцягі, што адбывалася, дарэчы, на Якуба Коласа. Ці маем мы такую сітуацыю, вось працяг гэтых правакацыяў, якія па сутнасці чынілі апошні месяц улады, як спроба раз'яднаць свядомых беларусаў, сутыкнуць лбамі, пасварыць, каб вот адбыўся гэты сцэнарый, які прадракалі многія перад гэтым, што будуць затрымліваць вакол, будуць біць няшчадна, кідаць у аўтазакі, а ў гэты момант хтосьці там с танцулькамі, з півулькамі будзе пад сцэнай скакаць і зноўку вось беларусаў гэтых збіць. Мы назіраем вось такую правакацыю чарговую, ці што гэта? Улады заўсёды дзейнічалі па прынцыпу падзяляй і валодай. І гэты прынцып, ён эфектыўны, як і даволі стары, як сама аўтарытарная ўлада. Пакуль грамадства не аб'яднанае, пакуль тыя сілы, якія змагаюцца і павінны змагацца з аўтарытарным рэжымам, змагаюцца паміж сабою, улада можа чуць сябе бяспечна. Безумоўна, асноўная мэта беларускага рэжыма была ў тым, каб мага менш людзей увогуле прыйшло на святкаванне гэтага дня, і менавіта гэты аспект быў зазначаны на пачатку праграмы. І ўсё з аднаго боку канфлікт, канфрантацыя ўнутры апазіцыйных структураў арганізатараў, з другога боку затрыманні павінны былі б стварыць атмасферу ў беларускага грамадства, нават дэмакратычнага, перш за ўсё мы кажам пра гэтых людзей грамадства, што не варта ісці на вуліцу, бо там з аднаго боку здраднікі, з другога боку могуць біць, і навошта тады найлепшае, што могуць сядзець на канапе і лепей застацца. І гэтая мэта пакуль што яна, як мы бачым, дасягнута. Ну давай, Павал, звернемся уласна да Беларусі і зможам параўнаць якраз. У нас спадарства ёсць злучэнні і з Якуба Коласа плошчы, і з-пад опернага тэатра. Ужо зараз плошча Якуба Коласа, Менская. Тацяна Ўласенка з намі на тэлефоннай сувязі. Тацяна, што на гэты момант адбываецца? Канчатковая зачыстка, ці яшчэ людзі прыходзяць? Чаго сведкам ты з'яўляешся? Яшчэ раз вітаю спадарства.
Я знаходжуся насупраць помніка Якубу Коласу. На жаль, акція, яка мусила быць распачатая тут, на гэтым пляцы, яна завершылася не распачаўшыся. То бок цяпер пляц зачышчаны, тут уже нікога няма. На маіх вачах было затрымана прыблізна чалавек 40, сярод іх журналісты, таксама нашы калегі Стасі Вашкевіч і Любоў Лунёва. Вось такая сітуацыя на дадзены момант. Усё спакойна, таксама ёсць інфармацыя ад калегаў, што ціхары, так званыя, ходзяць па дварах і таксама шукаюць кагосьці, каго невядома, і таксама ходзяць па кавярнях, правяраюць. Па сутнасці тое, што ты распавядаеш, гэта такі абсалютны вырак гэтым уладам, якія цяжка назваць нейкімі беларускімі. Гэта сапраўды нейкія антыбеларускія ўлады. Тацяна, беражы сябе і тых, хто побач, будзем яшчэ спрабаваць звязвацца далей. Спадарства таксама нагадваю тэлеэфір і таксама шукайце нас у інтэрнэце. Беларускія рэаліі такія, што глядзець нас можна не праз адкрытыя каналы, хаця здавалася б, Беларусь будуе другі Сінгапур еўрапейскі, у нас тут будзе супер інтэрнэт-краіна, але блакуюць belsat.eu. Спрабуйце знайсці нас праз мабільную аплікацыю у App Store, а таксама праз ананімайзеры. Будзьма разам. Спадарства, яшчэ хацелася б вярнуцца, вось, в прынцыпе, калі мы згадвалі гэтую сустрэчу Лукашэнкі з творчай моладдзю, дзе ён даў гэту адмашку сваім ланцужным сабакам, ці можна сюды яшчэ дадаць папярэднюю падзею, гэта 18 сакавіка, Пуцін перабраўся, хаця здавалася б, все і так все ведалі, што будзе зноўку Пуцін, але для Лукашэнкі гэта вось такая канчатковая адмашка. Альбо ўсё-ткі гаспадар з Крамля тут да Лукашэнкі ніякага зараз дачынення. Мы бачым папросту хворую, абсалютна хворую неадэкватную рэакцыю. Я думаю, што Лукашенко больш баіцца ўласнага народу, чым Пуціна, бо якраз такі Крэмль абсалютна ўпэўнены ў тым, што Лукашенко з'яўляецца гарантам таго, што Беларусь будзе сядзець прывязанай на ланцугу да Расіі, нікуды, прабачце, не за паліталагічны тэрмін рыпацца не будзе. Нахіляцца. Ён будзе сядзець і, безумоўна, ніякіх магчымасцяў яго змяніць накірунак ці ўнутраны, ці знешні не будзе, бо аўтарытарызм гэта, па-першае, гарантыя ягонай улады, па-другое, гарантыя таго, што Беларусь будзе прычэплена да Расіі. Менавіта асноўная пагроза вось гэтай схеме, гэтай сістэме, якая даволі выгадная для дзвюх дыктатараў, гэта беларускі народ, беларуская нацыя. Бо і зараз якраз такі расійскі свет, уся гэтая гістарычная прапаганда антыбеларуская, расійская, яна скіраваная на тое, каб знішчыць канчаткова беларускую нацыю. Хаця гэта, безумоўна, не атрымаецца, але знішчыць дзяржаву яна можа. Прынамсі, рэалізаваць тыя сцэнары, якія рэалізаваныя на постсавецкай прасторы. А Лукашенко, на жаль, ён якраз такі падгульвае гэтым расійскім сцэнарам, ён не забяспечвае стабільнасці будучыні беларускай нацыі, якраз такі, як я ўжо казаў, ён спрыяе яе дэградацыі, яе знішчэнню. І гэта Лукашенко асноўны інструмент у руках расійскіх уладаў для знішчэння беларускай дзяржаўнасці, беларускай будучыні. Это праваднік расійскага свету? Безумоўна, гэта не той, што праваднік, гэта сталы, асноўны элемент. Рэінкарнацыя мурав'ёва-вешальніка. Уся сістэма якраз такі збудаваная на тым, каб знішчаць беларускую нацыю. І тое, што не зрабілі, я абсалютна заўсёды быў прыхільнікам таго, што не варта спадзявацца на тое, што Лукашенко будзе праводзіць нейкую беларусізацыю. Таго, што не зрабіла расійская школа, расійскі штык, зробіць Лукашенко. І ён гэта робіць. Крок па кроку ён зачышчае, ён знішчае нацыянальную прастору. Так, нейкія сімвалічныя крокі ён там робіць, нейкая такая нават расійская арыентаваная беларусізацыя. У нас няма беларускай беларусізацыі. Гэта аўтарытарная беларусізацыя, якая павінна нейкім чынам маніпуляваць грамадствам. Але ўсё тое, што ўзнікае, тыя парасткі, безумоўна,
нацыянальнай ідэнтычнасці, нацыянальнай свядомасці, якія выходзяць па-за межы вось гэтай афіцыйнай беларусізацыі, яны затаптваюцца, яны знішчаюцца. Менавіта гэтыя рэпрэсіі, якія зараз адбываюцца, гэта намаганне стэрылізаваць незалежніцкую нацыянальную прастору, заставіць канфармістаў, заставіць тых, хто гатовы гуляць па умовах уладаў. На жаль, так сістэма працуе. Пакінуць паслухмянае і немае быдла, па сутнасці. Такая роля для беларусаў. Гаспадарства, між тым, маем чарговае злучэнне. Гэтым разам нашыя заходнія суседзі, гэта Беласток, ужо зараз там знаходіцца наш калега Зміцер Косціна. Вялікі канцэрт, святочныя мерапрыемствы адбудуцца і там. Гэта цэнтр такі польскіх беларусаў. Слова Змітру. Зміцер, добры дзень табе. Найперш, канешне, са святам цябе. Ну і слова, што адбываецца ў Беластоку, што чакаецца сёння, калі ласка? Вядома, вітаю гледачоў тэлеканалу Белсат, вітаю таксама сваіх калегаў у студыі. Віншаванні святочныя кіруем з нагоды стагоддзя незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, усім нашым тэлегледачам, кіруем таксама ўсім беларусам у свеце. Сапраўды, Беласток з'яўляецца цэнтрам святкаванняў у Польшчы. Беларусы Беласточчыны ўжо некалькі дзесяцігоддзяў арганізуюць святкаванні, урачыстасці. Што праўда, не толькі ў Беластоку, у шматлікіх мястэчках, але ў самім Беластоку урачыстасці ўжо, ў прынцыпе, распачаліся. О 10-й гадзіне сёння прайшоў малебень за беларускі народ у праваслаўнай царкве святога Яна Багаслова. А 16-й гадзіне паводле беларускага часу чакаецца пачатак афіцыйных урачыстасцяў. Гэта будуць і уручэнні адзначэнняў для беларусаў, заслужаных для беларускай культуры ў Польшчы. Гэта таксама і будзе адмысловы зварот старшыні рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Сурвілы да беластачанаў, да беларусаў Беласточчыны. Будзе выступ танцавальнага гурту «Падляскі вянок». Гэта дзеткі, якія вывучаюць беларускую мову тут, у Беластоку. Будуць танчыць беларускія танцы, але кульмінацыяй святкаванняў, вядома, будзе канцэрт зоркі беларускай музыкі Лявона Вольскага. Спадар Лявон ужо пасля рэпетыцыі і побач са мной тут. Добры дзень, спадар Лявон. Перадусім са святам вас. Са святам. Усіх вітаю, усіх віншую таксама. Дзень волі для вас. Што значыць? Ну, я думаю, што кожны беларус мусіць імкнуцца да таго, каб кожны дзень быў днём волі. Але для мяне 25 сакавіка это такая вялікая дата, якую я і мае сябры і мае родныя мы штогод адзначаем паводле сваіх мажлівасцяў. Часам бываем за мяжой у гэты час, але ўсё роўна мы неяк адзначаем гэта ўсё. Ну і тым болей стагоддзя, безумоўна, это вельмі сур'ёзная такая знакавая дата для беларускага народа. Якраз стагоддзе беларускай дзяржаўнасці пачалі вы адзначаць яшчэ напярэдадні канцэртам, бясплатным канцэртам у Менску. Як уражанні пасля канцэрту? Так, учора мы акурат перад выездам сюды мы згралі бясплатны сет для аматараў нашай творчасці. Ну, клуб быў не такі ўжо вялікі, наколькі я ведаю, 600-650 чалавек там было. Все, хто паспеў зарэгістравацца. Уражанні такія ўзнёслыя вельмі ўсё было класна, народ ведае. Там былі людзі такія ад 6 да, думаю, 65 гадоў. Вось так неяк, такі зрэз узроставы досыць раскіданы, досыць такі вялікі. Ось, ну, было вельмі цікава. Апошні месяц, апошнія тыдні, ну, можна прачытаць у сацыяльных сетках, прачытаць у сродках масавай інфармацыі такое меркаванне, што штосьці зрушвае з месца, што дзесьці там ідэолагі і чыноўнікі таксама пачалі разумець важнасць гэтай падзеі 25 сакавіка 1918 года. Як мяркуеце, ці 26 сакавіка наша краіна будзе ўжо іншай, без чорных спісаў, без затрыманняў? Я б на гэта не спадзяваўся, шчыра кажучы. Мы самі мусім зрабіць, каб быць вольнымі, каб нешта змянілася. А там, калі это з гары нешта быццам бы нарэшце, гэта нарэшце бывала за гэтыя таксама блізу ўжо 25 гадоў, гэтыя нарэшце яны ўжо нешта робяць, яны ўжо нас разумеюць. Гэта было не адзін раз, гэта было дзесяткі разоў, калі нешта хісталася ў ліберальны бок, у бок Европы, быццам бы, а потым зноў вярталася ўсё назад і яшчэ ў больш пачварным выглядзе. Таму я на такую падтрымку дзяржавы нашых такіх незалежніцкіх і нашых памкненняў у бок 25, у бок БНР. Яны ўвесь час будуць лічыць это чымсьці неадназначным, чымсьці такім крышачку, можа быць, заплямленым і
і такім, ну, не сваім крыху. Але для нас гэта перадусім свята сёлета стагоддзя беларускай Для нас дзяржаўнасці. гэта свята, безумоўна, Так, вялікае. святкуеце разам з беларусамі Беластотчыны, рыхтуеце канцэрт, але таксама будуць адмысловыя ўваходы, тэлемосты з Менскам. Так, мы адмыслова напісалі песню «Героі не паміраюць», прысвечаную гэтай даце, прысвечаную тым, хто ішоў перад намі, тым, хто ішоў з намі, і тым, хто будзе пасля нас, таму што, як вы бачыце, пакаленні змяняюцца, ось 100 гадоў прайшло, і да гэтага яшчэ былі стагоддзі. Быццам бы гэтую беларускую ідэю прыгнятаюць, не вітаюць, не шануюць на ўзроўнях, там, я не ведаю, дзяржаўных беларускіх, нягледзячы на тое, што мы маем незалежную дзяржаву. Гэта ўжо, безумоўна, вялікі плюс. Але ўсё роўна эта ідэя жыве, і тысячы людзей прасякаюцца гэтай ідэяй, і з ёй ідуць наперад далей. Героі не паміраюць можна будзе пачуць нажыва тут на канцэрце ў Беластоку, які таксама будзем трансляваць адсюль з Беластоку, з падляшскай оперы і філармоніі ў эфіры тэлеканалу Белсат. Яшчэ сустрэнемся таксама з гледачамі. Студыя. Зміцер, дзякуй вялікі. Спадарства, ну, вось ёсць ад вас каментары, у тым ліку сярод тых, хто глядзіць трансляцыю ў інтэрнэце, у прыватнасці ёсць такія выказванні накшталт, што ну, колькі можна размаўляць, давайце стрымы. Між тым улады зараз робяць усё магчымае, каб сарваць якраз трансляцыю, паказ Белсату тых падзеяў, які адбываюцца ў Менску. У прыватнасці зараз адключаныя ўжо і тэлефоны нашых журналістаў, з якімі мы мелі злучэнні, з якімі збіраліся злучацца. У прыватнасці прагучала ў эфіры, што Любоў Лунёва, з якой звязваліся першай, яна таксама была ўжо затрыманая. Таму, спадарства, нават слова ў студыі, гэта вось такая выспачка, якая ўсё звужаецца у гроне гэтых рэпрэсіяў. І пакуль што тое, што маем, між тым маем таксама і злучэнне з замежжа. Ужо зараз зноўку з намі Тацяна Рэут з святкаванняў у Варшаве. І Тацяне слова. Валера, ну сапраўды дасюль да Варшавы рэпрэсіі не дацягваюцца, таму 6 ідзе галоўнымі фактычна вуліцамі Варшавы. Мы прайшлі па вуліцы Святакшырскай, цяпер вось кракаўскі прадмесце, гэта самае цэнтральнае турыстычнае месца. Для гэтага перакрылі вуліцы Варшавы. Мы ідзем вельмі спакойна. Давайце паспрабуем паразмаўляць з кімсьці з удзельнікаў, запытацца іх меркавання, чаму яны тут, чаму на гэтым шэсці. Можна вас запытаць, чаму вы сёння тут? Гэта свята асабліва важнае для мяне, як грамадзянкі Беларусі. І паколькі, на жаль, мяне атрымліваецца прыехаць у Беларусь, то я лічу сваім прамым абавязкам быць зараз тут, у гэтую хвіліну азначаць гэтую важную падзею, якая вельмі значна для незалежнай Беларусі, і без якой цяпер Беларусі бы не было, без якой я бы не была беларускай, я бы не была тым, кім я ёсць, я бы не нарадзілася там, дзе я нарадзілася. А як захоўваць гэтую беларускасць за мяжою? Гэта крыху складаней, напэўна, чым у Беларусі, бо ў Беларусі я і так заўжды па-беларуску размаўляю, але я шмат расказваю, калі мяне людзі пытаюцца пра маю краіну, я расказваю, што такое вось сапраўдны сцяг, а не то, што у нас афіцыйныя людзі зазвычай робяць вялікія вочы, але ім цікава, яны не ведаюць, таму што нідзе ў нас афіцыйна гэта не прадстаўляецца так моцна, і людзі проста не ведаюць. І я лічу, як мінімум, сваім абавязкам это расказваць людзям, што такое сапраўдная Беларусь, а не тая, якую мы бачым афіцыйную. Такая місіянерская фактычная дзейнасць. Як вас завуць, прадстаўніце? Наталя. Наталя, дзякуй вялікі. Наталя удзельніца 6 у Варшаве. Удзельнікаў досыць многа, хаця кажуць, што менш, чым мінулым годзе, але гэта звязана з тым, што вельмі многа беларусаў паехала уласна ў Менск святкаваць, але ўсё ж такі бачым, што вельмі многа сцягоў, ёсць сцягі ўкраінскія. Вось зараз пачнецца ўжо мітынг. Мы прыйшлі да помніку Адаму Міцкевічу, і зараз будзе прамова. Давайте паслухаем. Поэта Адама Міцкевичу, интеллектуальная участка нашего урочистости. До слова хотел бы попросить молодого громадянского активиста Данила Брыщевича. Шановні сябры, віншую вас з гэтай нагоды, з вялікага свята. Гэта вельмі файна, што мы сёння сабраліся тут
і адзначаем гэтую вялікую дату для нашай радзімы. Але я прапаную згадаць усіх, хто не дажыў да моманту незалежнай Беларусі, усіх бацькоў БНР, усіх людзей, якіх знішчылі ў 30-е гады, у савецкі час, падчас тэрору, падчас соцкага паўстання. Прапаную, шановнае гаспадарства, хвіліну цішыні. Гаспадарства, вось так распачынаецца мітынг у цэнтры Варшавы. Які ўсё-такі прыгожы беларускі сцяг, якія прыгожыя людзі сабраліся там. Менавіта гэтую прыгажосць хацелі мы паказваць сёння. Менавіта на гэтую прыгажосць спадзяваліся дзясяткі, калі не сотні тысячаў беларусаў. Між тым маем тое, што маем. І я вось, Павел, хацеў адбіцца уласна ад гэтых двух злучэнняў з Польшы. Першае, Лявон Вольскі заўважыў, вось гэта, што нарэшце там улады даюць нейкую беларусізацыю. Гэта і раней было, і раней Лукашенка падмануў. І калі мы перад гэтым згадвалі, што Лукашенка-то сам, напэўна, даўно не мае ілюзіяў сапраўднаму кошту і моцы беларушчыны, моцы вось гэтай свабоды для людзей, гэта глытка свабоды, то што наконт самых беларусаў? Дакуль мы будзем насіць гэтыя ружовыя, чорна-ружовыя, я б сказаў, акуляры, што Лукашенко зноў кіне якую-нибудь костку, і ўсе зноў скажуць: о, беларусізацыя, ён падабрэў, ай, хорошы які. Я б сказаў, чырвона-зялёныя акуляры пад колер сімвалю дзяржаўнага. З пахавальным арнаментам. Праблема ў тым, што, безумоўна, не ўсе, па-першае, глядзяць на тое, што адбываецца ў Беларусі праз гэтыя акуляры ружовыя ці там блакітныя, неважна. Па-другое, частка грамадства, ўсё ж такі беларускае грамадства і даволі вялікая частка, яна знаходзіцца нават не пад уздзеяннем беларускай афіцыйнай прапаганды, а пад уздзеяннем расійскай прапаганды. З чым якраз такі беларускія ўлады нічога не робяць, бо якраз такі расійская прапаганда ў нейкім чынам, як мы казалі, расійская светная прапаганда, яны адпавядаюць тым поглядам, якія ёсць у Лукашэнкі. Трэцяя частка грамадства, яна знаходзіцца, на жаль, пад уплывам ідэалогіі, прапаганды, адукацыі, якая застаецца, уся тая сістэма, збудаваная на сімволіцы і на рыторыцы савецкай, постсавецкай, у якой месца для беларускай народнай рэспублікі і дзяржаўнасці беларускай няма. І застаецца, хаця гэтая частка ўсё больш і больш пашыраецца, менавіта нацыянальна арыентаваных, але яна яшчэ пакуль не з'яўляецца дамінуючай часткай. То бок мы ў Беларусі не маем дамінантнай нацыянальна арыентаванай часткі грамадства. Але ў гэтая частка грамадства таксама не адзіная унутры, а падзеленая менавіта па прычыне погляду і падыходу, што і як можна рабіць з беларускімі ўладамі. Магчыма, больш падзеленасць ёсць у Мінску, а зірнем, як справы ў беларускіх рэгіёнах, бо таксама адбываецца мерапрыемствы і там. Спадарства, наш калега Павел Мажэйка знаходіцца на сувязі з горадні. Павел, табе добрый дзень і цябе, канешне ж, са святам. Ну і табе слова, як святкуе другая сталіца БНР сёння, што адбываецца? Ці нема вось гэтых сабакаў, пазрываных з ланцугоў Лукашэнкі? Ці ёсць адзінства? Вітаю, Валера, вітаю студыі Белсата, гледачоў Белсата. Са святам это, напэўна, самыя такія галоўныя словы і частыя словы, якія сёння кажуць, прынамсі тут у Калужскім парку у гародні, дзе якраз праз некалькі хвілін пачнецца урачыстае святкаванне стагоддзя БНР. Што тычыцца атмасферы, то мы, канешне, сочым за тым, што адбываецца ва ўсёй Беларусі. Тут, дзякуй Богу, цішыня ў тым сэнсе, што міліцыянты і там іншыя спецслужбы паводзяць сябе досыць, ніхто прынамсі не затрыманы. Метраў 500 вось адсюль ад гэтага месца святкавання абшукваюць людзей, якія ідуць на гэта свята, але пакуль што адбываецца ўсё досыць спакойна. Людзі збіраюцца, вот ужо можа быць 200, вы за маімі плячымі можаце бачыць 200-300 чалавек. Вось гэта свята сапраўды аб'яднала ў гародні, аб'яднала ўсе дэмакратычныя сілы. Я шчыра вам скажу, што проста шалёна ўражаны тым магутнай падрыхтоўкай, якая была праведзена. Сёння з 10 раніцы ставілася сцэна,
сотні сцягоў бел-чырвона-белых, апаратура, міні-кірмаш. То бок сапраўды арганізатары паспрабавалі, і прынамсі на гэты дадзены момант я магу сказаць, што ў іх атрымалася свята. Вось побач са мной знаходзіцца Вадзім Саранчукоў, лідар мясцовай грамадзянскай арганізацыі партыі БНФ. З вашого дазволу задам ему некалькі пытанняў. Вадзім, што было, Белсат вас глядзіць, што было самае складанае в історії в організації гэтага свята? Ну, на самой справе у нас не было невырашальных проблем. Мы адекватный план, мы здолелі працаваць з гэтым планом. Я асабіста хочу вельмі падзякаваць всім людзям, которые спрычыніліся як арганізацыйна, так безумоўна усім, хто даваў нам ахвяраванні для того, каб пакрываць тыя выдаткі, которые у нас ёсць. Я перакананы, што сённяшні дзень запомніцца гарадзенцам як святочны, як сапраўды вялікая дата, юбілейная дата стагоддзя БНР. Яшчэ некалькі слоў, можа быць, пра тое, што чакаюць сёння гарадзенцам на гэтым свяце. Магчыма, нейкія сюрпрызы. Сёння мы не выкарыстоўваем традыцыйны фармат, мы не праводзім мітынг, мы не праводзім нейкую рекламу для палітычных арганізацый. Мы праводзім святкаванне, гэта будуць выступы 4 музычных гуртоў, прамежках якіх будуць віншаванні гасцей, будуць віншаванні гісторыкаў, будуць віншаванні актывістаў, будуць выступы літаратараў. Мы паспрабавалі зрабіць святочны фармат свята для того, каб гэты выдатны дзень надвор'я нам спрыяе просто цудоўна. Паспрабавалі зрабіць сапраўднае свята. Дзякуй, Вадзім. Дзякуй вялікі. Я дадам еще, что люди поволі збираються. 200-300 человек покуль что по оценках назиральников тут мясцовых. Еще скажу, что просили, организаторы мероприятия просили дать дозвол на самую галоўную площадь, на парк каля галоўнай площади, парк Желібера, але ўлады все ж таки дозволили только тут, в этом Калужскім парку. Ну и все силы кинутые на то, каб сапраўды адбылося святкаванне. Яшчэ з такой атмасферы скажу, што літаральна некалькі дзён таму пачалася досыць такая агрэсіўнае запалохванне і моладзі, студэнтаў, навучэнцаў каледжаў. Все, напэўна, бачылі в інтэрнэце розныя публікацыі, калі супрацоўнікі дэканатаў просто называлі ледзьве пушачным мясам тых, хто прыйдзе сюды на гэта мерапрыемства. Але людзі ідуць, то бок можам сказаць, што гэтыя все запалохванні, калі спрацавалі, то хутчэй за ўсё спрацавалі толькі выключна супраць тых, хто гэтыя запалохванні арганізоўваў. Валера. Павел, дзякуй вялікі. Спадзяюся, надалей святочная атмасфера застанецца ў горадні. Усёй душою я разам з вами ў сваім родным горадзе. Спадарства, другую сталіцу БНР называюць горадню. Нездарма менавіта туды пераехалі стваральнікі Беларускай Народнай Рэспублікі з Менску. І сёння віншаванні са стагоддзем нашай з вами Беларускай Народнай Рэспублікі гучаць сапраўды па ўсім свеце і не засталася ў баку і уласна горадня. Вашай увазе віншаванні ад вядомых жыхароў другой сталіцы Беларускай Народнай Рэспублікі. На ўздагонкі холодна, абуйся. Не, пагрэю лысінку грудка. Прыляцеў з-за мора верны бусел 25 сакавіка. Віншую вас, людзі, з гэтым прыгожым нашым прадвечным святам, з незалежнасцю, з воляй. Жывіце, будьце шчаслівыя. Хочется ўсіх павіншаваць, пажадаць ўсё самое найлепшае усім жыхарам нашай краіны. І хочется спадзявацца, што гэта свята стане сапраўды народным. Абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі папярэднічала сучаснай беларускай дзяржаўнасці. Мы молімся за тое, каб Беларусь заставалася вернай сваім хрысціянскім караням, за тое, каб у нашай краіне панавала згода, каб любоў да бацькаўшчыны яднала ўсіх беларусаў, незалежна ад іх перакананняў і поглядаў. Віншую вас усіх са святам. Жадаю усім усяго самага найлепшага. Перш за ўсё, гэта памяці пра гэта важную дату для народаў, якія пражываюць на тэрыторыі Беларусі, важная гістарычная падзею. І, канешне, гэта не толькі трэба святкаваць, аб гэтым трэба памятаць, і гэта трэба перадаць сваім нашчадкам. Віншую наших суайчыннікаў, беларусаў, усіх людзей, якія прызнаюць сябе беларусамі, з вялікім святам стагоддзя БНР.
Віншую всіх беларусаў з святам абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта вельмі важнае свята. Мне падаецца, што ў ім і гісторыя, і сімвал, і гонар ёсць. Але для мяне, напрыклад, асабіста гэта больш свята як прыклад. Прыклад таго, што трэба рухацца наперад заўсёды. Што калі у цябе ёсць нейкая ідэя, у цябе ёсць вера, і гэта вера, што ты верыш, яно вельмі пазітыўнае, добрае, што калі ты ўпэўнены ў сваёй праваце, так трэба рушыць наперад. І ты пераможаш, ты звернеш горы, няма нічога немагчымага. Я асабіста ведаючы Івонку Сурвілу, прэзідэнтку БНР, я ведаю, наколькі яна разумная, хорошая і толковая жанчына. І я жадаю ўсім сваім землякам быць такімі, як яна, разумнымі, хорошымі и толковыми. С 25-го вас. Господарство, еще віншаванне приходится до нас на смс-поведомление з Украины, уласна. Віншую вас, браты беларусы, віншую усю Беларусь. Адзначаю гэты вялікі дзень дома у Львове, але сэрцам я разам з вами, Украина з вами. Дзякуй, Украина, Беларусь таксама разам з вами. Яшчэ з Беларусі. Мне амаль 60 гадоў, маю 2 сыноў, 3 унукаў. Жыву на самай поўначы краіны. Паважаю, ганаруся тымі, хто сёння змагаецца за свабоду беларусаў, хто сёння за кратамі. Віншую усіх са святам. Дзякуй вялікі. Таксама вас, спадарства, віншуем. Тым часам у нас зноўку ёсць злучэнне з Менскам. Задзяўбуцца ўлады хапаць нашых журналістаў. Марыя Арцыбашева з плошчы Якуба Коласа знаходіцца з намі. Маша, табе добры дзень, цябе таксама са святам. І, калі ласка, што зараз назіраеш, што адбываецца? Добрый дзень. Па-першае, таксама хацелася павіншаваць са святам. Хай сабе яно вось такое крышачку без настрою ўжо, але ж як ёсць. Ну, па-першае, што зараз зачысцілі плошчу цалкам. Нікога туды не пускаюць нават проста пастаяць. Можна проста прайсці па плошчы, але стаяць не дазваляюць. Адразу падыходзяць, пытаюцца, што, навошта, дакументы. Вось, пагрузілі ў аўтазак, хіба 5 загрузілі з плошчы. Затрымлівалі сталых людзей, 90-гадовых, 83-гадовых, мужчын, жанчын, усіх. Просто там жанчыны стаялі, просто паміж сабой размаўлялі, нават іх пацягнулі. Мы паспелі акурат толькі ўзяць каментар у іх і адразу іх затрымалі. Цягнулі ўсіх з плакатам, выходзілі адзіночныя нейкія пікеты, людзі спрабавалі зрабіць, падымалі плакаты, іх адразу пакавалі таксама аўтазакі. Зараз плошча чыстая ад людзей, але працягваюць стаяць гэтыя супрацоўнікі АМАПу, міліцыі, у штатскім таксама вельмі шмат людзей. Яны ўсё ж такі баяцца, што магчыма зноў пачнецца нейкае шэсце, зноў можа хто-небудзь збярэцца. Сцягі вырываліся ў людзей таксама. Не ведаю, што яшчэ сказаць. Журналістаў, фотографаў таксама затрымлівалі проста так, ні за што. Вось чалавек знаходзіцца на іх шляху да аўтазаку, чалавека цягнуць адразу ў аўтазак. Затрымалі, я думаю, вы ўжо ведаеце, так, затрымалі ў нас і Любу Лунёва, нашых супрацоўнікаў, калегаў, і Стасія Вашкевіча затрымалі. Затрымалі адразу ж перад пачаткам яшчэ мітынгу, затрымалі назіральнікаў 6 чалавек ад вясны, валантэры, іх проста адразу запакавалі разам з Настай Лойкаю, іх затрымалі, павезлі таксама ў РУС. Пакуль з астатнімі назіральнікамі на іншых кропках усё нармальна, як адпісваюцца людзі, але таксама даюць прагнозы, што магчыма яшчэ нешта будзе адбывацца. Па-за межамі опернага тэатру, магчыма, нават і там, калі хто-небудзь што-небудзь будзе рабіць не па дамове з уладамі. Маша, ну што ж, такія у нас, на жаль, рэаліі, а таму да слова віншавання дадаю і словы зычэння «беражы сябе», таксама тых, хто знаходіцца побач, будзем звязвацца. Яшчэ, правда, ёсць адна інфармацыя такая, што нават на оперным тэатры, калі ехалі дзецюкі, пачалі ўжо рэпетаваць на самой гэтай сцэне, іх пачаўся вобшук у дзецюкоў.
Вось такая ж ёсць інфармацыя з опернага тэатру. Ну, просто жах, что отбывается. Маша, дякую тебе за информацию. Будем звязваться надалей. Спадарства таксама спрабуем звязаться с нашими коллегами, яких забрали люди, яких официально называют правоохранителями, а у народе называют ментами. Любоў Лунёва и Станислав Ивашкевич, телефоны их не отказывают. Вядома, что они находятся у нейкім з пастарункаў, пакуль што не ведаем нават дзе, па сутнасці, адбываецца выкраданне. Павел, вось гэтыя паказальныя рэпрэсіі ў Менску і на пад'ездах да Менску не ідуць ані ў якое параўнанне з тым, што адбываецца ў рэгіёнах. Там вось гэтыя як подлыя вот гэтыя шаўкі там са студэнтамі. Я памятаю, як у горадні той ж самае адбывалася, ідзе мітынг, яны хаваюцца за кустамі, глядзяць, хто са студэнтаў глядзіць. Ну, такія вот шаўкі, інакш іх не назавеш. Між тым, вось гэтая розніца у градусе рэпрэсіі ўвогуле, дзесьці ўвогуле не перашкаджаюць улады. Ці можна яе неяк пракаментаваць? Вось гэты цэнтр і рэгіёны. Для ўладаў што? Настолькі сакральны вось гэты цэнтр? І яны забыліся па сутнасці пра ўсю астатнюю Беларусь, акрамя вось сваіх вось месцаў, дзе яны сядзяць, дзе сядзяць вось гэтыя сілавікі іх і больш нічога. Вось гэта супрацьстаянне цэнтр рэгіёны. Заўсёды цэнтр быў ключовым у рэвалюцыях і супрацьстаянні уладам. Это не толькі ў Менску, у Беларусі, а ў іншых краінах заўсёды змены пачыналіся з цэнтру. Цэнтр гэта з аднаго боку найбольшая канцэнтрацыя людзей, а з іншага боку менавіта тут знаходзяцца усе механізмы кіравання дзяржавай. І менавіта ўлады імкнуцца да таго, каб зачысціць цэнтр, каб не дапусціць тут такіх рухаў, масавых акцыяў, якія могуць прывесці да нечаканых вынікаў. Хаця, безумоўна, зараз не тыя ўмовы дзеля таго, каб праз рэвалюцыю змяніць уладу ў Беларусі, але Лукашенко, ягонае атачэнне менавіта імкнуцца да таго, каб зачысціць Менск як магчымую пляцоўку да палітычных змен і зрухаў у Беларусі. Што тычыцца рэгіёнаў, то рэгіёны зачышчаны былі ўжо даўным-даўно. Фактычна тут у рэгіёнах рэпрэсіі, ціск, ён значна нават большы на ўсіх узроўнях. І праца, і універсітэты, калі нават у Менску у некаторых універсітэтах ёсць нават прастора для дзейнасці выкладоўцаў нацыянальна арыентаваных, то у рэгіёнах гэтага няма. Варта прыгадаць тую ж Гародню, пра якую ўжо было ўзгадана, дзе зачынілі гістарычны факультэт. Што гэта? Гэта менавіта сведчанне той імкнення панаставлялі рускаміраўцаў, так, панаставлялі гэта. А што казаць ужо пра нават усход Беларусі, дзе фактычна няма беларускай мовы у сценах універсітэтаў беларускіх, і дзе гэты рускі мір расцвітае бурным кветам. І таму няма нейкай такой сур'ёзнай адчування таго, што ў рэгіёнах можа быць нешта здарыцца, таго, што можа перамяніць сітуацыю. Хаця, безумоўна, ў мінулым годзе сітуацыя паказала, што рэгіёны таксама з'яўляюцца... Уласна, я хацеў іх згадаць. Вось гэта няма адчування, гэта маеш на ўвазе ў каго? У Лукашэнкі ці ў тых, хто супраць Лукашэнкі. І гаворка якраз пра дэцэнтралізацыю пратэсту. Даўным-даўно гэтая ідэя вітае ў паветры, што варта пераносіцца, умоўна кажучы, 101 угодкі абвяшчэння БНР арганізоўваем у горадні. І іх папросту не хопіць ні лагістыкі, ніякіх сілаў, рэсурсаў, каб перамятнуцца туды. І калі ў адным меншым па маштабе збяруцца тыя ж некалькі дзесяткаў тысяч чалавек, то выбух-то будзе зусім іншы. Ці ёсць у гэтым сэнс? У гэтым ёсць сэнс, і гэта павінна было б рабіцца. Это минулый год гэта паказаў, што варта дэцэнтралізавацца ў правядзенні нейкіх масавых акцый, але яшчэ застаецца нават у апазіцыі жаданне паказаць масавасць, жаданне сканцэнтраваць усе сілы у Менску, што спрашчае рэпрэсіўнаму апарату дзеянні па менавіта арыштах і прэвентыўных акцыях супраць апазіцыі.
працы, бо людзі садзяцца ў цягнікі, у цягніках лягчэй там Схема, якая 20 гадоў адпрацавана яна заўсёды больш. адпрацавана, і гэта асноўная памылка, і, на жаль, апазіцыя дзейнічае традыцыйна, хаця не намагаецца ў сваю чаргу арганізаваць такі працэс, які б мог бы там зрынуць гэтую ўладу. Гэтага няма, гэта не ставіцца, гэтага няма ў павестцы дня, гэта не мэта для дзейнасці апазіцыі, тым больш, што калі мы кажам пра канцэрт, там палова і значная частка тых, хто жадае фатаграфавацца, ну, незначная, а ёсць тыя, хто жадаюць рабіць селфі з Ярмошынай, размаўляць з уладамі, і, безумоўна, запрашэнне беларусаў у Менск з рэгіёнаў — гэта адцягванне рэсурсаў і немагчымасць арганізаваць штосьці сур'ёзна ў рэгіёнах, хаця таксама справядлівасці раді варта сказаць, што апазіцыйныя структуры ў рэгіёнах таксама даволі моцна разбітыя, параліжаваны, яны не ў стане нават, магчыма, не ў стане арганізаваць нешта сур'ёзнае, сімвалічнае на такім вялікім узроўні, але на гэта менавіта трэба працаваць. На гэта апазіцыя, дэмакратычная супольнасць, якая засяроджана ў Менску і сканцэнтравана ў Менску як у гетце палітычным, яна павінна, калі мы кажам пра 101 ўгодкі, канцэнтраваць сваю дзейнасць на стварэнні менавіта структураў, нейкіх актыўных суполак у рэгіёнах, каб на 101, да прыкладу, угодак арганізаваць акцыі, якія павінны былі якраз такі ў гэтыя 100 год быць арганізаваны ў рэгіёнах. Бо ну, на вялікі жаль, сапраўды, у часе размовы вельмі шмат забывалася пра рэгіёны. Давайце святкаваць усёй нацыі. Тут яшчэ адзін момант, і вельмі важны момант. Якраз такі рэгіёны, асабліва ўсходнія рэгіёны, знаходзяцца пад моцным уплывам расійскай прапаганды, і нічога там не робіцца дзеля таго, каб нешта супрацьпаставіць. Вельмі паказальна нават тое, як улады забаранялі гарадскія якраз на ўсходзе нашай краіны, на захадзе дазвалялі, а там нібыта ўжо аддалі Крэмлю. Там ужо, напэўна, у рэгіёнах і прадстаўнікі Лукашенка, і кіраўнікі аблвыканкамаў, яны абсалютна старасавецкая номенклатура альбо новасавецкая номенклатура прарасійская. І варта ўзгадаць, што нейкім чынам гэта звязана з нашай драматычнай гісторыяй, калі адбывалася ўзбуйненне Беларусі ў 24-26 годзе. Менавіта савецкая номенклатура прарасійская, яна намагалася і крычэла пра тое, каб не аддаваць тэрыторыі Магілёўскай, Вітебскай губерніі, сённяшніх абласцей, Гомельскай ў склад Беларусі, бо мы звязаныя з Расіяй культурна і эканамічна. То ж самае, на жаль, адбаўляецца зараз. Здрайцаў, на жаль, у нас заўсёды было багата на нашай зямлі. Я не скажу сярод нас, на нашай зямлі. Спадарства, між тым, гэтае гетта, якое ствараюць вось гэтыя рускаміраўскія ўлады Беларусі, спрабуем разбіць, у тым ліку з дапамогою нашай калегі, журналісткі Ганны Русінавай, на злучэнні з Вільні. Яна знаходіцца зноку, зірнем, што адбываецца там. Ганна, табе добры дзень, цябе са святам, калі ласка. Як наша духовая сталіца Вільня адзначае гэтую выбітную дату сёння? Прывітанне, Валера, вельмі прыемна, таксама віншую ўсіх беларусаў са святам. Так, зараз насамрэч вельмі шмат чаго адбываецца, беларускіх імпрэзаў у Вільні. Вось зараз нядаўна скончылася буквально малітва, прысвечаная беларусам, тыя, якія ахвяравалі сваім жыццём да станаўлення незалежнасці. Гэта адбылося ў касцёле святога Барталамея на беларускай мове. Вось, апроч гэтага таксама шмат чаго іншага адбываецца. Вось, спачатку прайшла канферэнцыя ў Сейме, прысвечаная 100годдзю незалежнасці Беларусі, 100 год Беларусі і Літвы сёння і зараз, і як гэта было раней. Таксама зараз учора адбылося шэсце святочнае ў гэты дзень, што вельмі мяне зрадавала, і ўсіх астатніх яно было вельмі добра зарганізавана, і тым больш таксама гарадскія ўлады вельмі спрычасціліся да гэтага, памагалі ў арганізацыі. І вельмі таксама, каб людзі змаглі прайсці па вуліцах цэнтру гораду, быў нават абмежаваны рух, што сведчыць аб тым, што літоўцы і беларусы разам святкуюць, разам для іх гэта свята з'яўляецца, і вельмі прыемна. Вось, таксама магу сказаць, што сёння было наведванне могілак Росы, дзе успаміналі тых, хто там пахаваны, гэта браты Луцкевічы, а таксама
Вось сёння о 15-й распачнецца святочная ўрачыстасць у ратушы гораду, дзе выступяць розныя палітыкі літоўскія, а таксама розныя актывісты і дзеячы. Вось, і хацелось бы зараз, можа, запытаць, як ввогуле адчуваецца ў гэты дзень, што для беларусаў менавіта Вільні гэта значыць свята. Вось зараз за мной знаходзіцца ў прямым эфіры Алесь Адамкович, адзін з арганізатараў гэтага мерапрыемства, усіх мерапрыемстваў. Вось, і хацелось бы запытаць, Алесь, гаспадар Алесь, скажыце, калі ласка, што для вас значыць гэта свята ўвогуле для беларусаў усіх нас? Ну, добрый дзень, як адзін з арганізатараў аргкамітэта па святкаванні 100годдзя БНР віншую з гэтым найвялікшым святам, святам аднаўлення незалежнасці. Для беларусаў гэта важная дата, якая дапамагла ім захавацца як нацыі, захаваць сваю гісторыю, мову, культуру, стварыць новую літаратуру, новыя дасягненні, і гэта ўсё перадаць будучым нашчадкам з тым, каб захоўвалася Беларусь для новых будучых пакаленняў. Як увогуле ў Вільні гэта адзначэнне? Адчуваецца свята? У Вільні гэта адчуваецца, таму што дапамагае дзяржава у адрозненне ад Беларусі, дзе дзяржава супраць, дзе сёння людзі арыштоўваюцца. Тут мы атрымалі дазволы на ўсе мерапрыемствы, калі 6 рэгулявала паліцыя, нават перакрываючы рух, даючы нам прайсці. Калі мы былі ў Сойме Літоўскай рэспублікі, дзе быў прыём, зараз будзе ў Віленскай гарадской ратушы, дапамагае самаўправа, дапамог Сойм, таму ў большасці настрой святочны, колькасць удзелу людзей розных мерапрыемствах розная, але можна сказаць, што большасць беларускіх арганізацый прынялі ўдзел у святкаванні 100годдзя БНР. Дякую, Алесь. Хочу нагадаць, што да арганізацыі спрычасціліся таварыства беларускай культуры ў Літве, Дом правоў чалавека, студэнцкае прадстаўніцтва Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту і іншыя беларускія арганізацыі ў Вільні, а таксама літоўскія ўлады, якія непасрэдна дапамагалі ў арганізацыі гэтых усіх мерапрыемстваў. Што ж, Ганна, дзякую вялікі табе за злучэнне. Ганна Русінова была з намі, разам з ёй быў Алесь Адамкович, гэта старшыня таварыства беларускай культуры ў Вільні. Спадарства, тым часам пераносімся ў Менск. Ужо зараз з намі на сувязі знаходіцца наша калега Вольга Чайчыц, на якую сёння палявалі папросту ад самай раніцы. Воля, добрый дзень табе, не гледзячы ні на што. Са святам цябе і, калі ласка, што адбываецца зараз і што ўжо адбылося з табою, з Андрусём Козелам, якая сітуацыя з ім таксама? Вы вызвалілі, не вызвалілі? Што адбываецца, калі ласка? Добрый день. Зараз я знаходжуся ўжо каля тэатра оперы і балету, але спачатку хацела распавесці тое, што ўжо адбылося. Андруся Козела затрымалі былі і павезлі ў псіханевралагічны дыспансер для таго, каб высвятляць, п'яны ён ці не. Гэта самай раніцы, яшчэ калі мы выехалі з дома, каля дома нас спынілі супрацоўнікі ДАІ па дарозе, потым яшчэ адна машына была, і вось трэця машына ўжо яго затрымала. Мы павінны былі суправаджаць Міколу Статкевіча, дамаўляліся пра гэта загадзя і паказваць на тэлеканале нашым тое, як ён будзе перамяшчацца да самой плошчы. І я думаю, што гэта было мэтанакіравана нас затрымлівалі, каб мы проста не змаглі праехаць. Ведаю, што журналістаў, якія павінны былі весці стрым з плошчы Якуба Коласа, таксама затрымалі. Пазней, калі ўжо сама я змагла дабрацца да Якуба Коласа, бачыла, як затрымлівалі Любу Лунёву, таксама затрымалі Стаса Івашкевіча і ўсіх людзей, якія там знаходзіліся, якія прыйшлі проста на гэтую акцыю падтрымаць марш годнасці, проста затрымлівалі старых пажылых людзей, груба штурхалі ў гэтыя аўтазакі, закручвалі рукі. Затрымлівалі проста, на пачатку толькі тых, хто разгортваў до чырвона-белыя сцягі альбо нейкія расцяжкі, а потым проста ўсіх, хто там знаходзіўся. Таксама быў цалкам заблакаваны не толькі інтэрнэт, але і тэлефонная сувязь з усімі аператарамі.
і МТС, і Вилком, і Лайф, якія ёсць у Менску, немагчыма было звязацца. І калі мы ўжо накіраваліся з плошчы Якуба Коласа сюды, на свята незалежнасці, па дарозе таксама быў заблакаваны і тэлефонная сувязь, і інтэрнэт. І вось толькі зараз удалося звязацца. Каля тэатра оперы і балеты вельмі шмат людзей ідзе, і прытым яны ідуць і ідуць. Я вот зараз бачу, як даглядаюць міліцыянты ўсіх тых, хто прыйшоў на свята. Але ўжо праз гэтыя загародкі бачу, што і музыка гучыць вясёлая, шмат і бел-чырвона-белых сцягоў, балонікі, бел-чырвона-белыя людзі ходзяць, радасныя тут. Ну, вось, як бы, і сапраўды вельмі шмат людзей ідзе сюды на Дзень волі, на свята незалежнасці. Што ж, будзем спадзявацца, што як бы не намагаліся ўлады, аднак не атрымаецца ў іх все-таки сарваць адзначэнне стагоддзя БНР. Воля, дзякуй табе вялікі. Калі ласка, беражы сябе тых, хто побач знаходзіцца. Будзем яшчэ звязвацца. Надалей Вольга Чайчыц, наша калега, была на тэлефоннай сувязі з-пад опернага тэатру ў Менску. Спадарства, абсалютна вось такі кантраст, сапраўды, тое, што адбываецца ў Беларусі. Калі ўзяць нашых суседзяў, глядзіце, дзе ёсць свабода, там свята адзначаюць нават з дапамогаю мясцовых уладаў. Практычна ўсе нашы суседзі, за адным выняткам. Такі ж усходні сусед дзейнічае так, як і улады Беларусі. Ну, потому что, по сутности, это один и той же российский свет. Заявляет, что вось, это фашистская недореспублика и так далей. А ни слоўца ніякага віншавальнага не было. Спадарства, нема свободы, нема и віншаванняў. Запомните, это вельмі важная параллель. Где есть свобода, там есть усё астатняе. Это что да спрэчак наконт таго, колбаса, не колбаса. Між тым, Павел, вось наконт гэтага кантрасту хацеў працягнуць нашу размову ў рэчышчы, што ж рабіць. Мы гаварылі пра дэцэнтралізацыю, магчымую і вартую, ужо пачынаючы ад сёння, ад заўтра і наступны год і так далей. Тое, што мелася адбывацца ў тым ліку і раней, шэраг прычынаў, чаму не адбылося. Спадзяёмся, гэтыя прычыны будуць знятыя. Між тым, жывем сёння ўсё-такі праз 100 гадоў, развіваюцца тэхналогіі, развіваецца грамадства. Ці ёсць у нас магчымасць пераскочыць праз гэтае стагоддзе акупацыі і выскачыць наперадзе планеты ўсёй, як самае, што не ёсць мадэрная медыянацыя, якая не залежыць ад узроўня вось гэтых сабак ланцуговых, а нацыя, якая па-за межамі сапраўды, па-за межамі вось гэтага абсурду, па-над межамі і дзяржаўнымі, а вось гэтая супольнасць, бязмежжа. Па сутнасці, тое, пра што дэкларавалі, дарэчы, і стваральнікі, там, дзе большасць беларусаў, там ёсць Беларусь. Гэта мае сэнс, гэта мае перспектыву, калі ласка. Футурыстычную карціну ты намаляваў. Безумоўна, гэта мае сэнс, але пачнем трошачкі з іншай праблемы. Ты ўзгадываў пра тое, што там, дзе няма свабоды, там і няма віншавання. Маючы на ўвазе менавіта тое, што з боку расійскіх уладаў ці расійскага прадстаўніцтва не было ніякіх ані віншаванняў, а нават дазволу арганізаваць нешта такое ў Маскве. Я хацеў бы тут паказаць пэўную логіку. Аўтарытарная Расія, яна заўсёды будзе Расіяй імперскай. А імперская Расія гэта будзе заўсёды пагроза для суседзяў, для Беларусі, для Украіны, для краінаў Балты. І, безумоўна, для імперскай Расіі усе ўзгадкі ці ўсе элементы дзяржаўнай праявы гэта варожасць. Гэта тое, што не адпавядае ідэалогіі адзінага вялікага расійскага народу. І, безумоўна, вось на дзеля рэалізацыі сваіх амбітных, умоўна кажучы, планаў адбудавання імперыі, яна будзе імкнуцца знішчаць усе нацыянальныя праявы. Як я ўжо казаў, Лукашенко гэта інструмент, пры дапамозе якога можна знішчаць менавіта дзяржаўнасць і незалежнасць Беларусі, што і робіцца. І мы гэта сёння бачым. То бок на сённяшні момант у дачыненні да беларускай сімволікі, святаў, культуры рэалізуецца расійская палітыка, палітыка Крымля. А што тычыцца да беларускіх магчымасцяў, на жаль,
тэхналогіі выкарыстоўваюцца як у добрым накірунку развіцця грамадства, так і у накірунку знішчэння, маніпуляцыі і дэструкцыі грамадства. Тое, што робіцца ў Беларусі, тое, што робіцца ў Расіі, бо тэлевізор, інтэрнэт, іншыя элементы камунікацыі, тыя ж сотавыя тэлефоны, яны выкарыстоўваюцца з аднаго боку для фарміравання пэўнай свядомасці ўра патрыятызму, умоўна кажучы, расейскага, маніпуляцыі іншымі грамадствамі, прадстаўнікамі грамадства ў незалежных рэспублікаў. Ну і плюс тэлефоны гэта таксама магчымасць адсочваць, ізаляваць, праслухоўваць апанента ўлады. Таму нельга забывацца пра тое, што тэхналогіі могуць выкарыстоўвацца як на карысці развіцця грамадства, так і на карысць яго кантроля і знішчэння. Але беларусы, збольшага грамадства беларускае ўсё ж такі яно інтэлігентнае грамадства, яно грамадства нават не мадэрна, а постмадэрна, якое вельмі лёгкае і гнуткае і можа убудоўвацца ў новыя цывілізацыйныя прагрэсіўныя працэсы і ўносіць свой уклад у развіццё тэхналогій, у развіццё чалавечай цывілізацыі. Безумоўна, калі б у Беларусі была свабодная, дэмакратычная выбіраная ўлада і свабоднае грамадства, мы б маглі б стаць не толькі Кремниевой долиной, але могли бы быть одним из элементов того, что называется сегодня нация прогресса. Ну что ж, я обовязково станем, потому что узгадаем 100 годов тому была фактычна акупацыя. Нават у таких умовах беларусы заявілі спадарства пра сваю галоўную мару, пра сваю сапраўдную нацыянальную ідэю незалежнасці, не гледзячы ні на што. І таму заўсёды у нас застаецца гэты аптымізм. Павал, дзякую табе вялікі за размову. Павал Усаў, доктар палітычных навук, быў з намі ў студыі. Спадарства, ужо зараз яшчэ на момант пераносімся ў Варшаву. Тацяна Рэут знаходзіцца з намі на відэасувязі і ёй слова. Валера, ведаеш, хочацца нават працягнуць думку спадара Усава пра прагрэсіўных беларусаў, якія рассыпаныя па ўсім свеце, але пакідаюць у сябе гэтую беларускасць. Менавіта такі пасыл сёння гучаў ад удзельнікаў мітынгу і маршу 6 у Варшаве, які ўжо цяпер скончыўся, але мы бачым, яшчэ ёсць цягі, людзі працягваюць размаўляць, бо гэта такое свята. Спадарства, вяртаемся ў студыю. На жаль, абарвалася сувязь, магчыма, яшчэ звяжемся. Між тым, спадарства, абсалютна рознага кшталту мерапрыемства адбываецца. Гэта і канферэнцыі традыцыйныя, гэта і шэсці, падтрыманыя уладамі суседніх з намі краінаў. Але, канешне, і самыя беларусы, якія знаходзяцца па-за межамі, ладзяць самыя розныя мерапрыемствы. Ужо зараз арганізатар такого незвычайного для беларускага вуха арганізатар квізу у Варшаве. Алесь Папко знаходіцца з намі ў студыі. Алесь, добрый дзень, па-першае, са святам. Дякую, навзаем. Алесь, квіз гэта што такое? Я не гугліў адмыслова, каб спытацца, што гэта такое і для чаго? Квіз гэта інтэлектуальная гульня, якая праводзіцца звычайна у менш фармальных такіх умовах, чым штодзекалі, такое больш вядомая для беларусаў гульні. Зараз у Беларусі, у Варшаве мы прывезлі гэтую гульню, каб яднаць беларусаў, украінцаў і іншых людзей, якія прыехалі ў Варшаву, знайшлі тут другі дом, і каб гуляць разам, яднацца на нейкую сваёй агульнай глебе. І зараз менавіта да Дня волі, да стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі мы падрыхтавалі спецыяльны квіз, які прысвечаны нашаму святу. Ну, вось вельмі цікава, вельмі прыемна, што па сутнасці вы працягнулі вось думку Паўла Усава, які быў перад гэтым у студыі, пра тое, што беларусы збольшага такая інтэлігентная нацыя. Ведаю, што квізы і раней арганізоўваліся, як сябе паказваюць беларусы, і наколькі вось такая форма мадэрновая, постмадэрновая сапраўды лучыць беларусаў, альбо вось гэтыя традыцыйныя чытанні, літаратурныя канферэнцыі, гэта тое, што все-таки пакуль што яднае беларусаў больш. Альбо ідзем наперад, смела бярэм, ахопліваем новыя формы. Канешне, я вам скажу, што квізы гэта такая
інтэлектуальная поп-культура, якую павінны прамаваць як і ў Беларусі, так і за межамі, у тым ліку і беларусы, для того, каб знаходзіць нейкія агульныя пытанні, агульныя адказы на гэтыя пытанні, якія тычацца і гісторыі, і культуры, і ўсё гэта разам у нефармальнай абстаноўцы вельмі злучае людзей, злучае і дапамагае людзям працаваць у камандах, у інтэрнацыянальных камандах, у нацыянальных камандах. Яшчэ такое пытанне, што вось да традыцыі нейкіх інтэлектуальных віктарынаў, што да Беларусі, гэта звычайна найперш гісторыя. Таксама гэта можа быць культура, этнаграфія. Сучаснасць закранаецца нейкім чынам у інтэлектуальных гульнях. Інтэлектуалы, которые удзельнічаюць у гэтых гульнях, яны гавораць пра сучасную Беларусь. Ці ўсё-такі пакуль што вось маем такі, ну не шаблон, але вось такі кароткі спіс таго, што павінен ведаць інтэлектуал, это вось штосьці вось зацверджанае. Я вам скажу, што ў сучасных, вось менавіта ў квізах закранаюцца пытанні сучаснай Беларусі, нават будучай Беларусі некай, таму што сучасная, ну, можна сказаць, поп-гістарычная культура вельмі папулярная сярод беларусаў, інтэлектуалаў, эрудытаў, якія прыходзяць на гульні, і мы не скончваем некія свае пытанні на гісторыю, якая была 100 гадоў таму, 50 год таму. Сучаснасць вельмі турбуе беларусаў, і гэта і сказваецца на тым кантэнце, які мы робім для нашых гульняў. Акрамя сённяшняй гульні, ці плануецца штосьці яшчэ, магчыма, не сёння, а цягам гэтага года незалежнасці, ці ёсць нейкія вось такія сюрпрызы, магчыма, для беларусаў, якія прынамсі ў Варшаве жывуць? Так, канешне, гэта ўжо не першая гульня на беларускай мове, на беларускую тэматыку. У лістападзе мы праводзілі гульню, прысвечаную 135-годдзю з дня нараджэння Куба Коласа, выдатнага песняра Беларусі. У гэтым годзе таксама будуць яшчэ некаторыя гульні, прысвечаныя гістарычным асобам, якія яднаюць Беларусь, Польшчу, і таксама менавіта будуць некаторыя гульні, прысвечаныя Беларускай Народнай Рэспубліцы і падзеям, якія цягнуліся ад сакавіка 18-го года і далей. Але будзем за гэтым сачыць. На жаль, зараз мушу перарваць. У нас ёсць рэдкая сёння магчымасць гаспадарства звярнуцца да падзеяў у Менску. І вось пакуль гаварыў, і нам сказалі, сігнал знік, спрабуем злучыцца з тым месцам, якое нібыта дазволенае оперным тэатрам. Там працуюць нашы яшчэ не затрыманыя, спадзяюся, не будуць затрыманыя калегі. Як толькі мне сігналізуюць, што будзе сігнал, мы абавязкова туды перанясемся. Пакуль што, нагадаю, з намі быў арганізатар квізу у Варшаве, гэта Алесь Лапко. У студыі Алеся, дзякуй вялікі за размову. Спадарства далей эфір працягне Сергей Падсасонны, але ўжо зараз, канешне ж, тое, што застаецца актуальным праз гады і дзесяцігоддзі. Мары збываюцца і адначасова застаюцца актуальныя і надалей. Гэта, ведаеце, як з БНР. Гэта наша мара пра незалежнасць. Вось галоўны чыннік, чым з'яўляецца БНР, а не тым, сталася, не сталася дзяржава. Вашай увазе легендарнае эсэ пісьменніка Владзіміра Арлова «Незалежнасць» гэта напісанае ў лютым 1990 года, літаральна за паўгода да прыняцця 27 ліпеня зноўку ж 90-го года дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце БССР. Легендарнае эсэ ўжо зараз вашай увазе. Незалежнасць гэта. Незалежнасць гэта калі ты з'явішся на свет у радзільні, дзе няма самых стэрыльных на зямлі савецкіх прусакоў, затое ёсць аднаразовыя шпрыцы і пялюшкі. Незалежнасць гэта калі твой бацька пойдзе ў ЗАГС, каб атрымаць дакумент, што ты сапраўды нарадзіўся і што цябе назвалі ў гонар дзеда Рыгорам, і кабета, якая сядзіць там, спакойна выпіша яму гэты дакумент, а не выцягне са стала справачнік лічных імён народаў СССР і не будзе, размахваючы ім, істарычна тлумачыць твайму бацьку, што ён можа без праблемаў назваць сына Файзулой ці нават Мамаем. А вось Рыгорам не можа, бо такога імя проста не існуе ў прыродзе.
а существует нормальное человеческое имя Григорий. Незалежность – это когда ты пойдешь у школы, и тебе будут вучить на твоей мове, и для этого твоим тату и маме не треба будет все лето збирать по квартирах заявы батьков, які не тое, как не хотели вучить своих детей, так как твоя тата и мама, а просто ніколі про гэта не думали, бо выросли при интернационализме. Незалежнасць – гэта калі твоя дружына не будзе змагацца за права насіць імя Паўліка Марозава ці Александра Мяснікова, бо все вы цудоўна ведаеце, як любіў свайго татку Паўлік і як любіў беларусаў Мяснікоў. Незалежнасць – гэта калі ты будзеш служыць у войску не далей за памежныя горад ці вёску твае зямлі, затое табе ніколі не загадаюць фарбаваць траву і прыбіраць тэрыторыю вот адсюда і да обеда. У нядзелю ты зможаш прыехаць да бацькоў ці да свае дзяўчыны, затое ніхто не назаве цябе бульбашом, а твайго сябра чарнажопам, за тое, што вы думаеце і гаворыце ў сне па-свойму. І табе ніколі не загадаюць вастрыць сапёрную рыдлёўку, каб акапацца ў баку ці ў Тбілісі. Незалежнасць – гэта калі твоя дзяўчына кажа, што хоча на выхадныя ў Вену, і ты з чыстым сумленнем абяцаеш ёй, што в суботу вы вып'еце кавы насупраць палацу Сонбрун і ведаеш, што перад гэтай вандроўкаю ніхто не будзе высвятляць у цябе, ці быў ты ў дзяцінстве габрэем, а таксама ці быў ты раней за мяжой, і калі вярнуўся адтуль, дык з якой мэтай. Незалежнасць – гэта калі на дзяды ў дзень памяці продкаў ты ідзеш на могілкі, каб паставіць там свечку і пакласці кветкі, а не стаць удзельнікам выпрабавання балончыкаў з нервова-паралітычным газам ці новыя мадэлі гумовага дручка. Незалежнасць – гэта калі твой сын прынёс са школы 5 па гісторыі, ты хваліш яго за гэтую 5, бо ведаеш, што ён атрымаў яе не па тым прадмеце, дзе вучаць пра лядовае пабоішча і перамогу калектывізацыі, а па тым, дзе вучаць пра Грунвальдскую бітву, якая выратавала твой народ ад смерці, і кажуць праўду пра ўладу, што расстраляла твайго дзеда і задушыла голадам тваю бабулю. Незалежнасць – гэта калі да цябе завітае беларускі спевак з Нью-Йорку, і ты вып'еш з ім добрую чарку вішнёўкі, і пасля ветлівыя дзядзькі ў цывільным не запрапануюць табе падрабязна напісаць, дзе і што вы пілі і каго пры гэтым лаялі. Незалежнасць – гэта калі ты пазбаўлены магчымасці чуць, як твой прэзідэнт вучыць з экрану суайчыннікаў. Хто как хаціт, тот так і гаварыт, бо твой прэзідэнт – чалавек пісьменны і хоць адну мову усё ж ведае. Незалежнасць – гэта калі ніхто не страшыць цябе, што твой народ не зможа выжыць без вялікага старэйшага брата, бо не мае сваіх баксітаў ці алмазаў, і ты разумееш, што зусім дарэмна шкадаваў гаротных галандцаў ці бельгійцаў, якія не маюць ні баксітаў, ні алмазаў, ні нават старэйшага брата. Незалежнасць – гэта калі на Божай пасцелі ведаеш, што пасля таго, як ты памяняеш гэты свет на лепшы, на месцы царквы ці касцёла, дзе цябе хрысцілі і дзе ты венчаўся, не выкапаюць сажалку з брудным лебедзем і не пабудуюць басейнамі 28-го з'езду КПСС, а могілкі, дзе будуць спачываць твае косці, не знясуць і не ператвораць у закіданы пустымі пляшкамі парк культуры і адпачынку імя таварыша Гарбачова. Незалежнасць – гэта калі ад нараджэння да скону пачуваешся сваім чалавекам на сваёй зямлі. Я веру, што калі-небудзь так будзе, бо іначай проста не варта. І мы верым, спадарства, што калісьці будзе сапраўдны дзень волі і будзе сапраўднае свята, калі не будзе затрыманняў, і ўжо вядома на дадзеную хвіліну, што затрымана амаль што 100 чалавек. Безумоўна, гэтыя лічбы ўвесь час змяняюцца. Толькі на плошчы Якуба Коласа было затрымана каля 70 асобаў, у тым ліку і шмат журналістаў нашага тэлеканалу. Але на вайне, як на вайне, бой працягваецца. Мы працуем у жывым эфіру, і ўжо цяпер з Менску Вольга Чайчыц. Вітаю, Воля, са святам, і якія апошнія падрабязнасці? Добрый день. Зараз я знаходжуся каля тэатра оперы і балета на самым святкаванні Дня незалежнасці. Тут пакуль што ўсё спакойна, і нават ўжо пасля таго, што за сёння пабачыла, не звыкла бачыць так шмат чырвона-белых сцягоў, радасныя людзі і нікога не затрымліваюць. Міліцыянты
просто пропускают, проверяют эти речи и пропускают спокойно сюды громадянов на территорию святкования. Тут раздається уся інформація відносно БНР, Білоруської Народної Республіки. Стоять стенди, де можна робити фотоздимки, люди охотно це роблять, радуються. Сягу, сапраўды, вельмі шмат червоно-белых балонікаў. Люди ходят радостные, гучить музыка, тому до самой сцены подойти близко я не могу, чтобы просто было добре меня чувать. Але людей, сапраўды, пришло досить шмат, хотя колькость докладно сказать покуль не могу. Усіх просто не бачно, потому что парк якби разбиты разными улицами, и на всіх их знаходяцца люди. Вось з'явілася у нас відэо, карцінка з гэтага канцэрта. Мы можем ужо цяпер назіраць спадарства за тым, што адбываецца каля опернага тэатру. Воля, а ці людзі ведаюць, што адбываецца, ведаюць пра затрыманні, ведаюць, у якіх умовах адбываецца сённяшняе святкаванне? Ці пра гэта размаўляюць? Насамрэч, я думаю, што магчымасці даведвацца пра гэта амаль няма, тому што адтуль з плошчы Якуба Коласа не было магчымасці аператыўна перадаваць інфармацыю. Былі заблакаваны як інтэрнэт, так і проста тэлефонная сувязь, і перадаваць не маглі. Людзі, якія збіраліся ўжо сюды ісці, яны наўрад ці змаглі пабачыць тое, што адбывалася там. Хаця некаторыя людзі проста, якія пазнаюць мяне, падыходзяць і там пытаюцца, як вы ўсё ж такі сюды прабіліся. Ну і віншуюць, то бок частка ведае, але большасць ходзіць, святкуе. Важна для Беларусі свята. Таксама чыняцца перашкоды для нашага тэлеканалу, робіцца ўсё, каб не было эфіру, каб не было інфармацыі. Так, і гэта было мэтанакіравана. Вось з раніцы, напрыклад, мы мусілі былі ехаць да Міколы Статкевіча, каб паказаць у эфіры яго даезд да плошчы Якуба Коласа. І ўжо каля дома першая машына да яе нас затрымала, вельмі доўга трымалі, потым адпусцілі. Наступная да яе таксама зноў жа паўгадзіны высвятляла нейкія там падрабязнасці з намі звязаныя. І трэцяя машына ўвогуле затрымала аператара Андрусця Козла і завезлі ў псіханеўралагічны дыспансер у Сенніцу, але потым адпусцілі. Зараз Андрусь таксама змог прыйсці сюды. Але мы не можем уключить онлайн-трансляцию до интернету. Але у нас ёсць карцінка, і мы пераносімся цяпер на канцэрт, і незалежна ні ад чаго, усе разам. Сёння свята, Дзень волі і канцэрт. Дзякуй, Воля, за інфармацыю. А цяпер оперны тэатр і тое, што там адбываецца. Ёсць перашкоды з гэтай карцінкай, як спадарства бачыце, бо чыняцца ўвесь час гэтыя перашкоды з інтэрнэтам. Будзем, безумоўна, як толькі карцінка будзе з'яўляцца, то адразу будзем пераносіцца пад оперны тэатр, будзем спрабаваць глядзець, што ж там усё ж такі ёсць. Яшчэ да пачатку канцэрта каля 1000 чалавек сабралася, нягледзячы на тое, што чыніліся перашкоды па ўсёй краіне. Затрыманні актывістаў былі ў самых розных гарадах, таксама і перад цягнікамі, напрыклад, затрымлівалі актывістаў, вядома, у Віцебску перапісвалі дадзеныя. Напрыклад, вядома, што на такіх актыўных маладзёнаў, якія ехалі ў сталіцу, ужо нават склікалі адмысловую камісію, будзе выхаваўчая, за тое, што яны паехалі на святкаванне Дня волі. Усё нібыта дазволена, але ўсё у такіх ваенна-палявых умовах. Калі, спадарства, вы маеце нейкую інфармацыю таксама, што адбываецца ў вашай мясцовасці, то, калі ласка, пішыце смс-паведамленні на наш кантакт, які перыядычна з'яўляецца, безумоўна, на экранах. Я спрабую таксама сачыць за рознымі медыямі і назіраць, што адбываецца. І вось фотаздымкі Радыё Свабода, масавае затрыманне на плошчы Якуба Коласа ў Менску, адкуль Мікола Статкевіч збіраўся з шэсцем. Бачым гэтыя кадры. Вось, калі ласка, як гэта выглядае. Хапун на плошчы Якуба Коласа ў сталіцы. Людзі прыйшлі абсалютна мірна, з кветкамі, але аказаліся ў аўтазаках. Бачна, што нішто не спыняла міліцыянтаў, дзейнічалі абсалютна брутальна. І вось тут таксама з'явіліся здымкі на старонцы праваабарончага цэнтру «Вясна». Святочныя селфі з аўтазакаў. Людзі паспелі зрабіць гэтыя фотаздымкі, можна пабачыць.
вось яны ў Менску затрыманыя дзесяткі чалавек. Аперацыя сілавікоў «Фільтр» у самым разгары, пішуць актывісты. Актывістаў у рэгіёнах не пускаюць у Менск, спыняюць і перанакіроўваюць у Раўсы. Вось вам і БНР 100, пішуць актывісты напрост з аўтазакаў. І, як паведаміла сустаршыня руху «Салідарнасці разам» Алена Толстая, затрыманых на плошчы Якуба Коласа у аўтазаках адвезлі ў савецкі РУС Менску. І вось таксама ёсць гэтыя фотаздымкі. Хаця ўлады ўсё робяць дзеля таго, каб гэтыя фотаздымкі не з'яўляліся, каб відэо таксама не трапляла ў эфір, чыняць усялякія перашкоды, затрымліваюць журналістаў. Але тым не менш мы працуем, мы паказваем, асвятляем і гаворым пра ўсё тое, што адбываецца. А ўжо цяпер слова вядомаму пісьменніку Генрых Далідовіч. Гэта свята, пакуль што на вялікі жаль, яно, як кажуць, са слязамі на вачах. Але свята ў тым, што трэба ушанаваць тых слаўных людзей, слаўных сыноў нашых бацькоў, якія ў 1918 годзе, знаючы, што Беларусь была падзелена фронтамі на дзве палавіны, што паўтары мільёна ў бежанцах, гэтыя людзі змучаныя, нацыянальна прыніжаныя, і вось маючы магчымасць пасля рэвалюцыі сабрацца на з'езд, пагаварыць аб лёсе нашай радзімы, яны гэта і зрабілі. Спачатку папярэднікі, і яны, гэтыя людзі, бацькі ўтварэння БНР таксама, правялі ўсе беларускі з'езд у 17 годзе. Пасля, бачачы, што савецкая ўлада фактычна запакінула, у выніку сарваных перамоў казераўская Германія акупіравала цалкам ужо Беларусь. І таму была гістарычная вымога падбаць пра свой дом. І яны у сакавіку 1918 года, уже, да рэчы, з дазволу савецкай улады, савецкая ўлада ўбачыла, што трэба беларускае пытанне рашаць. Тым больш, што маладыя беларускія камуністы у Петраградзе таксама падтрымалі савецкую ўладу, але таксама паставілі пытанне, што будзе з Беларусю. І яны выказаліся таксама, Беларусь павінна быць суверэнная. Ну, безумоўна, яны бачылі Беларусь у цесным саюзе з Расіяй, это само сабой зразумела. Але вот гэтымі прыкладнымі днямі, сёння снег, і тады, відаць, быў снег, сабраліся, і ва ўмовах акупацыі 25 сакавіка было аб'яўлена Беларусь ёсць у свеце, незалежная, і трэба прызнаць, што даволі хутка гэта стала вядома, і многія краіны свету пачалі прызнаваць новую дзяржаву, якая ставіла на мэце дзяржаўнасць, універсітэт, школы беларускія, гаспадаранне беларускае і з улікам усіх нацыянальнасцей, якія пражывалі тады на Беларусі. І паколькі гэта пытанне было завострана, хай оно сабе, як пасля савецкія гісторыкі паздзекаваліся немала, што гэта была папяровая марыянетачна і так далей, але гэта было сказана гучна на ўвесь тагачасны свет, што была Беларусь некалі з часоў полачыны, яна ёсць і яна павінна быць. А мы працуем спадарства ў жывым эфіры, працягваем сачыць за ўсім, што адбываецца вакол Дня волі. Як і ў Беларусі, так і за яе межамі нашыя корэспандэнты, нягледзячы на затрыманні, працуюць, сочаць. Інфармацыя з'яўляецца. І вось цяпер хацеў бы паказаць такі фотаздымак, які ўжо абляцеў свет, бо сацыяльныя сеткі працуюць і вельмі хутка распаўсюджваецца. І вось піша, напрыклад, польскі глядач, такога ворага сабе знайшлі, і гэты фотаздымак можа ў пэўным сэнсе быць сімвалам таго, што адбылося ў цэнтры сталіцы на плошчы Якуба
коласа. Безумоўна, такія фотаздымкі, падобныя фотаздымкі і кадры будуць увесь час з'яўляцца, і буду звяртацца да гэтага ўсяго цягам нашага эфіру. А ў студыі са мною з'явіўся наш госць Алесь Краўцевіч, вядомы гісторык. Добрый дзень. Добрый дзень, са святам. Дзякую, са святам вас таксама. І вось у такой атмасферы адбываецца гэтае святкаванне. Хацелася проста слухаць музыку, хацелася проста быць разам, яднацца, але ўлады ўсё зрабілі, каб свята максімальна не адбылося. Навошта гэта робіцца? Але з другого боку яны далі дазвол на арганізацыю этого канцэрта. Робіцца гэта для таго, я лічу, што дазвол дадзены толькі са страху, каб не была масавая нелегальная акцыя. З другого боку, дазвол выклікаў павелічэнне масавасці гэтага свята, таму што людзі прыйдуць з дзецьмі. Ехалі з рэгіёнаў таксама. Людзі прыйдуць тыя, которые бы не пашлі пад дубінкі. Людзі прыйдуць тыя, которые хочуць паказаць, што яны маюць нацыянальную годнасць, для того, што яны ведаюць гісторыю, выказаць свой пратэст супраць улады існуючай. А задача ўлады стварыць такую карцінку, ўражання для грамадства, што гэта свята маргіналаў. Но, думаю, гэта не ўдасца. Не ўдасца ўсё ж такі, а ці не атрымаецца, што сёння вечарам на дзяржаўных тэлеканалах з'явіцца карцінка, дзе будуць менавіта паказаныя нейкія такія нешматлікае мерапрыемства і скажуць, што ну вось, калі ласка, як мы і казалі, гэта нікому не цікава. Это будзе амаль 100%. Але такое пытанне, хто з нармальных людзей зараз глядзіць беларускія тэлеканалы, а тым больш ім верыць. А тыя людзі, которые глядзяць беларускія каналы і ім вераць на 100%, гэтыя людзі не з'яўляюцца грамадзянамі нармальнымі, так бы сказаць. Это людзі, которые прывыклі жыць адной праўдай. Яны нам не цікавыя. То бок атрымліваецца, што з аднаго боку улады, якія абсалютна сталі чужымі для людзей, для звычайных людзей, якія вось прыйшлі на канцэрты, мне падказваюць, што ёсць карцінка, мы можам цяпер паглядзець, што адбываецца пад оперным тэатрам, то давайце перанясемся на момант.
Вітаем, шановное господарство. Телеканал «Белсат», реализационная команда и я, Олесь Залевский, со святом усіх. Белорусская Народная Республика. 100 год тому и Беларусь сёння перед нами неўзабаве гучыць гімн. Идем шильными родами на вольный родный свой простор. Хай воля вечно будет с нами, а гвалту мы дамо отпор. Хай живе могутный, смелый наш белорусский родный дух. Штандар наш бел червоно-белый, покрый собой народный рух. На бой за счастье и за волю, народу славного своего. Браты терпели мы до боли, на бой все до одного. Ім'я і силу белоруса нехай почує й бачить стой. Хто сміє нам нясти примуси і перший викличе на бой. Брати, до щастя ми підходим, хай гром прибить ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своє, життя республіки своє. Шановне господарство, урочисту частку нашого сьогоднішнього свята розпочав Білоруський свободний театр, а гімн ми Уряд Белорусской Народной Республики признал это гимном нашей краины. А увага, может, мало кто из вас ведал, Тыраўскі Владимир, который был композитором этого твора, записал Купалинку. Но мы протягиваем нашу трансляцию из Минску. Еще раз всех со святом. Впрочем, дальше. і телеведовця Всеволод Сибурака. От прадедов спокон веков нам засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна нам ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны і лесу, шелест верасны і ў полі дуб апалены. Жыве з ёй дум маіх сям'я, і сніць ёй сны нязводныя. Завецца ж спадчына моя усяго старонкай роднаю. 100 гадоў таму наша спадчына, наша Беларусь была абвешчана незалежнай. Яна атрымала назву беларуская. Так, ну як мы бачым, вядоўцы сёлетняй імпрэзы свята незалежнасці гэта заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Зінаіда Бондаренко і вядоўца, публіцыст, Яна выжывала. супрацоўнік нашага Шановныя тэлеканалу сябры, вітаем вас на святкаванні 100-х угодкаў абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Так, ну як бачым, плошча Парижской коммуны, так яна называецца каля опернага тэатра, запоўнена амаль цалкам, так на першы кід вока, каля 10 тысяч людзей прыйшло на імпрэзу. Усё пачалося яшчэ 1,5 гадзіны таму, і вялікай панікай пачалося, таму што з аднаго былі боку затрыманні нашых калегаў, у прыватнасці Пушчыку Баколаса і на пад'ездзе да Менска. З іншага боку, тут, на месцы каля опернага тэатра, была отключена цалкам сувязь мобильная, что цалкам рабіла немагчымай правядзенне любой трансляцыі, і таму мы, шановныя калегі, да апошняга моманту не ведалі, ці яна будзе, ці мы тут у Менску дамо рады даць сігнал паслаць ва ўсе краіны свету, дзе сёння у прыватнасці беларусы адзначаюць 100 год сваёй дзяржаўнасці. У нашай краіне.
у прыходах Гаспадарства, так, як мы бачили, імпрэза распачалася «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». Раней гэта называўся ваяцкі, так званы гімн, і ён быў напісаны праз некалькі месяцаў, фактычна, пасля абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі у 2015 годзе. Як я ўжо і казаў, музыку напісаў Тыраўскі, і гэта акурат той жа аўтар і Купалінкі. Мало хто з вас ведаў, пэўна, што Купалінка гэта не народная музыка, а акурат Петра Владзіміра. І сховы Макар Краўцоў, выхадзец з гарадзенскага раёна вёска Баброўня, і таксама паэт і вялікі дзеяч Беларускай Народнай Рэспублікі, займаў некалькі пасадаў і міністэрскі ў тым ліку. Ну, адзінае, што, канешне, Владзімір Тыраўскі адзін з... ну і цяпер давайте, можа, лепш паслухаем малітву за Беларусь. Напэўна, гісторыкі яшчэ доўга будуць спрачацца наконт вынікаў гэтага кроку ў цэлым, але мы ўжо сёння добра ведаем, што кіраўнікі БНР сваімі ініцыятывамі змагаліся супраць акупантаў і патрабавалі свабоды для многіх тысяч беларусаў, якія пакутавалі ў турмах. І мы, гаспадарства, назіраем за тым, што адбываецца ў цэнтры беларускай сталіцы. І гэта асабліва прыемна, калі бачыш такую карцінку і бачыш мора, літаральна мора бел-чырвона-белых сцягоў. Калі выходзіць народная артыстка Зінаіда Бандарэнка, чытае спадчыну. І гэта вельмі кранальны момант. І для мяне асабіста, і для вас, спадарались таксама. Абсолютно. Я вернуўся только што з маніфестацыі в Варшаве. Вот бачу, гляжу на Менскі, у меня сердце радуется, тому что я лечу, что это вот люди, которые пришли на это свято, это ж они пришли не по примусу, не по разнарадцы. Это не тое свято 3 ліпеня, калі заганяюць, звозяць аўтобусамі. БСРМ, рабочих здымаюць з заводаў, разнарадку адміністрацыя дае. Это прыйшлі людзі, якія маюць нацыянальную годнасць, это прыйшлі беларусы. Сапраўдныя беларусы, якія хочуць сказаць, крыкнуць, выкрычаць хіба «Жыве Беларусь». Так, ведаць, это вельмі такі момант ісціны гэтае свята. Яно паказвае, хто ёсць хто гэтае свята. Вот улада нібы дазволіла гэты канцэрт, а рэальна робіць усё, каб яго не паказалі шырокім масам беларусаў. То есть нібы яны прызнаюць, што это быў крок да незалежнасці, хаця зразумела, каб не было гэтага БНР, гэтай Беларускай Народнай Рэспублікі, не было б сённяшняй Рэспублікі Беларусь. А з другого боку вылазіць да бальшавіцкае нутро. Пры гэтым Александр Лукашенко сёння віншуе з днём незалежнасці грэкаў, напрыклад. Не сам сябе, а грэкаў. Гэта таксама такі вельмі сімвалічны крок хіба. Ну, греки здобыли незалежность у 1820-29 годах. Это еще было 19 стагоддзя. Вось. Але святы параўнальныя. Нюанс тым заключаецца, што такія асобы, як наш, не наш, але той, хто кіруе Беларусю, ён можа у адзін і той жа момант выказваць процілеглыя рэчы. Это такая специфіка. Таксама яшчэ некалькі дзён таму на сустрэчы з таленавітаю моладдзю гісторык па адукацыі Александр Лукашенко выказваўся вельмі шмат наконт Беларускай Народнай Рэспублікі, чаго не рабіў ніколі аж так у такім аб'ёме. І пры гэтым гэтыя веды гістарычныя былі таксама вельмі мелкія, шчыра кажучы. Я вам скажу, што Александр Григорьевич Лукашенко – это ходячая антиреклама советской системы адукацыі. Не энциклопедия. Это ходячая антиреклама. Человек, который, можно сказать, что с Карена в Питере учился и так далее. А это его выказывание, менавіта, без паперки. Он говорил без паперки. Тут я згодны с Валером Карбалевичем. То, что он сказал в конце 2017 года, он читал. Ему написали, что это была проба зрабіць беларускую державу. Теперь он сказал без паперки, и тут вылазят его сапраўдныя адносіны, а реально страх. Страх вось перад гэтым морам бел-чырвона-белых сцягоў, якія мы цяпер бачым у цэнтры сталіцы. Страх перад беларусамі, страх перад сваімі гаспадарамі ў Маскве, которые гэта не пахваляць, страх чалавека савецкага, который пропитан этой советской идеологией, который гэтага ніколі не прыме, не полюбіць. Александр Лукашенко ва унісон хіба з маскоўскімі пракрамлёўскімі медыямі называе лідараў БНР калабарантамі. Ну так, ён гэта робіць, але ён яшчэ такую рэч не разумее, што
яго негатыўныя выказванні публічныя, нават агучаныя дзяржаўным тэлебачаннем, это рэклама этого свята. Для людзей, которые не любяць Лукашэнку, а такіх вельмі шмат у Беларусі. Але пры гэтым вось калі бачым, што свята адбываецца, свята распачалося, нішто не перашкодзіла, каб людзі туды ўсё ж такі прыйшлі. Можа, не так масава, як магло б гэта быць без тых перашкодаў, якія ўчынілі ўлады з самай раніцы і за некалькі дзён да сённяшняга свята. Але наколькі ўсё ж такі на гэтым свяце вось узяць і прамаўчаць, ці варта казаць, але нельга казаць арганізатарам пра тое, што адбылося, што знаходзяцца людзі за кратамі, што затрыманыя журналісты, што людзей брутальна закідвалі ў аўтазакі. Як у гэтай сітуацыі, як гэта пагадзіць? Ці мы ўсё ж такі павінны праз гэта пераступіць і годна святкаваць, забыцца, як гэта злучыць? Я лічу, што трэба казаць. Перш за ўсё трэба казаць праўду. І трэба казаць пра тое, што гэта свята з прысмакам горачы. Таму што ідэалы Беларускай Народнай Рэспублікі, тое, за што змагаліся гэтыя людзі, яны не ажыццяўлёныя. Як сказаў гісторык Анатолій Сідарэвіч, беларуская рэвалюцыя працягваецца. І пра гэта трэба казаць. Змаганне, хіба тое змаганне, якое было за Беларускую Народную Рэспубліку, ніколі не скончылася. Не скончылася, яно працягваецца, і пра гэта трэба гаварыць, што мы святкуем пачатак беларускай незалежнасці, але мы памятаем, што дарога да яе яшчэ не пройдзеная. Дарога не пройдзеная, цяжка ісці ў гэтай дарозе. Вось я ўвесь час сачу за інфармацыяй. Таксама у свет ляцяць і вось такія карцінкі. Сябар Беларусі са Швецыі Мартин Угла у сябе на Фейсбуку публікуе таксама фотаздымкі. Калі ласка, можам паказаць гэтыя карцінку і пабачыць, як гэта выглядала сёння ў цэнтры сталіцы. Два святы, вось таксама такое свята, другі фотаздымак. Так што свет таксама назірае за тым, што адбываецца. З аднаго боку гэта спеў, але з другога боку мы таксама памятаем пра тое, што адбываецца там па-за гэтым канцэртам, па-за гэтай сцэнаю, дзе звычайных людзей, якія нічога не парушалі, нічога не зрабілі, але затрымлівалі, хаця ўсё нібыта было дазволена. Чаму так брутальна? Ці сапраўды, калі людзі паходзяць у цэнтры Менску з бел-чырвона-белымі сцягамі, гэта можа нечаму пагражаць? Ну, пахадзілі. Нідзе пра гэта дзяржаўныя медыі не скажуць, не пакажуць. Пакажа тэлеканал Белсат, пакажуць іншыя незалежныя сайты. І што? Ведаеце, это страхі любога такога недэмакратычнага рэжыма. Рэжым аўтарытарны павінны кантраляваць усё і ўсіх. І ёсць людзі, которые пратэстуюць, а яшчэ бывае, калі масава пратэстуюць, або збіраюцца на такую акцыю, якую не дазваляе, не адабрае дзяржаўная ідэалогія, это бачаць небяспеку. Яны ў гэтым бачаць небяспеку. Трэба ўсё трымаць пад кантролем. То бок, калі дазволіш маленечкі крок, то будуць іншыя крокі, так думаюць улады? Так, па той прычыне, што ў краіне не найлепшая эканамічная сітуацыя. І гэта хіба самая галоўная прычына, чаму дазволілі гэты канцэрт, чаму дазволілі гэтае свята і чаму стараюцца задушыць у зародку усе масавыя маніфестацыі, каб паказаць, каб не даць магчымасць выбуху, каб настрашыць. Выйдзеш на вуліцу, атрымаеш па спіне дубінкай, апынешся ў турме або страціш працу. Але ўсё ж такі не атрымліваецца запужаць усіх, калі гляджу на гэтыя сцягі ў цэнтры сталіцы. Дзякую, спадарства, што вы застаецеся з намі. Пішыце ваши смс-паведамленні са святам «Родная Беларусь», свята, якое замотана дротам і страхам, піша наш глядач. А таксама ёсць смс-паведамленне з Украіны. Шановні сябры, з святам волі. Памятаем Михаіла Жизнеўскага, Паўла Шарамета. І таксама пішыце, што прарвемся, яднаемся, хай жыве Беларусь, спадар Дзмітро, Пнів, Украіна. Таксама і ва Ўкраіне глядзяць наш адмысловы эфір, а цяпер на момант пераносімся пад оперны тэатр, дзе адбываюцца найважнейшая падзея на дадзены момант. Загучала слова пра тое, што Беларусь, яна незалежная. І ведаеце, зараз пра 100 год я хацеў бы прачытаць словы з псальма 103. «Да благослови душа моя Господа, и все, что есть во мне, имя святое Его. Да благослови душа моя Господа, и не забывай все, что Он зробил для Тебе».
Вельми важно памятать про то, что 100 год назад прогучала декларация, что Беларусь яна стане незалежнай. Але на той момент это здавалося просто словом. Але сёння прошло 100 год. И мы все живем у гэтай спадчыне. Потому что менавіта тады Мінск ён стаўся сталіцай. Менавіта тады былі акрэсленыя межы, у якіх сёння існуе незалежная Рэспубліка Беларусь. Менавіта тады загучала на поўны голас, што ёсць Беларуская Рэспубліка. І сёння мы живем у гэтым, і сёння мы бачым, што чыста па-чалавечаму, тады 100 гадоў назад это былі проста словы. Все навокал яны былі мацнейшыя. Все навокал яны мелі значна больш рэсурсаў, значна больш сіл. Але те людзі, якія 100 год таму на дзень добравешчання абвясцілі пра незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, яны сказалі тыя словы, якія былі ў сэрцы Бога. Бог, які ёсць творцам народаў, ён таксама хацеў, каб беларускі народ быў незалежны, каб мы мелі сваю дзяржаву, каб мы мелі свае межы, каб мы маглі жыць, займаць дастойнае месца сярод іншых народаў. І тыя словы, якія прагучалі 100 год назад, яны рэалізаваліся. Можа быць, не так і не тады, калі хацелі тыя людзі, якія іх абвяшчалі, але гэта сталася рэальнасцю. І сёння, калі мы узгадваем 100 год абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, калі мы святкуем гэтае свята незалежнасці, я заклікаю ўсіх нас сапраўды падзякаваць Господу за тое, што Ён вёў нас, наш народ, на працягу многіх стагоддзяў. І асабліва апошняе стагоддзе, якое было вельмі складанае, вельмі крывавае. Але Господ правёў нас, і Ён даў нам незалежнасць. І сёння, калі мы ўспамінаем 100годдзе... І працягваем сачыць, спадарства, за ўсім тым, што адбываецца ў нашай краіне і з нашай незалежнасцю. На сувязі з намі праваабаронца Алесь Бяляцкі, які пад русам чакае на вызваленне людзей, якіх затрымлівалі. Вітаю, спадар Алесь. Добрый день. Спадар Алесь, якая апошняя інфармацыя, якая карціна па затрыманнях, што вядома праваабарончаму цэнтру «Вясна»? Ну, звестки мы достаем тут по крохах по нейких, литерально, потому что некой информации больше-меньше темной никто не дае. Дежурный офицер, вот тут собралось некалькі сваяков затрыманых, дежурный офицер, пакуль што нават не называя прозвішча тых, хто затрыманы, кажа, што спісы складаюцца, пасля того, як спісы будуць складзены, тады інфармацыя будзе больш дакладная. Але мы ведаем по той информации, когда людей привозили сюда и поспели передавать еще звестки по СМС-ками, что значная часть затрыманых находится именно в советском Раусе. Ну и говорит, что некалькі затрыманых ёсць таксама в Першамайскім Раусе и в Партизанскім Раусе. Але основная частка затрыманых находится тут в Советском Раусе. И вот я стою не один, со мной таксама стоят свояки затрыманых. И мы спрабуем добиться хоть нейкай цямнай информации. На жаль, пакуль, паўтаруся, милиция фактично хавае эту информацию, не говорит. Ну вот пришла только что смс от нашей назиральницы. У нас всего затрымана 6 назиральников, которые назирали подчас акции на площади Голоса. Негледзячы на то, что они имели посвящение от Белорусского Хельсинского комитета, были апрануты специальные камисельки, их всем затрымали. Вот одна из этих назиральниц зараз поспела скинуть смс-ку, что она находится у Першамайскім Раусе. То бок сцягваецца інфармацыя па ўсёй краіне. Я так разумею, што вы збіраеце гэтую інфармацыю і таксама будзеце размяшчаць гэта і на сваёй старонцы ў інтэрнэце. Ну і, безумоўна, будзе, як вы думаеце, нейкая міжнародная рэакцыя? Ну, до нас уже звонят наши коллеги, найперш правоабарончых организаций замежных, и распытываются, что у нас отбывается в этой хвилине. Натурально, что мы будем собирать эту информацию, будем ее комментовать, будем анализовать и будем робить свои высновы. Но тут однозначно порушается право белорусских громадянов на мирные сходы, потому что то, что бачили наши назиральники, то, что бачили журналисты на площади Колосах, это не было, это было неадекватно, непропорционное вживание
силы, гвалту с боку правоохранных органов в дачыненні да мирных демонстрантов. Дзякуй вам за гэты каментар. Алесь Бяляцкі, праваабарончы цэнтр «Вясна». Дзякуй спадарству, што вы застаецеся з намі. Глядач з Украіны піша: «Хай жыве Беларусь, жыве вечна». І дзякую, што вы таксама глядзіце наш эфір, віншуеце са святам і просіце трансляцыю са свята, а каб мы менш гаварылі, то пераносімся ў Менск і менш гаворым, калі ласка. Душі, які ми самі собі вчинили, або ад непрыяцеляў атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды благослови наши дочасныя дастаткі і надай гінуць марна талентам, якія Ты посылаеш у наш народ, але дай ім свабодна і закрыць. Ну, гаспадарства, бачыце, што не заўсёды атрымліваецца ўсё ж такі з тым, што робяць улады ў Менску, там быць увесь час. Не атрымліваецца таксама без нашых маналогаў і дыялогаў. Безумоўна, як толькі карцінка будзе з'яўляцца, мы будзем пераносіцца ў сталіцу і абяцаю, што будзем інфармаваць і паказваць усё тое, што там адбываецца. Таксама я аператыўна сачу на іншых рэсурсах, што дзе можна пабачыць. Вядома, мастак вось Алесь Пушкін, напрыклад, зладзіў перформанс. Як заўсёды, Алесь Пушкін, на яго можна разлічваць. Папросту у сваёй вёсцы паставіў бел-чырвона-белыя сцягі, зрабіў выставу, прысвяціў гэта ўсё Беларускай народнай рэспубліцы і вось так запісаў гэтае відэо спадарства. Так што абсалютна можна кожнаму ў сваім доме рабіць Дзень незалежнасці і святкаваць. Вернемся ў студыю праз момант. Момант быў вельмі кароткі. Кажуць, што ўсё ж такі застаемся ў студыі, хаця карцінка з Менску бачна, што з'яўляецца. Нагадаю, што вядомы гісторык Алесь Краўцевіч са мною разам сочым за ўсім гэтым, і эмоцыі нарастаюць усё ж такі. Ёсць непрыемны момант, але момант свята немагчыма знішчыць нічым. Я згодны, я з раніцы гэты момант адчуў, як прачнуўся, як бачыў сонца тут у Варшаве. Цудоўнае надвор'е ўвогуле, выключна. Я сёння умываўся, напіваў, мы выйдзем шчыльнымі радамі. Вельмі хвалюючы момант, таму што, ведаць, я адчуваюся спадкаемцам тых людзей, которые перажывалі вот это найвялікшае шчасце незалежнасці. Іх кроў б'е мне ў сэрца, іх попел стукае мне ў сэрцы. І таму для мяне это глыбока асабістае свята, як і для ўсёй маёй сям'і. І давайце паглядзім, паспрабуем перанесціся на момант у Менск пад оперны тэатр. Свой
Дякую вялікі, з нами быў мужчынскі хор «Хэспрын». Адзінае, што хацелася б пажадаць, каб больш галасоў далучалася да такіх выкананняў. Шановныя сябры, на нашым свяце мы б хацелі прыгадаць тыя ключавыя моманты, што паклаліся ў падмурак Беларускай Народнай Рэспублікі. Пачалося ўсё 21 лютага 18 году, калі выканкам разагнанага бальшавікамі ўсебеларускага з'езду звярнуўся да народу з першай устаўной граматай, якой абвесціў сябе ўладай у Беларусі. 9 сакавіка была створаная Рада БНР і былі абвешчаныя дэмакратычныя свабоды слова, друку, сходаў, сумлення, недатыкальнасці асобы і жылля. А 25 сакавіка быў абвешчаны трэці дакумент, устаўная грамата, што абвяшчала незалежнасць Беларусі. І зараз гэты дакумент, тэкст гэтай граматы прагучыць на нашай урачыстай імпрэзе. Калі ласка. Цяпер мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накінулі расійскія цары на наш вольны і незалежны край. Ад гэтага часу Беларуская Народная Республика обвешается незалежной и вольной державой. Сами народы Белоруссии у особи свайго установчага сойму постановяць о будучых дзяржаўных звязях Беларусі. На моцы гэтага трацяць сілу все старыя дзяржаўныя звязі, якія далі магчымасць чужому ўраду падпісаць і за Беларусь трактат у Бярэсці, што забівае на смерць беларускі народ, дзелючы зямлю яго на часткі. На моцы гэтага урад Беларускай Народнай Рэспублікі мае ўвайсці ў адносіны з зацікаўленымі старанамі, прапануючы ім перагледзець тую частину Берасцейскага трактату, якая датычыць Беларусі, і падпісаць мировую умову з усімі воевавшими державами. Белорусская Народная Республика повинна обнять усе земли, где живе и мае лічбенную перевагу белорусский народ. Аласне, Могилевщину, белорусские части Минщины, Родненщины, з Гродной, Белостоком и іншими, Віленщини, Витебщины, Смоленщины, Черниговщины и сумежные части соседних губерний, заселенные белорусами. Белорусская Народная Республика, подтверждая все те правы и вольности громадян и народов Беларуси, якія обвещены уставной грамотой от 9 сакавіка 1918 году, обещаючи об незалежности Белорусской Народной Республики, Рада яе покладая свои надеи на тое, что все любящие волю народы допомогут белорусскому народу у полной меры здійснить яго політично-державные идеалы. Рада Белорусской Народной Республики дана у Менску белорусским
25 соковика 1918 года. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сімвалічнае зачытванне трэцяй устаўной граматы з боку заяўнікаў сённяшняга мерапрыемства, кіраўнікоў некалькіх апазіцыйных Третьей уставной партыяў. грамоты для вас агучили старшиня объединенной громадянской партии Анатолий Лябедько, старшиня белорусской социал-демократичной партии Вось, а Игорь перад Борисов, гэтым старшиня прагучаў партии ВДФ, магутны Божа, як я ўжо і казаў, таксама адзін з Руху за сімвалічных і свободу Юрась нават паводле некаторых следчыкаў вартым быць гімнам песням. Шановні сябры, мы спадзяёмся, вы прасякнуліся той гістарычнай важнасцю, якую тут наши паважаныя палітыкі зараз вам явілі. Незалежная БНР была абвешчаная ў 18-м, і гэта сталася першым крокам да стварэння вольнай Беларусі. На жаль, гісторыя распарадзілася так, што Рада амаль Так, ну і пакуль мой калега Всеволод Стебурака са сцэны усім прысутным зачытвае, у якіх гістарычных перипетыях адбывалася абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі, коротка спадарства нагадаю, дзе мы і што мы. Цяпер спадарства глядзіце прамую відэатрансляцыю тэлеканала Белсат з Менску, з-пад опернага тэатра, дзе сабралася каля 10 тысяч чалавек на свяце незалежнасці. Свята незалежнасці адбываецца ў 100-ю гадавіну ўтварэння Беларускай Народнай Рэспублікі, дакладнай трэцяй устаўной граматы абвяшчэння, і спадарства толькі што чула, як яна гучыць, і з межамі, і з акрэсленнем, якія народы тут пражываюць. Беларусы замежжа заўсёды з намі ў цяжкія і святочныя. Апроч гэтага, сёння на нашым тэлеканале спадарства Безумоўна, спадарства, будзем увесь час сачыць за тым, што адбываецца ў сталіцы цяпер. Дзякую, што вы з нашым эфірам пішыце са святам. Аднак многа людзей на канцэрце ў Менску, я не чакаў такога. А мы чакалі, а мы верылі, і атрымалася. І трэба больш веры ў беларусаў, бо ўсё ж такі яна павінна быць, і нішто не можа яе стрымаць, як і вершніка з белым сцягам. Дзень волі, піша наш глядач з Польшчы, нагадвае чамусьці вам, як вы пішыце, неякае пахаванне. Не згаджуся, абсалютна гэта нічога такога не нагадвае. Як бы ўлады не хацелі стрымаць гэтае свята, свята атрымаецца, і мы ўсе разам будзем памятаць гэты гістарычны і вельмі важны дзень для ўсіх нас, беларусаў. І ёсць яшчэ смс-паведамленне ад гледача з Украіны. За святам, дарагія сябры, ганаруся за вас, што вы на пачатку шляху, але веру, што ў вас гэта атрымаецца. Змагаецеся і пераможаце. Хай жыве Беларусь. Са святам, піша яшчэ адзін наш глядач з Беларусі, са святам жыве Беларусь без клана Лукашэнкі, пішыце вы. Дзякую за тое, што вы з нашым эфірам, што вы разам з намі. Ну а мы таксама з маім госцем, Алесь Краўсевіч, вядомы гісторык, можа закранем гістарычныя моманты, гістарычныя кантэксты, бо многія кажуць, ну, была там кароткая незалежнасць у Беларусі, але ўсё ж такі Беларусь хіба адна з першых у нашым рэгіёне атрымала гэтую незалежнасць. Так, вы ведаеце, першая дэкларавала. Гаворка была яшчэ пра тое, як здабыць эту незалежнасць, утрымаць. І ў нас это не атрымалася па той прычыне, што наша краіна была акупаваная. І многія мясцовыя людзі, мясцовыя ўлады у паветах прызналі Беларускую Народную Рэспубліку, былі гатовы пачаць это будаўніцтва дзяржаўнае. Але туды-сюды войскі ходзяць, бальшавіцкія, нямецкія, польскія войскі. Проста гэтага не далі. Што цікава, ты 18-й год, это год можна назваць парадам незалежнасцю. Это конец Першай святовай вайны. Это вялікая кар'ера лозунга самавызначэння народаў, аўтарам которых быў прэзідэнт штата Вудро Вильсон і Владимир Ленин. Все народы, которые доспели, декларовали незалежность. Нехта раней, потому что немцы першие по эту карту сягнули. Дать хотя бы некую такой привид незалежности на оккупованных территориях мясцовым народам, каб их до себе притягнуть у войне, Першай святовой войне. И тому у варунках, умовах немецкой оккупации Литовская республика была деклараваная. Так само и Белорусская республика деклараваная, хоть немцы да и не допустили.
в этом году была деклараваная Чехословакия, была деклараваная Югославия, створенная краіна, была шмат, вся центральна-ўсходняя Европа, которая была в складе империй австро-венгерской, немецкой, российской, распалась, и были деклараваныя республики. И самое цікавае, калі параўнаць сённяшнім днём, чым уже наша анамальнасць проявляется, что Беларусь адзіная краіна, дзе гэта не з'яўляецца святам для ўлады, для дзяржаўнай улады. На жаль, але вось ёсць прадстаўніца ўсё ж такі ўлады, як бы там ні было, бо дэпутатка парламенту, спадарыня Анісім прамаўляе, давайте паслухаем. Тую атмасферу, у якой 100 гадоў таму наша палітычная эліта прыняла гістарычнае рашэнне і абвясціла пра стварэнне Беларускай народнай рэспублікі, імі рухала пачуццё безмежнай любові да бацькаўшчыны і адказнасць за лёс свайго народа. І гэта яднае нас, сённяшніх, непарыўнай сувяззю з заснавальнікамі Беларускай народнай рэспублікі. Дык няхай жа святло паходні, запаленай 100 гадоў таму нашымі папярэднікамі, каб асветліць шлях нашага народа з гістарычнай цемры і нябыту да незалежнасці і дзяржаўнасці пранікне ў кожны беларускі дом. Няхай гэтае святло напоўніць усіх беларусаў гордасцю і нацыянальнай годнасцю на наступныя 100 гадоў нашай незалежнасці і дзяржаўнасці. І спраўдзяцца словы народнага паэта Беларусі Міла Гілевіча. І ўсё ж мы дойдзем мы да Беларусі. Жыве Беларусь! Так, спадарыня Алена Анісім, прадстаўніца беларускага нацыянальнага схода, адна з двух дэмакратычных кандыдатак, якія трапілі ў палату прадстаўнікоў. Ну і цяпер на фоне «Жыве Беларусь» шматтысячнага у цэнтры Менску. Дякую вам, шановні сябры. Зараз ми запрошуємо на нашу сцену стваральника інфармаційного порталу Тутбай, господара Юрія Зісера. Вітайте. Так, ну і кіраўнік холдинга медыйнага Тутбай, спадар Зісер. Дорогие друзья, поздравляю нас всех со столетием объявления белорусской государственности. Ура, наконец-то я вижу улыбающиеся лица, а то все такие серьезные, как на 7 ноября. Я очень рад, что сегодняшний праздник организован не властью, не политическими партиями, а прежде всего инициативными гражданами. Это яркое проявление развития национальной идеи в современных условиях. Хватит диванной критики и пассивного ожидания чуда. Нам пора переходить к активному улучшению нашей жизни своими силами. Чем больше мы будем делать для себя и других, тем светлее будущее нашей страны, тем крепче наша независимость. Вспоминая сегодня историю, важно помнить о том, что будущее страны не может лежать в ее прошлом. Поэтому национальная идея должна основываться не только на истории, но и учитывать сегодняшние и будущие интересы большинства наших граждан. Национальная идея не может разделять людей по взглядам на историю, по источникам доходов, языку, погонам, должностям. Никому не дано приватизировать национальную идею и объявлять себя правильными последователями, остальных неправильными. Новейшая история нашей страны показала, что идеологические гетто у нас не имеют успеха. Они лишь разъединяют нас и делают нацию слабее. Только идеи, которые нас всех объединяют, откликнутся в наших душах и смогут воплотиться в жизнь. А для этого нужно развивать общество граждан самостоятельно, по собственной инициативе, своими силами, улучшающих свою жизнь и всю нашу страну. Это сейчас самая важная, самая актуальная национальная идея. Помня об этих двух вещах, независимости страны и гражданском обществе, мы всегда будем иметь верный ориентир в политике, идеологии, культуре, медиа, экономике, бизнесе, всех сферах жизни. Мы сами ответственны за наше будущее, и мы его построим. Да здравствует независимая Беларусь! Ура! Ура! Ну, не пачулі мы ад спадара Зісера все-таки «Жыве Беларусь», але
Сябры, по розных причинах не все наши гости могут быть адзначылі тут на і, свяце. Але словы их падтрымки и солидарности гучаць з нашей сцены. Зараз прагучыць лист беларускай пісьменніцы, нобелевской лаўрэаткі Светланы Алексеевич, и зачитая вам его спадарыня Зинаида Бондаренко. Я сожалею, что меня в этот день нет среди вас. И я не слышу ваши голоса, не вижу ваших лиц. И в то же время я с вами, в мыслях я с вами. Сегодня у нас праздник. Мы празднуем то, что мы есть. Осознаем то, что мы есть белорусы. Белорусы не раз могли исчезнуть в бездне империи. 2 века уничтожалось все белорусское. Королевская Польша и Московское княжество безжалостно перемалывали белорусскую культуру. Видный польский политический деятель Роман Дымарский еще в начале 20 века отзывался о белорусах, литовцах и украинцах как о поляках низшего сорта. А Сталин делал из белорусов русских. Кровавые репрессии на белорусской земле происходили постоянно, начиная с Октябрьского переворота и до смерти Сталина в 1953 году. Мой отец до войны учился в Минске, в Коммунистическом институте журналистики. И он рассказывал, как один за одним исчезали лучшие преподаватели и студенты. Отца спасла война. Он ушел на фронт. Уничтожалась в первую очередь интеллигенция. Сталин понимал, что без национальной культуры и языка нет народа. Как же мы выстояли, спаслись? Вот эти тутейшие люди на болоте, да, выстояли. Я еще застала па вёсачках старых жанчын, якія гаварылі на чыстай беларускай мове, слухаючы іх разумела, што гэта яны хаваюць, сцерагуць нашу краіну літвінаў. Ніколі не памірала народная душа. В интернете нетрудно найти фотографии делегатов Первого Всебелорусского съезда в 1918 году. Это лица свободных людей. Они верят, они мечтают. Это видно. Только они могли сделать то, что сделали среди войны, разрухи и разногласий, провозгласить БНР. А наши оппоненты любят говорить, что у этого государства не было границ, не было армии, ничего не было. Но через 100 лет мы знаем, что Белорусская Народная Республика была. И мы оттуда. Так, гэта ліст спадарыні нашай нобелеўскай лаўрэаткі Светланы Алексеевич. Доўгая праграма, вельмі ўрачыстая, афіцыйная на сённяшнім свяце незалежнасці. Усё проста. Упершыню фактычна за 25 год Менгаврыканкам, дзяржава, ўлада дала дазвол на правядзенне падобнага мерапрыемства ў цэнтры Менску. Раней, калі заяўнікі атрымлівалі згоду наводшыбе падалей ад цэнтра. Кто такой белорус? Это человек, Ну который і таму натуральна, што многія беларусы вядомыя у свеце і ў нас незалежна ад іх палітычных поглядаў, рэлігійных канфесіяў ці нават моўных нейкіх сваіх прэферэнцыяў захацелі выступіць і павіншаваць усіх беларусаў сённяшнім днём. Бо ўсе мы, хто выступае на гэтай сцэне, хто прыйшоў сёння каля опернага, хто глядзіць нашу трансляцыю, пэўна, все мы хацелі б калісьці стаць сапраўды паўнавартаснымі грамадзянамі Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну і сёлетняя гадавіна мае нас наблізіць да гэтага. Надо учиться. Мы с вами пишем историю своей свободы. Светлана Алексеевич, лауреат Нобелевской премии, якой мы
павінны, і мы ганарымся ёю, што ў нас ёсць Святлана Алексеевич. Дзякуй ёй. Жыве Беларусь! Будзе жыць вечна Беларусь! Шановні сябры, дзякуй вам вялікі, дзякуй за ўвагу і за цёплыя вочы, з якімі вы слухалі все гэта. Зараз сюды мы запрашаем яшчэ аднаго прамоўцу, паважанага гісторыка, прафесара Валянціна Голубева. Прашу, аплодысментамі павітайце нашага выступоўцу. Так, спадар Голубеў адзін з тых, хто фактычна у яшчэ Верховным Савеце БССР, але дамогся незалежнасці разам з Зенонам Пазняком. Для кожнага этноса, народа. Беларусы яшчэ на этапе фармавання народнасці стварылі свае дзяржаўныя ўтварэнні княствы. Полацкае княства, Тураўскае княства мы лічым першымі дзяржавамі тагачасных насельнікаў Беларусі. Склалася так, што пазней беларусы ажыццяўлялі свае права на дзяржаўнасць у складзе шматэтнічных дзяржаўных утварэнняў. У складзе Вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага, у складзе Рэчы Паспалітай абодвух народаў і ў канцы 18-19 стагоддзі нават у складзе Расійскай імперыі. Але з народнасці вызравала нацыя. Нацыя патрабавала, як і ва ўсіх этнасаў ва ўсім свеце, афармлення нацыянальнай дзяржаўнасці. Такое патрабаванне выразнае сведчанне аб тым, што беларуская нацыя у 19 стагоддзі ўжо сфармавалася. Найбольшае праяўленне імкнення да беларускай дзяржаўнасці гэта нацыянальна-вызваленчыя паўстанні пад кіраўніцтвам Тадзеуша Касцюшкі, паўстанні 1830-1831 гадоў, 1863-1864 года гадоў пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. Пароль паўстанцаў: «Каго любіш? Люблю Беларусь тож взаемна», і сёння грэе душу кожнага беларуса. У гэтых словах аснова беларускай нацыянальнай ідэі. Жыць для Беларусі і яе народа, гаварыць з людзьмі на іх роднай мове пра тое, што іх цікавіць і што ім трэба, гэта якраз ідэя і справа Кастуся Каліноўскага, это ідэя кожнага сапраўднага беларуса. Гавару я гэта ўсё для таго, каб падкрэсліць, Беларуская Народная Рэспубліка узнікла не на пустым месцы. Дзейнасць бацькоў-заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі стала працягам шматвяковай працы на ніве беларушчыны многіх папярэднікаў. Ад Мікалая Радзівіла-Чорнага і Льва Сапегі да Кастуся Каліноўскага, Францішка Богушевіча, Максима Богдановича, Купалы, Танка, Коласа і шмат іншых беларусаў, якія змагались за Беларусь. Я хочу вспомнить 25 сакавіка 1917 года. Яшчэ за год до 25 сакавіка 18 года у Мінску адбыўся з'езд прадстаўнікоў беларускіх нацыянальных арганізацый, дзе быў абраны беларускі нацыянальны камітэт на чале з Романом Скірмантам. 25 сакавіка – это наша дата. Тут была поставлена задача домагацца спачатку аўтаноміі Беларусі ў складзе дэмакратычнай Расіі. І роўна праз год ад аўтаноміі, ад дзяржаўнасці нашыя палітыкі прыйшлі да ідэі незалежнай беларускай дзяржавы ад 25 сакавіка 17 года до 25 сакавіка 1918 года. Мара беларусаў аб уласнай нацыянальнай дзяржаве
была не толькі прадэкларавана, яна пачала рэалізоўвацца на практыцы у дзейнасці ўрада БНР, у існаванні БССР, хай і не поўнасцю незалежнай дзяржавы, але беларускай дзяржавы, прызнанай ва ўсім свеце. Пачатак быў у БНР, але успомнім тое, што 27 ліпеня 1990 года была прынята дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце Беларускай ССР, а 25 жніўня 1991 года яна набыла статус канстытуцыйнага закона. Гэта ўсё рабілася у працяг той ідэі, якая была выказаная 100 год назад ва ўстаўных граматах Беларускай Народнай Рэспублікі. Хочу сказаць, што доўга не давалі нашаму народу магчымасці даведацца праўду пра барацьбу беларусаў, пра нашых нацыянальных герояў. Цяжка гэта было рабіць, калі тваю гісторыю пісалі недобразычлівыя суседзі, якія мелі на нашых землях свае інтарэсы. З набыццём незалежнасці мы маем уласную гістарычную навуку. Я з гонарам магу сказаць, нашыя гісторыкі зараз паказваюць свайму народу гістарычныя карані нашай дзяржаўнасці, яе вытокі ад ВКЛ і БНР да сённяшняй Рэспублікі Беларусь. Сведчаннем гэтаму была і маштабная міжнародная навуковая канферэнцыя, якая адбылася ў Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі і была прысвечаная 100годдзю утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Там было сцверджана на высочайшым навуковым узроўні, што БНР гэта поўнасцю беларускі праект. Гэта аснова складвання беларускай нацыянальнай дзяржаўнасці. Вучоныя фактамі даказалі права беларусаў на ўласную дзяржаўнасць і ўласную дзяржаву. Нам нічога чужога не трэба, але свайго мы таксама нікому не аддамо. Сваіх не забудзем і пры неабходнасці абаронім. Я хочу сказаць, што мы, беларусы, мала хвалім, мала шануем тых, хто працаваў на нашу Беларусь. Саромеемся? Так нам трэба разумець, што ніхто за нас гэтага не зробіць. Таму я прашу тым, хто змагаўся за беларускасць у ВКЛ і Рэчы Паспалітай, слава! Удзельнікам нацыянальна-вызвольных паўстанняў, слава! Заснавальнікам Беларускай Народнай Рэспублікі, слава! Депутатам Верховного Совета 12 скликания и оппозиции БНФ, что приняли декларацию об державном суверенитете. Слава! Усім, хто зараз змагається за незалежність Білорусі і будує білоруську державність. Слава! Усім білорусам слава! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Со святом вас! Палымяная прамова спадара Голубева. Нагадаю, у 91 годзе толькі 10% апазіцыі беларускай нацыянальна арыентаванай было ў Верхоўным Савеце Рэспублікі Беларусь, і спадар Голубеў быў у ліку іх. І гэтыя 10% дамагліся прыняцця дэкларацыі аб незалежнасці і суверэнітэце. Ну і цяпер так зайграе яшчэ адна песня гімна беларусаў «Погоня» на вершы Максима Богдановича. Не стримать, сорода.
Дзякую, спадарства, што вы з намі, ў гэты дзень. Важны дзень для кожнага беларуса. І пішыце ваши смс-паведамленні таксама. Гледачы з Киева, піша спадар Васіль з Киева, дай вам Бог волю да шчаслівую долю. Глядач з Польшчы, са святам, шаноўныя землякі, пішыце вы з Польшчы. Жыве Беларусь, хай вечна жыве, спадарыня Наталля. Таксама наш глядач з Полацку, пенсіянер, які, напэўна, не змог паехаць у Менска, але глядзіць наш тэлеканал. Белсат, дзякуючы вам, тысячы беларусаў назіраюць прыгожую вольную атмасферу свята. Адчуваю гонар за бел-чырвона-белы сцяг, за мужнасць прысутных на пляцы свята. Жыве Беларусь. Спадар Уладзімір з Полацку з намі. Я думаю, што сапраўды тысячы беларусаў цяпер з Белсатам, тысячы беларусаў назіраюць за тым, што адбываецца ў цэнтры сталіцы. Неверагодныя рэчы. І тут хіба, спадар Алесь, варта зазначыць, што ёсць надзея, калі бачыш усё гэта. Ёсць надзея на тое, што будзем незалежныя, будзем па-сапраўднаму незалежныя і вольныя. Ведаеце, такія ідэі збіраюць ідэйных людзей. Звычайна, змены адбываюцца ў краіне, калі выходзяць масы, але яны выходзяць па эканамічных прычынах. І калі мы бачым у Менску такую колькасць духоўных ідэйных людзей, это будзе сапраўды вялікую надзею. Гэты канцэрт для вас, як для гісторыка, тое, што цяпер мы бачым, будзе, напэўна, таксама ўпісаны ў гісторыю. Гэта ўжо гісторыя, хіба? Несумненна, што б гэта ні казалі, як бы не абмяжоўваліся выступоўцы, і тыя, которые пабаяліся крычаць у канцы выступа «Жыве Беларусь», все роўна гэты канцэрт – это вялікая палітычная падзея. Хаця некаторыя таксама не змаглі патрапіць на гэты канцэрт. Хтосьці ў аблозе, хтосьці затрыманы, хтосьці ў пастарунку, а хтосьці на акрэсціна. І вось таксама на Фейсбуку назіраю я за тым, што адбываецца. Спадар Вячка Касінер піша з фотаздымкам чорны бусік хіба пад ягоным пад'ездам. Вось так можа выглядаць твой пад'езд, напрыклад. Хутчэй за ўсё будуць затрыманні. Шукайце па раусах. Усім дабра. БНР 100. Таксама з розных іншых месцаў падобныя можна пабачыць і фотаздымкі, і падобныя карцінкі, але таксама ёсць святкаванне з самых розных гарадоў, і кожны вось так, напрыклад, як Кастусь Жукоўскі са сваёй сям'ёй апрануў гэтыя цішоткі з гербамі пагоні, з бел-чырвоным белым сцягам, і адразу «Жыве Беларусь». І таксама, калі зноў жа вось бачым гэтую карцінку з Менска, то эмоцыі перапаўняюць. І гісторыя, яна таксама мае штосьці такое, што заточвае кола. Ці гэта той момант, калі мінула 100 гадоў, і трэба ўжо ізноў да незалежнасці ісці нейкім чынам? Ведаеце, заточвае кола, але хіба спіраль на вышэйшым узроўні. Все-таки мы маем дзяржаву. Яна пока не беларуская по духу, але по літары беларуская. Мы аддзеленыя ад Расіі. Это вельмі важна. Засталося толькі гэту дзяржаву напоўніць беларускім сэнсам. І вось розніца, напрыклад, зараз у Беларусі з іншымі дзяржавамі. Там прэзідэнт ідзе наперадзе святочнай калоны. А ў нас прэзідэнт праводзіць спецыяльную паліцэйскую аперацыю, каб перашкодзіць святу незалежнасці. Хіба цяжка ў гэтай сітуацыі ўвогуле казаць пра прэзідэнта, а выключна пра кіраўніка краіны, які кіруе, але далёкі ад тых нацыянальных вартасцяў, якія ёсць у нас ва ўсіх, і якія, як бачым, ёсць у гэтых людзей, якія з такімі сонечнымі тварамі з'явіліся ў цэнтры беларускай сталіцы. Дзякуй вам за гэтую размову, дзякуй за супольнае каментаванне і яшчэ раз са святам. Вас таксама і ўсіх беларусаў таксама. Жыве Беларусь! Жыве! І Алесь Краўцевіч, вядомы гісторык, маім і спадарства госцям. Ну а цяпер на момант перанесемся ў Менск, безумоўна, бо гэта самае важнае і самае галоўнае. Бураку. А зараз пачнем наш святочны канцэрт. Так, одну хвилиночку перед тем, як ужо гурт «Акута», які рыхтуюцца выйсці на сцену, мы запросим до уступного слова генерального спонсора нашего мероприемства, представника информационной компании «Белопан», поэт Олесь Липай, под ваши аплодисменты.
святам незалежная Беларусь! Азіраючыся на гэтыя 100 гадоў нашай гісторыі, разумеючы, в неспрыяльных умовах ажыццяўлялася, абвяшчалася Народная Рэспубліка, у якіх цяжкіх умовах прайшло ўсё 20-е стагоддзе для нашага беларускага народа, мы павінны зрабіць одну важную выснову. Нішто не марна. Якімі б не здаваліся цяжкімі, цяжкадасягальнымі мэты, трэба проста ўставаць і ісці да іх. Трэба проста рабіць сваю справу. І дзякуй бацькам, заснавальнікам БНР за гэты важкі урок. Мы, сённяшнія грамадзяне Беларускай Рэспублікі, павінны дзеля памяці нашых славутых землякоў, дзеля будучых стагоддзяў нашай незалежнасці, проста рабіць сваю справу усе разам і кожны паасобку, бо разам мы сіла. Сіла, якая мацнейшая за любыя неспрыяльныя умовы. На парозе новага стагоддзя, стоячы з расхрыстанай душой, трызню гэтаксама аб свабодзе, як і прашчур невядомы мой. Паміж намі ўсталі курганамі голад, мор, няшчасце і вайна. Развялі па часе, раз'ядналі. Толькі Беларусь у нас адна. Ды агула гэтага даволі, каб нашчадкі нашы покуль дых марылі, імкнуліся даволі, як і прашчур невядомы іх. Жыве БНР! Вы ведаеце, што апошнімі днямі былі затрыманыя і кінутыя за краты дзесяткі нашых суайчыннікаў, сапраўдных патрыётаў Беларусі. Давайте выкажем падтрымку і солідарнасць з імі. Браты і сёстры, мы вас помнім. Вашая воля для нас такая ж святая, як і нашая ўласная. За кратамі апынуўся і наш славуты паэт Уладзімір Някляеў. Але хіба турэмныя сцены могуць быць перашкодай для яго навольнага духу? Для ягоных вершаў? Не. І я рады перадаць вам віншаванне ад Някляева. Я рады прачытаць верш, які літаральна ўчора ён напісаў у камеры нумар 20 следчага ізалятара на Акрэсціна. Уладзімір Някляеў, да стагоддзя БНР, Дзень волі. У камеры турэмнай, нібы звер, глухім адчаем выючы да столі, святкую я стагоддзе БНР, няспраўджанае свята нашай волі. Прынік да вочка вокам вартаўнік, мардаты, зубы сцяты, чын па чыну, а недзе там, над столлю, сакавік, і недзе там, за кратамі, айчына. І раптам я адчуў, што мы ўдваіх за кратамі, як з ланцугом на шыі. Я выяў столь па гэты бок ад іх. Яна па той бок, у нябёсы вые. Аж дрыжыкі бяруць з яе выцця. Такая ў ім туга, нуда такая. Як не хапае ёй, каб жыць жыцця, і смерці, каб памерці, не хапае. І так скрозь век, скрозь 100 студзёных год, скрозь боль і жах, скрозь песні з карагодамі, і скрозь правадыроў, і скрозь народ, які ніяк не можа стаць народам. Вясна, вясна, скажы, шапні ты мне, калі ўжо ты прыйшла на наш гасцінец, чаму я ў роднай, крэўнай старане, турме радня, а ўсёй радні чужынец? Шапні, вясна чаканая, скажы, у чым я прадайчынай вінаваты? І слухаю, як б'юцца капяжы аб падваконнік, аб сцяну, аб краты. О, Беларусь, о, крывія моя, ты ўва мне жывой крывёй струменіш, і гэта ўжо ніяк, нічым не зменіш. Кроў на ваду не памяняю я. Дарма турма, а воля не дарма. І не дарма пагоні меч узняты. Мы рассячэм ланцуг, мы вырвемся з ярма, мы ўсё-ткі спраўдзім волі нашай свята. Жыве Беларусь! Вялікі дзякуй, спадар Алесь. Ну а зараз нарэшце распачнем наш святочны канцэрт. Так, хлопцам
З наступного гурта і дівчатам з гурту Акута треба зробити немагчиме, виступити сьогодні і тут, і в своїм родним городі. Безумоўна, канцэрт спадарства ўжо праз момант распачнецца у цэнтры беларускай сталіцы, дзе лунаюць морам чырвона-белыя сцягі. Ёсць атмасфера свята, але таксама і гучыць верш Уладзіміра Някляева папросту з-за кратаў. Дзесьці воля і дзесьці там айчына, кажа паэт. А з намі на сувязі депутат Еўрапарламенту ад Літвы Пятрас Аўштравічус, і мы пытаем пра міжнародныя рэакцыі. Добрый день, господин Пятрас. Господин Петрос, можно ли рассчитывать в той ситуации, которая сложилась сегодня в Минске, и с этими задержаниями, за которыми мы наблюдаем с самого утра, на какую-то международную европейскую реакцию? Во-первых, я хочу поздравить весь белорусский народ с Днем независимости, со столетием провозглашения Народной Белорусской Республики. И пожелать, чтобы борьба за независимость и за свободу людей продолжалась бы. Я никогда не верю, что диктатор может дать свободу. Он, наоборот, он не дает свободу. Он задерживает людей. Он создает такие условия, где независимость всегда контролируемая кем-то. И на прошлой неделе была встреча в Брюсселе, делегация с Белоруссией. И там, знаете, некоторые представители оппозиции очень оптимистично говорили о Дне воли. Я им сказал, да, это хорошо, когда вам дают хотя бы один день, вольный день, или сказать слово о свободе и выйти на улицы. Но видите, даже одного дня диктатор не может дать, потому что он опасается, он боится свободных людей, потому что они говорят совсем другое, что он хочет слышать. Поэтому я уверен, что нынешняя политика Евросоюза в отношении Белоруссии не приносит результатов. Брюссель не понимает всех методов и политики Александра Лукашенко. Он заигрывает, он переигрывает Брюссель в этой игре. Поэтому сегодняшнее задержание в Минске и в других городах Беларуси — это еще одно напоминание, что с диктатором говорить такими демократичным языком в принципе нельзя. А какой Я будет, думаю, что наша господин реакция... Петрос, а какой будет язык на данный момент? Опять Брюссель будет просто обеспокоен, будет нервничать, или будет какая-то конкретика, не дипломатические ноты в конце концов, а какие-то действия? Можно ли ожидать, или это уже невозможно? Знаете, на прошлой неделе 35 депутатов Европарламента мы подписали письмо и выслали госпоже Могерини и комиссару Хану. И мы точно и ясно сказали, что нынешний диалог, так называемый, с Минском не приносит никаких результатов. Я думаю, что наша реакция будет еще жестче. Но что скажут высокопоставленные чины в Евросоюзе, я не могу предугадать. Я думаю, что они еще не готовы менять свой стратегический курс в отношении Минска. И я даже не знаю, я откровенно говорю, я даже не знаю, что должно произойти в Минске по отношению людей со стороны режима, чтобы они проснулись и начали говорить реальным языком. Спасибо вам за этот комментарий. Будем ждать также не только комментариев и беспокойства, а реальных действий из Брюсселя. Пятрас Аўштравічус, депутат Еўрапарламенту ад Літвы. І вось такая першапачатковая, уступная, можна казаць, рэакцыя ўсё ж такі ёсць спадарства, бо інфармацыя пра тое, што адбываецца ў Беларусі, ідзе ў свет. А ў Менску ў гэтыя хвіліны, безумоўна, пачынаецца канцэрт, і мы не можам абмінуць яго. І вы пішаце нам, дзякуем, глядзім, узгадваем, як былі там у 90-х. Льём слязу ўмілення, жыве Беларусь. Глядач з Польшчы, спадар Зміцер, віншую ўсіх са святам, беларусы. Гэта свята сапраўдных патрыётаў. Усім, хто ў Менску святкуе, гуляйце за ўсю Беларусь, весяліцеся за нас, бо мы з вами, жыве Беларусь. Дзякуйце нам, спадар з Гомля, спадар Міхась. Маладцы белцатаўцы, са святам жыве Беларусь. Ну і яшчэ одно смс-паведамленне. Дажылись, Беларусь, але ж жыве. З векавой падзеі выхаду з расійскай імперыі. Ды не паўстане Расія. А цяпер Менск.
Zmianie, wierszy, dusze twoje, tajemnice ścieżki, zostaniesz za odmianie. Wierszy, a na samym dnie wiatr cicho szepcze, nie ma trzyma odmianie. Wierszy. Дякую, великий Минск! Расскажи про себя, что ты можешь мне дозволить, что ты можешь мне дозволить. Все ближей и ближей. Это не переодолеть, мы одной крови. Земля это я, кликаю, а ты чуешь и лезешь. Давайте разом, кто ведает, пробитые насквозь завошним листопадом. Мы будем с тобой падать, мы будем с тобой пробитые насквозь. Черная башня нас с тобой свалила осень, нас с тобою на земле все не так. Наше небо под землею, наше небо под землею. Мы одной круги. Земля это я, кликаю, а ты чуешь и лезешь. Пробитые насквозь завошним листопадом. Мы будем с тобой падать, мы будем с тобой пробитые насквозь. Мы одной крови. Земля это я. Давайте разом, мы же на свято пришли. А ты чуешь и летишь со святом Беларуси. Пробитые насквозь завошним листопадом. Мы будем с тобой падать, мы будем с тобой пробитые насквозь.
святі, я буду плыть на твой маяк. І прамяні не перакрэсляцца ніяк. А караблі ужо на дне у гэтай зорнай цішыні свяці. Свяці мне і зачыняюцца за нами дзверы на неба залатыя дзверы. Усё губляецца, я ў гэты раз нікому ўжо не веру. І мы, спадарства, пакуль страцілі сігнал з Менску, але, безумоўна, будзем адшукваць гэты сігнал, будзем вяртацца і будзем сачыць. А са мной у студыі чарговы госць Эдуард Жолуд. Вітаю. Суарганізатар акцыі, якая адбылася сёння ў Варшаве. Калі глядзіце за тым, што адбываецца ў Менску, калі ёсць вось гэта цудоўная карцінка, ёсць узрушэнне, уражанне і атмасфера свята. Так, надзвычайна, але хочу сказаць, што ў нас таксама было не горай, але вельмі прыемна, што мы маем такую магчымасць адзначыць гэта свята паралельна тут у Варшаве. Але, канешне, падзея надзвычайная, сапраўды эмоцыі ўзрушаныя, таму што такога даўно ў Беларусі не было, ўжо звыш як 25 гадоў на тым самым месцы, як у 93-м годзе. Гэта вельмі прыемна назіраць, сапраўды пачуцці ўзнёслыя. І тое, што пішуць нашы гледачы ў смс-паведамленнях, што адчуваюць сябе, як у тыя 90-е гады, сядзяць перад тэлевізарамі і слёзы, ўзрушэння, радасці, ўсё гэта разам змяшаныя гэтыя пачуцці. На жаль, усяляк улады перашкаджаюць працаваць, улады перашкаджаюць хіба усяму беларускаму. Ну, мне так не падаецца, што яны перашкаджаюць усяму беларускаму. Напрыклад, гэтым разам афіцыйны дазвол быў атрыманы на гэтае свята, так? Але каля 100 чалавек затрыманых. Гэта, як заўжды, адзін крок наперад, два назад. Гэта звычайная логіка, так? Трэба памятаць пра суседу, усходнюю суседку, якая таксама, пэўна, з пэўнай зайздрасцю назірае за тымі працэсамі, якія зараз адбываюцца ў Беларусі. Так што пэўнае палепшэнне сітуацыі ўсё ж такі сцвердзіць трэба. Але таксама вельмі шмат беларусаў з'язджае з краіны і вязе за сабой гэтую беларускасць, нацыянальную ідэю, і менавіта па гэтаму такое шматлюднае шэсце сёння адбылося ў Варшаве, бо вельмі шмат беларусаў знаходзіцца менавіта ў польскай сталіцы. Так, пасля шэсця у меня адбылася размова з паліцыянтамі, якія забяспечвалі наше шэсце, нашу акцыю. І яны сказалі, што недзе каля 200-250 чалавек наведвалі наша свята. Ну, мне падаецца, што ва ўмовах, калі беларусы выязджаюць за граніцу, знаходзяцца ў іншым моўным асяроддзі, культурніцкім асяроддзі, гэтыя пачуцці нацыянальнай тоеснасці, яны у іх заастраюцца. Гэта дапамагае ім прыйсці да Беларусі. І дзякую, што ў нас, дзякуючы гэтаму, вось у нас, напэўна, і была такая досыць шматлюдная акцыя ў Варшаве зараз. Вось цяпер бачу адна з апошніх інфармацыяў. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда віншуе беларусаў і віншуе беларусаў са стагоддзям Беларускай народнай рэспублікі. Гэта таксама вельмі сімвалічны крок, сімвалічны момант, бо Александр Лукашенко, кіраўнік Беларусі, не віншуе беларусаў з гэтым святам. На жаль, ну, напэўна, Анджэй Дуда пачуў нас, бо калі наша маніфестацыя праходзіла палац Радзівілаў, прэзідэнцкі палац у Варшаве, мы спыніліся і некалькі хвілін таксама крычалі, выказвалі сваю пазіцыю. Ну, дзякуй Богу, прыемна гэта адчуваць. На жаль, наша кіраўніцтва дагэтуль яшчэ не саспела на такія крокі. Сігнал, кажуць мне, вяртаецца з Менску і, безумоўна, адразу ж не чакаем, вяртаемся пад оперны тэатр.
ёсць усё ж такі праблемы тэхнічныя з сігналам са сталіцы і спадарства, як бы там ні было, сочым за тым, што там адбываецца, канцэрт у самым разгары, і самае галоўнае, што тысячы беларусаў з чырвона-белымі сцягамі прыйшлі пад оперны тэатр, прыйшлі святкаваць Дзень волі, быць усе разам. І нішто тут не можа перашкодзіць, нягледзячы на тое, што затрыманні пачаліся за некалькі дзён да Дня волі, затрыманні працягваліся напярэдадні, былі таксама і сёння. Затрымалі фактычна ўсіх нашых журналістаў, якія меліся весці жывыя стрымы на нашай інтэрнэт-старонцы. Таксама інтэрнэт-старонку belsat.eu спрабавалі узламаць, і былі праблемы з працаю. Але праблемы з'яўляюцца, праблемы знікаюць, і мы вяртаемся ў Менск. Мы ближайшим дыхетом всё уявляешь, только своим утешение сердце ховая, и накрывшийся от чудесной зимы мы нарешті прожинаемся одни. Погружайся и спирайся в поход.
паленое пустоши, и шагая кается растопленный лед. Кариб, я застался с тобой. Свет, что полыхая войной. Кариб, ты застался живым. На том все ты стал молодым. Напася рот зимы. На суперах облавы, так санные скронь, и тает снег на следок. Примай моей кривавой лапы нас шагая, кается тишая выше дня. Застался с тобой. Свет, что полыхая войной. Кариб, ты застался живым. На том все ты стал молодым. С тобой. Свет, что полыхая войной. Кариб, ты застался живым. На том все ты стал молодым. С тобой. Ты стал молодым. Заставайтеся молодыми, белорусы, заўсёды, і ніколі адзін аднаго не пакідайце. Дякую вялікі вам, вялікія прывітанні з Магілёва, мы вас вельмі любім. Гурт Акута на свяце незалежнасці! Давайте ще раз подякуємо чудовним музикам з Могилеву. Ну а теперь, Акута, ляціце ўжо ў Могилев, каб віншаваць своих гражданов со святом незалежности, с днем вершения Белорусской Народной Республики! Ну, а мы застаемся тут и, конечно ж, господарство, закликаем робить вас фотоздымки з нашего сегодняшнего мероприемства. Вельми пригожими яны мусять атрымацца, а так само за самые лепшие, за найлепшие фотоздымки, якія вы выкладзеце ў своих социальных сетках з офіційним хэштегом свята БНР100, а так само з хэштегом нашего генерального спонсора мероприятия информационной компании «Белопан», хэштег у их «Новины», латинкой можно написать. Так вот, с двумя этими хэштегами вы выкидываете фотки в интернет и отрымливаете за найлепший здымок подарунки от Белопана. Это цудоўныя книги по истории Белорусской Народной Республики. Лёш, вось ты ведаеш, чаму сёлетнае свята незалежнасці цалкам адпавядае назве Беларускай Народнай Рэспублікі? Чаму? Ну, глядзі,
Па-першае, сёння выступаюць Пакуль ідзе розыгрыш падарункаў, мы спадарства застаемся ў студыі і працуем у жывым эфіры, і таксама свята крочыць не толькі па нашай краіне, але і ўжо даўно вырвалася па-за межы Беларусі, і таксама святкуюць беларусы Беласточчыны. Зміцер Косцін, журналіст на месцы, ведае ўсе падрабязнасці. Ужо ўвечары там адбудзецца таксама канцэрт Лявона Вольскага, які будзе ў эфіры нашага тэлеканалу. Ну а цяпер усе падрабязнасці з Беластоку. Вітаю, Зміцер, калі ласка, слова. Ужо святкуе стагоддзе беларускай незалежнасці, стагоддзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Малебень адбыўся ў царкве святога Яна Багаслова у Беластоку. У ім прынялі удзел, можна сказаць, больш за сотню беларусаў з Беласточчыны, з розных мясцовасцяў прыязджалі. А тут ужо літаральна праз пару хвілінаў мае распачацца урачыстая сустрэча, спалучаная з канцэртам, як згадалі, Лявона Вольскага, якога можна будзе пабачыць таксама і ў эфіры тэлеканалу Белсат. Традыцыйна урачыстасці з нагоды Дня волі на Беласточчыне арганізуюць шматлікія беларускія арганізацыі. Варта ўсім нам ведаць, што беларусы Беласточчыны — гэта аўтахтонная нацыянальная меншасць, якая жыве тут спакон веку, ніколі ніадкуль не прыязджала. Паводле афіцыйных звестак, у Польшчы 46 000 грамадзянаў Польшчы падаюць нацыянальнасць як беларускую. Што значыць гэты дзень для беларусаў Беласточчыны? З такім пытаннем, напэўна, звяртаюся да нашага госця, гісторыка, прафесара універсітэта ў Беластоку, сябры беларускага гістарычнага таварыства, спадара Яўгена Мірановіча. Для вас гэты дзень што значыць? Мне чамусьці гэты дзень асабіста асацыюецца з вялікім аптымізмам. Маё пакаленне, калі мы даведаліся пра дзень 25 сакавіка, пра вялікую падзею ў гісторыі Беларусі, тады або было студэнтамі, або толькі закончыла студыя. Ну і ад старэйшых калегаў мы даведаліся, што ўжо ў Беларусі быў такі пералом пасля Першай сусветнай вайны, што нашы продкі доўгімі гадамі, міжваенны перыяд і пасля на міграцыі гэты дзень адзначалі як штосьці найважнейшае. Ну і мы дзесь там у 85-м годзе уключыліся. Значыць, я гавару пра асяроддзе, якое сабралася ў акадэміку непадалёк фільгармоніі на вуліцы Звежнецкай. Нас тады было каля 10 чалавек, просто пасядзелі там, пагутарылі. Юрый Туронак там расказаў дэталёва пра падзеі, якія мелі месца ў 17-18 годзе, якія прывялі да абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Выпілі чарку за змагароў за твою незалежнасць і за Wtedy pili tak samo czarku za niezależność Białorusi. Pamiętają, że to było wielmi optymistyczny dzień dla nas wszystkich. Raz gод zустріли się niedział prywatnej kwatery. Wtedy nas nie było 10, ale zdaється około 100 człowiek. Nie było gdzie nogi postawić. Tak samo gdzieś tutaj w centrum города. Усі там byli wielmi wiertliwe, sami młodzi ludzie, wielmi wiertliwe stawili do siebie, усі z takiej wielkiej nadziei. Był tak samo той czas, kiedy naradzali się, starali się białoruskie organizacje na Białostoczni, kiedy formowało się to środzie. I taka wielmi wielka wiera w buducznię, w lepszą buducznię. My w той час думали про то, что Беларусь все ж таки, и так само у думках наших суродичаў в Республиці Беларусь. І ми не помилялися, сапраўды, нешто пару гадоў пасля здарылося. Наступіў пералом, абвяшчэнне дэкларацыі суверэнітэту, а пасля таксама і незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Ужо некалькі гадоў беларусы Беласточчыны адзначаюць гэтае свята. Бачачы тую атмасферу, якая ёсць у Беларусі сёлета, здавалася, што мае быць нейкі пералом, але вядома, што частка людзей затрыманая, ёсць перашкоды для працы журналістаў, таксама нашага тэлеканала. Як глядзіце на Беларусь у гэты дзень?
No ja był w minulym godzie w Białorusi i tak z optymistą będę глядел tak samo na to, co odbywało się w minulym godzie. W Śnieżnie były konferencje poświęcone zjezdu się białoruskiemu w Akademii Nauk, na uniwersytecie z udziałem uradników, які tak samo rozkazywali swój punkt widzenia. W tym godzie tak samo byli konferencje w Akademii Nauk. Widać, że rychtuються nowe, byli takie tak samo informacje, że oficjalnie odbędą świadkowania w centrum города. To jest, co teraz się odbywa, całkiem niezrozumiałe. Nawet nie widać, co tam zdarło się na przeciągu tych paru ostatnich dni, że tam tak atmosfera popsowała się, kogoś tam czułem, że aresztować. No to coś poszło nie tak, ale trzeba było dokładnie przyglądać się, co tam zdarło się, jakie przyczyny powpływały na takie решения. Мне просто to całkiem nie wiadomo. Размаўляючы тут у кулуарах з беларусамі Беласточчыны, якія прыйшлі на святкаванне, шмат хто казаў пра тое, што гэтае свята таксама важнае для іх, бо для вытокаў беларускай дзяржаўнасці, сучаснай беларускай дзяржаўнасці стаялі таксама беларусы родам адсюль з Беласточчыны. No, zawsze tak było. Już jakby szmat wspominany przy każdej nachodzie Józef Baronko, jeden z głównych staralników niezależnej Białorusi. No, pochodził z Białostoczni. No, tak samo i szmat było ludzi, którzy brali udział w pierwszym zjeździe się białoruskim. Tak samo szmat oficerów wojskowców, którzy zmagali się ze zbroją w ludzkim powstaniu, pochodziło z Białostoczni. Skazam Białostocna była z jednym ze szmatlikich regionów Białorusi, odkąd ludzie wkluczali się w ten proces zmagania za niezależność. Прафесор Яўген Мірановіч сярод тых, хто святкуе Дзень волі тут урачыста ў Беластоку. Гэта асноўныя святкаванні Дня волі, стагоддзя беларускай дзяржаўнасці ў Польшчы. У праграме святкаванняў перадусім святочны зварот, адмысловы святочны зварот Івонкі Сурвілы, старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, да беларусаў у Польшчы, беларусаў Беласточчыны. Таксама выступ танцавальнага гурта «Падляскі вянок». У гэты гурт уваходзяць дзеткі, якія вывучаюць беларускую мову тут у Беластоку, у адной з беластоцкіх школаў, і рэпертуар, вядома, таксама беларускі. Ну і што ж, людзі збіраюць, заля ўжо амаль што поўная. Уключымся яшчэ у часе канцэрту Лявона Вольскага. Зміцер Косці, наўпрост з Беластоку з апошняй інфармацыя. Там таксама беларусы Падлясся святкуюць таксама Дзень волі. А вы, спадарства, застаецеся з намі і пішаце смс-паведамленні. Віншую з Днём волі ўсіх жыхароў Беларусі, ўсіх супрацоўнікаў Белсату, жадаю ўсім нам жыць у сапраўды незалежнай краіне. Ужо праз момант перанясемся, спадарства, безумоўна, у Менск, бо гэта самае галоўнае месца сёння. А у студыі, нагадаю, суарганізатар акцыі ў Варшаве Дня волі Эдуард Жолуд. І напрыканцы нашай размовы хацелася б пачуць, ці беларусы, якія паехалі вучыцца, паехалі працаваць, ёсць планы вяртацца на радзіму ў нашу краіну? Ну, гэта пытанне асабістае, залежыць ад чалавека, але мне падаецца, што ў большасці, атрымоўваючы еўрапейскую адукацыю тут у Польшчы, яны працуюць на будучыню Беларусі, так? Таму што падчас той змены, якая будзе адбывацца ў Беларусі пасля ўсяго гэта чвэрць стагоддзя рэжыму, мне падаецца, гэтыя спецыялісты будуць надта патрэбныя Беларусі. І гэта азначае, што ёсць будучыня ў нашай краіны. Дзякую вам за гэтую размову. Эдуард Жолуд, арганізатар акцыі Дня волі ў Варшаве. А цяпер ужо спадарства будзе Менск. Я ж дзякую за гэтыя 2 гадзіны, але гэта не азначае, што наш эфір скончваецца, бо не. Мы будзем вяртацца ўвесь час у эфір і яго працягваць. Дякую, сябры. І все ж таки ёсць пару сумных нагодаў. Як мы ведаем, сёння не все людзі могуць святкаваць, не все людзі могуць узняць сцяг до чырвона-белы. Десяткі патрыётаў па ўсёй Беларусі знаходзяцца ў камерах. І я вот думал, что сказать, ведаете, такие светлые, разумные люди собрались. Что я им скажу, да? И на сцене еще разумнейшее. Думаю, ну ничего не скажу. Прочитаю просто Купалу. Купалу, який поклав життя
якога давілі ў 40 год, каб ён скрываў жывот сабе, в 60 год забілі. Але у святле апошніх падзей, калі іншы паэт, Владзімір Некляеў, сидзіць у камеры, я вырашыў прачытаць ягоны верш. Я ведаю тую камеру, у якой сидзіць Некляеў. У ёй завараны вокны, каб немагчыма было дыхаць. У камеры нельга курыць, але адміністрацыя адмыслова падкідвае падсадным качкам сігареты, каб яны курылі. Некляева заганяюць на другую нару шконкі, і ён падымаецца на яе в 72 гады. Купалу забілі в 60, а ён лезе на нару в 72. Яго ідзе кроў з носам. Рэжымнікі смеюцца каля дзвярэй. Але ім гэтага мала. Збіраюцца генералы, якія думаюць, як нашкодзіць, як дабіць, як нас загад і дабіць. І яны прымаюць рашэнне забраць асадку. І яны забіраюць асадку. Яны вырываюць аловак у паэта, каб ён здыхаючы не напісаў ні слова. Але слова жыве. Слова купалы сфармавала рэальнасць, якой мы тут не з вами. Слова кожнага чалавека фармуе рэальнасць. І эту рэальнасць не заглушыць, не пасадзіць у камеру і не забраць. І я дазволю сабе прочитать твор поэта, які цяпер у камеры. Мы ляжым снапамі на таках, нас малоціць кожны, хто ў руках трымае цэп. І так ва ўсе вякі. І яшчэ пытаюць землякі, што табе, паэту, да палітыкі. Як пытанне, так адказ наўпрост. Я прыйшоў, каб вы ўдыхнулі волі, каб без страху сталі ў поўны рост і на ток не леглі ўжо ніколі. Каб у родным краі заваладарылі Христос на небе, праўда на зямлі. Каб збылося ўсё, пра што мы марылі. Я жоў, каб мы перамаглі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Спадарства, вяртаемся ў студыю Белсат. З вами зноўку я, Валер Урсілік, таксама рады вітаць у нас у студыі нашага чарговага госця. Падпісалі сціпла грамадскі актывіст Ігор Кузьмініч, але Ігор таксама адзін з першых адраджэнцаў у горадні, таксама гэта скандальна звольнены выкладчык, беларускамоўны выкладчык Гарадзенскага універсітэта, дзе сярод іншага спадарства 10 гадоў выкладаў гісторыю дзяржавы, права Беларусі. Ігор, вітаю цябе ў студыі, таксама адразу ж са святам. Дзякуй вялікі, я таксама віншую цябе са святам 25 сакавіка, днём беларускай весны, адраджэння, аднаўлення. Я спадзяюся, не толькі мяне, але і ўсіх гледачоў таксама, канешне. Канешне. Ігор, калі ісці нам да ўсё-такі вось гэтай спецыялізацыі тваёй гісторыя дзяржаўнасці Беларусі, гісторыя палітычнай думкі Беларусі, вельмі цікавая сітуацыя адбываецца зараз. Па сутнасці, вось гэта кола гісторыі замкнулася, ці ўсё-такі ёсць недзе тоненькая, дзе можа прарвацца, на твою думку? Я лічу, што не проста кола, а гэта некая такая спіраль. Хаця спіралі ў беларусаў не павінна быць, маецца на ўвазе часовай. Ты ведаеш, што время гэта ад слова верецено з расійскай мовы, которая і паказвае гэты час, разглядае як спіраль. А ў беларусаў час, ён прадольны, ён часаць, ад слова часаць, который ідзе. У гэтым сэнсе не хацелася б верыць, што мы робім нейкія колы. Вельмі падобная сітуацыя да той, которая склалася, калі стварылася БССР, і нават ідэі, которые змагаліся ў сярэдзіне БССР, з аднаго боку беларускія адраджэнцы, а з другога камуністы, которые хацелі здушыць гэта ўсё, нават гэта падобнае. Але калі казаць пра БНР саму, то мне здаецца, у нас наперадзе яшчэ ўзнаўленне дзяржаўнасці і прыход да сапраўднай беларускай дзяржавы. Па сутнасці, гэта паўтарэнне таго сцэнару, які нас чакаў і вось ад падзеяў 100гадовай даўніны. Была акупацыя, былі ворагі практычна з усіх бакоў. Беларусы сказалі, мы ёсць. І далей было адраджэнне. Было
змагання за свою Беларусь, яна все-таки была. Ну вот я хочу сказаць, што зараз вельмі смешныя ёсць размовы пра тое, што гэта недадзяржава БНР, што гэта нешта такое смешнае. Недагісторыкі пра гэта гавораць. Гэта такое глупства. Вот калі б нам паглядзець на тыя умовы, у якіх было абвешчана БНР і ўвогуле аб незалежнасці БНР, сама па сабе гэта ідэя рэвалюцыйная. У выпадку, нават калі б все скончылася толькі і выключна дэклараваннем таго, што беларусы хочуць пабудаваць свой уласны дом, гэта падзея сама па сабе выбітная і рэвалюцыйная. Ну, улічваючы больш за стагоддзя акупацыі, 2 паўстанні здушаныя, эліта вынішчаная фізічна альбо высланая у Сібір. І ўсё роўна беларусы ўстаюць і гавораць. І сапраўды атрымліваецца, што вот ты нават не псевдагісторыкі, цяжка іх ввогуле кімсьці назваць. Вось гэтыя людзі, прапагандысты, выдатнае слово для іх, іншае не заслугоўваюць. Яны ж адводзяць стрэлкі ад галоўнага. Яны адводзяць стрэлкі ад нацыянальнай ідэі, якую яны спрабуюць сфармуляваць на свой лад, і ніяк у іх не атрымліваецца. А ідэя-то незалежнасці, гэта вось гэта мара, што давайце, хлопцы, у сваёй хаце мы самыя гаспадары, а ўжо ўсё астатнія дэталі. Гэта праўда. І я тут яшчэ хацеў дадаць не толькі 100 гадоў акупацыі жорсткай, дзе сапраўды эліта вырызалася. Сама ідэя незалежнасці Беларусі з новымі межамі, не падобнымі на ВКЛ, з ідэямі не падобнымі да ВКЛ. Сама па сабе гэта ідэя БНР, гэта новая дзяржава, новая нацыя, новая супольнасць. І ў гэтым сэнсе сама ідэя была рэвалюцыйнай, але я не дагаварыў. Людзі паміралі за гэту ідэю. І як мы можам казаць, што нешта не адбылося? Взяць хаця б слуцкі збройны чын. Ну, не будзем удавацца яшчэ у больш падрабязныя рэчы, взяць хаця б гэта. Людзі шлі свядома на смерць за ідэю незалежнай Беларусі. І это пры тым, што дагэтуль такое было этнаграфічнае, можна сказаць, нейкая багна ў нейкім сэнсе, таму што хтосьці цягнуў сябе у праект велікалітоўскі, хтосьці да палякаў, хтосьці гаварыў тутэйшы, а выразна беларуская ідэя, вось яна толькі зараз аформілася, атрымліваецца. Ну, я скажу так, што тыя умовы, у якіх айцы Беларусі, тыя айцы, которые заснавалі БНР, дзейнічалі, нам цяжка нават уявіць. Калі не было несвядомасці агульнай, калі не было згуртаванасці супольнасці, калі не існавала нармальных інстытутаў, которые здольны былі спалучыць всю беларускую супольнасць разам. І нават у тых умовах яны здолелі рабіць такія просто гістарычныя крокі. Ну, гэта гаворыць пра тое, якая адказнасць ляжыць на нас. Ад нас залежыць, у якой Беларусі далей будуць жыць беларусы. Чым больш мы зробім задзел зараз да беларускай дзяржавы, тым лягчэй будзе нашым дзецям, нашым унукам будаваць сапраўдную незалежную Беларусь. То бок змаганне гэта ў тым ліку і стварэнне. Абавязкова. Адназначна стварэнне, толькі стварэнне. Мы ўвесь час павінны думаць на крок уперад пра тое, які больш пазітыўныя рэчы мы пакінем. Што новае мы створым? Ну што ж, пакуль што спадарства у нас перыядычна з'яўляецца, знікае сувязь з Менскам, але мы будзем сачыць, працягваць за канцэртам, тым пазітыўным момантам, ад якога нас намагаецца ўсяляк адвучыць улады ад адчування свята, ад адчування гаспадарання ў сваім доме. Будзем таксама гэта абмяркоўваць, пакуль што невялічкая пауза, і затым вяртаемся да эфіру. Шчыра віншую ўсіх вас і жадаю вам свабоднай, незалежнай волі. Няхай гэтае святкаванне дадае нам надзеі ў тое, што мы некалі, як адна краіна, дачакаемся лепшага жыцця, якое будзе задавальняць кожнага з нас. Я віншую усіх жыхароў Беларусі, усіх людзей неабыякавых да лёса нашай краіны, да нашай, найперш, культуры, мовы, з гэтым святам. Я лічу, што гэта той цвік у гісторыі, на который павінна нанізвацца ўсё астатняе, і добрае, і благое.
Повишаваць беларусаў з стагоддзям Беларускай Народнай Рэспублікі. Пожадаць здароўя, шчасця, усяго добрага. Это знаете моя дата, бо пасля полуторавекового гнету Беларусь получила эту свою незалежность. Хочу поздравить всех земляков, всех белорусов с этим праздником. Я хочу, чтобы каждый человек знал свою историю, помнил этот день и отмечал его как действительно настоящий белорусский праздник. Спадарства, ваше смс-паведамленне з Польшчы, усіх беларусаў свету і прыхільнікаў беларускай гісторыі і культуры віншуем са святам. Галіна Ляшкевіч з роднымі, Варшава, 25 сакавіка 18 года. Жыве Беларусь, жыве вечна з Беларусі. Таксама з сапраўдным святам вас вітаем. Свабоды, волі вам жадаем, папраўлю, нам жадаем. Ігор, працягваем размову. Хацелася вось гэты стваральніцкую гэты кірунак працягнуць, таму што прагнозы прагнозамі, ацэнкі ацэнкамі. Што рабіць? Вось гэта тоненькае. Што нам сёння рабіць? 100 гадоў таму айцы-заснавальнікі, стваральнікі БНР таксама думалі, што рабіць, па сутнасці, ствараць дзяржаву. У нейкай сітуацыі з-за здрады кіраўніцтва цяперашняй Беларусі. Усё зноўку на нашых плечах, па сутнасці, шмат што нам трэба аднаўляць, ствараць. З чаго пачаць? Пачынаць трэба з сябе. Беларусы павінны зразумець, што толькі ад іх залежыць, якая будзе Беларусь далей. Ніхто нам не прыйдзе і не пабудуе ту Беларусь ідэальную, якую мы сабе ўяўляем. Гэта азначае, што кожны з нас, калі не атрымліваецца, няма універсітэта, значыцца, трэба ствараць універсітэт беларускі сапраўдны. Не атрымліваецца, няма ніякіх магчымасцяў зараз зрабіць універсітэт, гэта не азначае, што трэба пакідаць рукі. Значыцца, трэба ствараць школы. Не атрымліваецца школы, курсы рабіць. Нядзельныя сустрэчы. Нядзельныя сустрэчы, проста спатканні некія людзей, відэа рабіць, я не знаю. Кожны з нас на сваім месцы павінен паставіць перад сабой некія задачы і ісці ў іх дасягнення. Добра, пра гэта яшчэ будзем гаварыць. Падказваюць калегі, ёсць у нас сувязь з Менскам. На жаль, глушыцца пакуль відэасігнал, але ёсць тэлефонная сувязь. Вольга Чайчыц з намі зараз. Воля, яшчэ раз прывітанне. На жаль, вось так відэасувязь знікае. Але, калі ласка, праз тэлефон, што зараз адбываецца? Табе слова. Прывітанне. Тут каля сцэны вельмі шмат людзей, сабралася ўся плошча занятая цалкам, люди размяшчаюцца на газонах, і ўсё падыходзяць усё новыя і новыя людзі. Настрой адчуваецца святочны, людзі разгарнулі чырвона-белыя сцягі, балонікі, крычаць, спяваюць разам з музыкамі, танчаць, хто можа, але вельмі шмат людзей, таму тут асабліва і не разыдзешся. Ніякіх затрыманняў ужо тут на самым дазволеным святкаванні няма. І сапраўды адчуваецца, што вось гэтая радасць у людзей ёсць, таму што не так часта удаецца ў Беларусі выйсці са сваімі сцягамі, чырвона-белымі сцягамі і радавацца стагоддзю БНР, радавацца разам па-беларуску. Шмат людзей прыходзяць на сцэну, прамаўляюць, нагадваюць пра свята, пра гістарычныя каштоўнасці. І гэтыя каштоўнасці сапраўды важныя для тых людзей, якія прыйшлі на свята. Хаця, канешне, для ўладаў каштоўнасці беларускія, тыя каштоўнасці, якія прапаведавалі стваральнікі Беларускай Народнай Рэспублікі, чужыя. Але людзі, якія тут, для іх важна. І, можа быць, сапраўды, тут не адчуваецца ніякага пратэсту, але адчуваецца жаданне людзей атрымліваць беларускасць, падтрымліваць гэтую беларускасць. Воля, было спадзяванне ў арганізатараў канцэрту святочнага яшчэ напярэдадні пра тое, што прыйдзе вельмі багата менавіта новых людзей, якіх, магчыма, не завабіш бойкамі з міліцыяй, несанкцыянаванымі шэсцямі, але вось праз святочную імпрэзу могуць далучыцца новыя абсалютна беларусы, да, ідэі беларушчыны. Твае ўражанні, ці сапраўды гэта спадзяванне спраўдзілася, наколькі вось можна ахарактарызаваць склад удзельнікаў святкавання?
тут сапраўды вельмі шмат людзей, тых людзей, якіх не тэстныя акцыі, але для якіх беларускасць вельмі важная. Я просто хожу сярод людзей, чую сапраўды вельмі шмат хто размаўляе менавіта па-беларуску. Ну але я ж не веду кожнага чалавека, не магу дакладна сказаць, чаму і як туды прыйшлі, і ці ўпершыню прыйшлі. Але то, што людзей сапраўды вельмі шмат, і ўжо даўно такога я не бачыла ў Менску, і ці прыйшлі менавіта за беларускасцю, яны все разам хорам крычаць «Жыве Беларусь», разам спяваюць беларускія гімны, песні. Гэта вельмі радуе, натхняе нават. Ну, ты ведаеш, гэта сапраўды вельмі цешыць, натхняе нават тое, што не можаш ты сказаць, што вось гэтых ведаю. Чым больш будзе беларускіх беларусаў, якіх мы не ведаем, то, канешне, гэта толькі сведчанне таго, што шырыцца наша справа. І яшчэ одно пытанне да цябе караценька наконт страху. Вельмі часта яго скланяюць, гэты страх. То ёсць ён, то няма. Запалохваюць, не запалохваюць. Атмасфера, якая была на ранейшых днях волі, гэта адсутнасць страху. Ці вярнулася гэтая атмасфера, прынамсі зараз, да опернага тэатру? Ну, тут я не адчуваю ніякага страху, не глядзячы на то, што сама сёння перажыла. Тут люди радуюцца, шмат хто прыйшоў з дзецьмі. Я была на зоне, навіть дзіцячая пляцоўка, дзе розныя імпрэзы для дзяцей ладзяцца. І сапраўды бацькі кажуць, што ніякага страху не было ісці сюда з дзецьмі. Яны хацелі паказаць беларускую Беларусю ў такі важны дзень сваім дзецям. Ну і таму гэтага страху зусім не адчуваецца тут пакуль што. Воля, дзякуй табе вялікі. Будзем таксама на сувязі і надалей. Вольга Чайчыц, наша калега, была з намі, спадарства з падопернага тэатру ў Менску. І падказваюць калегі, магчыма, зараз наладзіцца тэлесігнал. Давайце паглядзім, што зараз адбываецца пад оперным тэатрам у Менску. Дякую, сябры. Мы жадаем, каб усё было можна. Ну а зараз песня, якая невластивая нашему рэпертуару, але сёння мы не праспяваць просто не можем. Господарство, ну ничего страшного, что скача сигнал, пазней будзе увесь канцэрт, уся святочная частка
святкавання ў Менску зроблена асобным тэлепраектам, будзе паказаны, наколькі я ведаю, недзе 8-9 сакавіка. Больш падрабязна яшчэ пра гэта будзе паведамляцца і ў эфіры ў нас на старонцы belsat.eu. Все гэта спадарства яшчэ будзе, свята сваё мы не прапусцім. Святкаванні працягваюць ісці, віншую са стагоддзям абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вельмі ўдзячны людзям, якія паспрыялі таму, каб сёння мы змаглі жыць у сваёй асобнай краіне. Са святам усіх, верым, можам, пераможам, жыве Беларусь. Гэта пішуць нам з Лодзі, Польшы. Дарэчы, наконт Польшы спадарства да віншавання далучыўся ў тым ліку і прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда, які пажадаў усім беларусам, з якімі, цытую, польскі народ звязаны агульнай гісторыяй і культурай, удачы і поспехаў на дабро іх радзімы. Ідуць віншаванні, вось нават з вельмі высокага ўзроўню, той час, калі абсолютна ганебна улады беларусы ці адмоўчваюцца, ці як шаўкі себе паводзяць. Вяртаемся да размовы. Вось якраз назіралі мы гэты канцэрт з табой, Ігар, і ты нават адзначыў, што як добра не толькі, што вось там карэспандэнты Белсату не ведаюць удзельнікаў усіх, але нават вот мы сядзім з табой столькі гадоў у беларускай культуры, а не ведаем нават усіх выступоўцаў твары. Таксама пра штосьці сведчыць. Это вельмі файная такая рэч. І правильно, я гэта заўважыў. Я хочу сказаць вось пра што. Калі я быў маладым хлопцам, там 16-17 год, беларускіх гуртоў фактычна мы не ведалі. Мроя, што яшчэ, ну, я не беру песняроў, сяброў, гэта тады такія пафасныя былі групы. А былі такія, которые праўдарубы, пратэст наши. Так. Так вось, самае цікавае. У мяне сыны мае вучацца ў Гародні па-беларуску, і самы любімы іх спявак, ведаеш які? Лявон Вольскі. Але самае мяне здзівіла найбольш, это тое, што Лявон Вольскі не толькі маіх сыноў любімы спявак, але яшчэ і рускамоўных сяброў маіх сыноў. Іншымі словамі, пашырэнне адбываецца, і яно адбываецца, і укараненне беларускасці адбываецца паступова. Дробнымі крокамі мы ідзем уперад. Сапраўды, была 1-2 групы, зараз іх сотні. А дзеці чымсьці тлумачылі, чым іх бярэ дзядзька Лявон? Ведаеш, вельмі цяжка. Это як часам запытаеш, чаму ты закахаўся ў гэту жанчыну. Часам немагчыма даць адказ. Я думаю, што тут спалучэнне. І пратэснасць, і сама беларускасць, і мелодыка. Все гэта сышлося, і вось таму Рахіс ім падабаецца, напрыклад, цэлы шэраг гуртоў, не толькі, але пра Лявона асабліва, прычым у сваім сачыненні па-ангельску ён пісаў пра Лявона Вольскага як любімага спевака. Цікава, яшчэ перад уваходам у студыю размаўлялі мы з табой, згадваў ты яшчэ там пра сваю маладосць, такую аналогію праводзіў, як ты ввогуле пачуўся беларусам, а інфармацыі-то асабліва не было. І калі пераносіць на сёння, то ўжо як бы ўсё, інфармацыя... Я табе скажу, што першую кнігу па гісторыі Беларусі я атрымаў, па-мойму, у 88-м годзе. Першая кніга па гісторыі, якая тычылася проста гісторыі Беларусі. Да гэтага я не бачыў ніводнай. Ну, быў, канешне, падручнік па гісторыі БССР, но які ён быў і пра што там. Ну, адзінае, што я там памятаю, гэта пра Каліноўскага і партрэт гэтага Каліноўскага. Все астатняе поўная лухта. Я хацеў паўтарыць твою выснову вось з тае размовы нашай пра тое, што ну а зараз та інфармацыя ўжо настолькі багата, што ўжо не спыніць гэту плынь. І я думаю, што яна зараз пачала памнажацца дзесяткамі. Іншымі словамі, пачаўся рост, который незваротны. Назад зацерці памяць пра БНР, пра 25 сакавіка, пра незалежнасць уже будзе немагчыма ніколі. Запозна. Ці азначае гэта, што Лукашенко і жа з ім, па сутнасці, ўжо гістарычна прайгралі ўшчэнт? Ну, гістарычна, канешне, так. Гістарычна яны прагралі, калі прыйшлі да ўлады, таму што яны супраціўляліся асноўнаму нармальнаму накірунку, асноўнай плыні пабудовы беларускай незалежнай дзяржавы. Я думаю, што ў той момант яны абралі неправільную стратэгію, але гэта іх была мэта пабудаваць такую антыбеларусь.
такую, которая змагалася б якраз з беларускай Беларусі. Я думаю, што тады быў пройгрыш. Але зараз вось той матэрыял, які напрацаваны, ён аграмадны. Я яшчэ прыклад адзін прывяду. Таксама ў маёй маладосці, калі я вучыўся нават у універсітэце, пра Вялікае княства Літоўскае ведалі адзінкі. Зараз нават па сацыялагічных апытаннях гавораць пра тое, што наш Вітаўт, наш Альгерт, Вялікае княства Літоўскае як папярэдніца Беларусі, гэта ў свядомасці простых людзей. Але ўсё-таки гэта ў вялікай ступені, гэта даробак вось гэтых некалькіх гадоў пачатку 90-х, ну і таксама некалькі гадоў канца 80-х, калі ішло з нефармальнага ўзроўню, перайшло на дзяржаўны, было некалькі ў нас гадоў бел-чырвона-белай гісторыі. А пазней адбываўся гэты адкат. Сёння, што адбываецца ў адукацыі, пачынаючы ад дзяцей, гэта папросту жах. Многія гавораць пра тое, што нават у часы БССР не было такога заціскання беларускай мовы. Ці зараз праз гэтую адукацыю, не папросту расейскамоўную, а рускамірскую такую адукацыю, ці атрымаецца загнаць беларусаў назад? Альбо гэта таксама, хлопцы, запозна? Мне здаецца, запозна. Новы час, новыя тэхналогіі, зразумела, што выкрасліць всю ту інфармацыю, которая была выплеснутая, тую всю інфармацыю, з якой ужо знаёміліся, і якая пастаянна нарастае, прырастае новымі даследаваннямі, а яны тычацца глыбінных вытокаў беларускасці. Я думаю, яе ўжо не спыніць. У рэшце рэшт, Беларусь гэта куды прыгажэй, сімпатычны, чым все гэтыя савецкія зомбі. Таму, напэўна, пытанне пра тое, чаму падабаецца моладзі беларушчыны, такое пытанне рытарычнае. Калі нават паглядзець, хто з'яўляецца дзеячамі беларускай культуры, хто з'яўляецца адэптамі гэта саўка, які аніяк не зможа падохнуць, а яшчэ будзем размаўляць, між тым спадарства падказваюць мне калегі, што ёсць у нас сувязь з нашай калегай Кацярынай Андрэевай, у Мінску яна працуе. Каця, добры дзень табе і таксама найперш тебе са святам. Аднак все мы сёння назіралі за тым, як вас хапалі, ламалі, і была жахлівая нават інфармацыя наконт твайго асабістага здароўя. Як себе адчуваеш зараз, як рука? Калі ласка, апошнія ўражанні твае і сведчанні. Прывітанне. Я, па-першае, таксама хочу павіншаваць і нашых гледачоў і калегаў са святам, ну а па-другое, хочу сказаць, што інфармацыя пра мой кепскі стан здароўя, яна была не пацверджаная, і сапраўды мяне толькі заламалі рукі, калі вялі ў гэты бусік. Две асобы ў цывільным мяне ўзялі, і на плошчы Кубаколаўца гэта ўсё адбывалася. Ну і мяне, скажем так, вельмі моцна ўхапілі. І я сказала, што не трэба прымяняць фізічную сілу, але ўсё роўна прымянілі, мяне, атрымліваецца, заламалі, закруцілі рукі і панеслі ў гэты мікрааўтобус. Нічога там не ламалі і не збівалі далей, то бок проста пасадзілі ў аўтобус і ўсё. Я папрасіла паказаць пасведчанне, на што мне супрацоўнік сказаў, не буду. То бок адбывалася такое, яны нават не намагаліся захаваць нейкія хаця б імітацыю законнасці? Ну, адзін паказаў, а іншы не, і яны, канешне, абыходзіліся і груба, і гэта абсалютна немагчыма дазволіць, каб сілавікі так паводзілі сябе ў краіне, але мы ўсе ведаем, на што мы ідзем, і я, прынамсі, сёння збіралася правесці эфір і сысці да хаты, то бок ніякага з майго боку, там, скажем так, імпамкнення да канфлікту, канешне ж, не было. Я мела намер выканаць выключна сваю журналісцкую працу, і толькі мы выйшлі і пачалі запускаць эфір, як я ўбачыла затрыманнем назіральнікаў з вясны, прынамсі яшчэ цяпер вось Настасья Лойка дакладна знаходзіцца ў савецкім раўсе, і я пачала фатаграфаваць гэта, і пачаў аператар здымаць, і першым узялі аператара, но я паспела дайсці ў бок, за мной падбежалі, скруцілі рукі і панеслі ў гэты аўтозак. Прынамсі можна на відэа пабачыць, што я прашу мяне пусціць і не трымаць так моцна, але ўсё адбылося, як адбылося. Мне вельмі жаль, я хочу выбачыцца перад гледачамі, што я не змагла правесці сёння стрым. Вельмі шкада. Катя, на відэа таксама было бачна, як ты, як Сергей Кавалёў прасілі сказаць хаця б, куды вас вязуць. Гэтыя людзі ў форме, ў масках не гаварылі, і гэта сапраўды выглядала як выкраданне. Між тым, ці атрымалася хаця б зірнуць у вочы гэтым людзям вось у масках, якія хавалі свае твары, якія адмоўчваліся, хаваліся ад камеры, і калі ўдалося, што
побачила ў іх? Гэта яшчэ беларусы, гэта яшчэ людзі, якіх можна вярнуць з гэтага зомбі, з гэтай зомбі-атмасферы? Альбо хто гэта, можа, прыхадні нейкія былі? Слухайте, ну гэта беларускія міліцыянты, гэта проста людзі, у якіх ёсць рэфлекс выканання загаду, і гэта іх асабістая праблема. Ніадкуль іх вяртаць там я не збіраюся, калі яны самі толькі захочуць. Адзінае, што сапраўды яны намагаліся зрабіць усё, каб мы не запомнілі твары. Напрыклад, калі нас затрымалі людзі ў цывільным, мы пасадзілі ў мікрааўтобус, пасля нас давезлі да нейкай вуліцы, да нейкага двару. У гэтым двары нас вывелі з мікрааўтобуса таксама сілай, і ўжо ў аўтазак, там былі ў шэрагу аўтазакі выстраныя, вось ужо ў аўтазак нас іншыя асобы запіхвалі. І пасадзілі ў такі стакан, гэта метр на метр маленькі пакойчык, і зачынілі. Хаця я мне вады, і я вельмі прасіла пакінуць мяне ў зоне аўтазака, але зачынілі на мае просьбы вады. Катя, на жаль, сувязь у нас штосьці зноку абрываецца, але будзем старацца звязвацца з табой надалей. Кацярына Андреева, наша калега, якая у ліку іншых журналістаў цярпела сёння ад рэпрэсіяў, была з намі на тэлефоннай сувязі спадарства з Менску. Ігор, я хацеў працягнуць вось які момант. Яшчэ, магчыма, не згадвалася сёння асабліва шырака, так. Вельмі важны момант, все-таки мне здаецца, вот тое, што ў Менску сабралі вялікую суму на арганізацыю ўсіх, на пакрыццё арганізацыйных выдаткаў, там вялікія сумы насамрэч, і не толькі ў Менску. Ведаем, што ў рэгіёнах збіралі, і таксама гэта пакрывалася. Людзі выдаткоўвалі свае грошы на агульнае святкаванне. Апошнія прыклады, калі людзі давалі капейчыны на небагатыя абсалютна людзі, беларусы давалі капейчыны на выданні нейкіх культурніцкіх здабыткаў. Вось гэты краундфаундинг, які ўсё больш папулярны робіцца ў Беларусі. Ці ёсць гэта таксама сведчанне таго, што беларуская нацыя, хоць якая, безумоўна, ёсць, але яна пэўным сэнсе даспявае сёння, даспявае да стану абсалютнай незалежнасці ад вось гэтых антынацыянальных структураў. Дакладна, я тут магу толькі пагадзіцца. Гэта якраз і ёсць сведчанне таго, што беларусы пачынаюць звяртаць увагу на саміх сябе. Адкуль яны самі могуць знайсці рэсурсы і што яны самі могуць зрабіць для сябе, для сваёй краіны, для сваіх дзяцей. Вось тое, што ў Беларусі ў апошніх гадах з'явілася вось гэта салідарнасць, дзе дапамагаюць тым людзям, якія пацярпелі, тое, што людзі самі навучыліся ўжо здабываць рэсурсы на помнікі, на правядзенне канцэртаў, нейкіх культурніцкіх, вельмі цікавых рэчаў. Гэта сведчанне таго, што беларуская культура будзе жыць. Дакладней, гэта перспектыва, гэта умацаванне упэўненасці ў тым, што гэта будзе далей працягвацца. Гэта якраз тое, пра што усе гавораць, калі гавораць, што ўсё залежыць ад нас. Это цудоўныя прыклады гаспадарства. Адной з такіх асобаў, якія займаюцца у тым ліку зборам сродкаў, напрыклад, на помнікі, гэта наш калега зноку уже Глеб Лабадзенко. Падказваюць мне, што ёсць выступ зараз у нас сігнал з Менску, магчыма, заспеем яго выказванне іншых грамадскіх дзеячоў. Давайте паслухаем разам. Дякую спадару Глебу, і зараз на сцену запрашаецца Франак Вячорка. Дарагія сябры, я хадзіў з 3гадовага ўзросту на ўсе дні волі. Але гэты дзень асаблівы. Гэты дзень увойдзе ў падручнікі гісторыі. Пра яго напішуць у Вікіпедыі, пра яго здымуць фільмы і напішуць навуковыя артыкулы. Паглядзіце вакол вас, колькі светлых твараў. Вочы гараць. Паглядзіце на гэтых малых дзяцей з бел-чырвона-белымі сцягамі. Калі я сёння ехаў з Зялёнага Лугу сюды, я побачыў на 3 балконах бел-чырвона-белыя сцягі. Я адмыслова выйшаў зараз з тэрыторыі нашай пляцоўкі і побачыў на праспекце Скарыны людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, якія гулялі па горадзе. Таму сёння мы можам сказаць, што горад наш. І я не буду сёння гаварыць пра мінуўшчыну. Яна нікуды не дзенецца, яна разам з намі. Але я скажу пра будучыню. Давайте на хвілінку заплюшчым вочы і ўявім Беларусь праз 10, 20, 30 гадоў. Якой яна будзе? Гэта будзе Беларусь
у якой Дзень волі будзе дзяржаўным святам, і на Кастрычніцкай плошчы будзе open air, дзе будзе выступаць Акут, РСФ, і будзе 100 000 чалавек, дзе новы дэмакратычна абраны прэзідэнт будзе прымаць віншаванне з усяго свету з днём волі. У гэтым горадзе людзі, якія захочуць адзначыць свята шэсцем, атрымаюць гэту магчымасць на цэнтральным праспекце горада. Гэта будзе горад, это будзе краіна, якая будзе адносіцца да еўрапейскай супольнасці. З Варысава і з Баранавічаў будуць лётаць лоўкосты ў Берлін і ў Стамбул. Сюды прыйдуць міжнародныя арганізацыі, кампаніі. Наш пашпарт з пагоняй, падымецца ў рэйтынгу пашпартоў, і ўсе будуць марыць стаць беларусамі. Гэта будзе краіна, у якой прадавачка еўраопта, у якой кіраўнік дзяржаўнага тэлебачання, у якой вядучы тэлеканала будзе дасканала ведаць беларускую мову. І самае важнае, бацькам не трэба будзе ў інтэрнэце збіраць 1000 подпісаў, каб аддаць сваіх дзетак у беларускамоўны дзіцячы садок. Дзе наши любимые команды «Динамо», «Батэ», «Крумкачы» будут запрашаць сваіх фанатаў по-беларуску, а моўным інспектарам, як Ігор Слушак, просто не будзе працы, потому что все и так будзе по-беларуску. Гэта тая Беларусь, про якую мы з вами марым, тая Беларусь, про якую марылі айцы-заснавальнікі БНР. Это тая Беларусь, дзеля якой сабраліся сёння мы з вами, каб гукнуць «Жыве Беларусь!» Вялікі дзякуй Франіку, Глебу і Павлу. Ну а мы працягваем наш святочны канцэрт. Так, сапраўды мы працягваем. Лёш, ведаеш, я была вельмі прыемна здзіўлена нашым наступным выканаўцам. Так, это чаму? Ён не так даўно заспяваў па-беларуску. Ну, гэта сапраўды не можа не радаваць, правда, сябры? Итак, шановное господарство, сустракайте на сцене с прывітаннем з майго роднага Брэста лідар групы «Дай дарогу» Юрый Стыльскі. Под ваши аплодисменты, Юрий Стыльский! Привет, друзья! Как мне приятно, столько людей! Хотелось бы, конечно, ощущать такой праздник полной грудью, а тут какая-то резервация немножко, да? Ну ничего, я думаю, что следующий похожий день все-таки пройдет по нашим правилам. Можно чуть-чуть баса накрутить гитару. Будем мечтать теперь только о жизни счастливой. Деньги выкидывать будем с балконов красиво. Нету теперь никаких паспортов, нету медкарт, значит нету гипсов. Боли нет, нету работы и нету работ. Боли нет, нету работы и нету работ. Всем, кто мечтал полетать, дарим легкие крылья. Каждый угрюмый теперь хохотать будет сильно. Нет травматизма и нету быков, нету контуженных, нету ментов. Боли нет, нету работы. Боли нет, нету работы и нету работ. Спасибо, друзья. А наша Columbia Pictures опять представляет мега-блокбастер, где дядя за нас все решает. Но мы не сдадимся под тяжесть оков.
скажем системе устою. Боли нет, нету работы и нету работ. Все вместе. Боли нет, нету работы и нету работ. Вас не слышно? Еще раз. Боли нет, нету работ и нету работ. Дякую, сябри. Короче говоря, мы не полным составом, но все-таки сегодня мы вас обязательно удивим. Очень рад встрече. На такой движ мы должны были по-любому явиться. И мы приехали как могли. Заводи. О! Под ваши бурные аплодисменты. Песня похожа про больных людей. Ну что, немножко погреемся, давайте все-таки подвигаемся. Пятую палату ведь знаете? Пятая палата. Мне тут не до приколов. Больничный режим тух-тух. Я открываю двери. 4 трупа лежа. Меня встретили в постели. Катетер, капельница, кровь из вены, жопе клизма. Я правду скажу, передозировка романтизма. Чего меня сюда закинуло? Не понимаю. Наверное, где-то палочку перегибаю. Тапки я оставил дома, весь какой-то переломан. У меня новая хата, все вместе. Я палата, пятая моя палата, пятая моя палата. Спасибо, друзья, пятая моя палата. Замотали как подарок, самый уникальный. Только в туалет ходить, облом горизонтально. Скоро мои самые любимые уколы. Жопа как резиновая, 23 прокола. Тумба вся завалена, спасибо за бананы. Музыки достаточно, от Баха до Нирваны. Может, кому надо санаторий с поварами. Я готов, давай мы поменяемся местами. Тапки я оставил дома, весь какой-то переломан. У меня новая хата, ну-ка, ну-ка. Да, отлично. Пятая моя палата, пятая моя палата. Песня о больном обществе, друзья. О, настроение немножечко улучшилось. Вы нас сегодня радуете. А то мне
так на самом-то деле как-то грустно было. Приехал, думал, эх, что ж за праздник такой, все какие-то уставшие, унылые такие, под гнетом немножечко. Но у нас есть все-таки свет в конце туннеля, да? Хоть и со слезами на глазах, но все-таки живи Беларусь! Песня далекой, но все-таки, я надеюсь, мечте, которая сбудется когда-нибудь. Правильно, Мальдивы! Для начала воду в ванной красим голубой. Пару полных тачек привезем песка себе домой. Полчаса на тропике, все елками запалим. Зомбиков запустим, пусть ныряют вместе с нами. Поменяем лампочки, найдем автозагар. Есть обогреватель, значит будет солнечный угар. Позвоним родным, пускай послушают прибой. Вот она фортуна, мы покончили с мечтой. С крана водопад красивый, с веном вентилятор сила, краповые балки пива. Вот вам ваши перспективы. Никаких загадок, все вообще легко понять. Постараться для себя и в жизни что-то поменять. Хоть бы кто на самом деле, все только болтают. Но под лежачий камень океан не затекает. Ни здоровья, ни баблом не надо рисковать. И если нету тачки, на худой конец мешков набрать. Все, наверное, думают, что я вообще блефую. А вы по-прежнему мечтаете, а мы кайфуем. С крана водопад красивый, с веном вентилятор сила, крабовые банки пива. Вот вам ваши перспективы. Руки! Выше, выше! Не жалеем потные ладошки! За святого Октября! Самолетом очень-очень страшно. Пароходом тоже могут все утонуть. Как же нам на самом деле важно срезать этот путь, чтобы отдохнуть. С крана водопад красивый, с веном вентилятор сила, краповые банки пива. Вот вам наши перспективы. Факты налицо. Спасибо, друзья! Какую мы хитяру еще забыли? У нас здесь по синему на самом деле и велик. Я не знаю, какая сегодня будет актуальнее. Все-таки о свободе или по... А? Велик. Я бы спел бы и минимум здесь еще песен 25, но нас отсюда погонят.
Сашка, давай что-нибудь наряжай. На Сашино усмотрение, а я там уже как-нибудь построюсь. Ну и вы, надеюсь, тоже не заскучаете. Веломотор! Еду я на велике, и ветер мне в лицо. Я как будто маленький в загадочном кино. Нажимаю на педали вдоль залива. Вот она, волна позитива. Мне по барабану, что восьмерка впереди. Главное, проблемы остаются позади. Еду я на велике и в непогоду. И Виталя тоже походу. На вас вся надежда. А мама говорит жениться. Мне пора степениться. Ставка перед телеком сидеть красиво. Но там нету Виталика с пивом. Вот так. Вот они, пеленочки красивые висят. И соседи, посмотри, с колясками стоят. Только у меня сейчас другая задача. Не врубается передача. Мама рада сыну, что житуха удалась. 25 кило набрал и жопка разрослась. Вся семья у телека сидит красиво. Вся семья у телека сидит красиво. Вся семья у телека сидит красиво. Но там нету Виталика с пивом. А мама говорила жениться. Мне пора остепениться. Так как перед телеком сидеть красиво. Но там нету Виталика с пивом. Ну где там ваши руки, друзья? Спасибо! Неужели я скоро продам своего двухколесного брата, чтоб хоть как-то кредит погасить за коляску, за плазму и хату? Неужели меня, как и вас, засосет бытовой ураган? Лишь бы только не сесть плотняком на стакан. Лишь бы только не сесть плотняком на стакан. Лишь бы только не сесть плотняком на стакан. Будем гасить, пока не выгонят. Сашка! Вы узнаете хоть немножечко? Короче, радовать так радовать. Тусовка в стиле Сани, полфлакона, браги, хрен. И с ними две подруги, подымит с вами член.
Лили под пивнуху, дай хотя бы 50. У них все только начиналось, дружный был отряд. Какая хата, дура, Саня на работе в день. С приема тары, может, выйдет как раз на 0,7. Давай, давай, бегом, я очередь пока займу. Бери, Коляна, 2 стакана, я уже бегом. Ну-ка, по-синему, по-синему, есть такое слово, надо 200 как минимум. По-синему, по-синему, между нами разница пол-литра как минимум. Как только солнце показало нам свои лучи, у павильона построение на раз, два, три уходит бытовая техника за 1,5. Один есть только выход, надо, надо. По-синему, по-синему, есть такое слово, надо 200 как минимум. По-синему, по-синему, между нами разница пол-литра как минимум. Суровая действительность, да, ребята? Мы еще раз припевчик, может, поорем. 1, 2, 3. По-синему, по-синему, есть такое слово, надо 200 как минимум. По-синему, по-синему, между нами разница пол-литра как минимум. Дякую, дорогие сябры! С праздником вас! Я надеюсь, мы вас немножечко все-таки раскочегарили. Ну тогда, живи Беларусь! Факты. Красивое селфи с вас, друзья. Ну-ка! Подъем, друзья! Флаги! Тут и так видно, что все хорошо. Спасибо, ребята, спасибо огромное. Дякую! Еще раз со святом! Юрій Стильський на святі Да ладно вам. Великий дякуй! Ой, Лёш, я вось адчуваю сапраўдны дух свята. Колькі народу до нас прыйшло шмат, якое цудоўнае надвор'е. А вы, сябры, адчуваеце свята? Ну ось і добре, сапраўды, у нас все вельмі хороше, так? І ось, спадарства, акурат з нагоди сьогоднішнього свята беларусы атрымліваюць віншаванні не толькі ад саміх сябе, але і з-за мяжы. І я прапаную цяпер паглядзець відэо віншавання ад Швецыі, Літвы і Польшчы. Под ваши аплодисменты. Дай сигнал. Калі ласка, відео віншаванні на екран. Norėčiau pasakyti sveikinimą žmonėms, kurie gyvena pas mus į rytus nuo mūsų, visai netoli, kurie irgi nori, kad jų valstybė būtų demokratinė, europinė. Aš noriu, kad jie ištvertų ir padarytų savo valstybę ir kad kitas šimtmetis datos, kurioje 25 diena minės, būtų prasmingas ir gyvas. Broliai Baltarusiai,
Minėdami Lietuvos šimtmetį mes dažnai sakom, kiek daug mes visko neturim. Mes neturim didelių algų, mes neturim protingos valdžios, mes neturim pagarbos žmogui, tolerancijos mums stinga. Daug ko mes neturim, bet mes turim vieną labai svarbų dalyką. Lietuvoje mes turime laisvę. Ir to labiausiai norėtųsi palinkėti ir jums, švenčiantiems savo valstybingumo šimtmetį. Nes turint laisvę, palaipsniui atsiras ir visa kita. Su šimtmečiu Baltarusija ir laisvės. Prieš 100 metų broliška baltarusių tauta ir šalis, kurią tradiciškai lietuviškai vadindavom Gudija, turėdami savo tarpę daugybę Gudaičių, Gudavičių, Gudauskų, ta šalis žengė, sekdama Lietuvos pavyzdžiu, savos tautinės valstybės kūrimo keliu. Baltarusija Gudija tapo sustabdyta jėga, smurtu, teroru ir galų gale pasiliko Rusijos provincija arba kolonija. Vis dėlto principinė valios ir teisės raiška nėra praradusi reikšmės. Ja verta милети. Справа одна. Представники різних народів, різних держав віншують нас. Kai Baltarusija bus europietiška, demokratiška. Это День воли 2018. Це Залій Залєвський і трансляція телеканалу Білсат. Справа від нас ми бачимо представнику державних інших народів, інших держав віншують нас з сотими годовинами. Тут білоруси. Белорусы! А мы коротко идем до Франка Вішорка, одного з керівників арт-сядзібы, организация, которая у приватности и займалась подобным мероприемством. Як ти оцінюєш, Франек? Свято удається? Свято отрималося легше, ніж чекали. Собралося, не веду, 15, 20, 30 тисяч чоловік, але весь город сьогодні святкує, і це наша перемога. Калі казаць пра Беларускую Народную Рэспубліку, пра тое, што наши заснавальнікі казалі ў трэцяй уставной грамаце. Мы вось на шляху да реализации гэтых прынцыпаў на якім этапе? Я думаю, что все, что они загадывали, все, что они хотели, уже отбылося. Все остальные речи это косметичные. Свободу слова, демократию, вольность выборов. Мы атрымаем вельмі хутка, калі будем збирать такие концерты, робить такие массовые сходы частей. Дякую вялікі. Франк Верчурка, один з кіраўнікоў арт-сядзібы, і мы можем показать Стефана Эриксона, які цяпер нас віншуе са Швецыі і рыхтуецца да выступу на сцэне гурт Нізкіс. Ну і сапраўды, як сказаў Франак, мы можам трошачкі падняць, сцягоў вельмі шмат, натоўп, людзі стаяць паўсюль, дзе толькі можна. Вельмі цяжка знаходзіцца на газонах, таму што там снег, лёд і вада. Фактычна людзі стаяць у вадзе, але церпяць, таму што свята, таму што на сцэне адбываецца тое, што падабаецца ўсім, таму што прамовы, якія гучаць на сцэне з боку розных беларускіх дзеячоў, на розных мовах, з рознымі веравызнаннямі рэлігійнымі. Гэта ўсё падабаецца, таму што мы ўсе аб'яднаныя адной ідэяй. Беларусі. Зараз мы яшчэ зірнем, хто побач з нас з арганізатараў. Вось, хадземце. Добрага дня. Гэта вы все сям'ёй сюды прыйшлі? Вы с сыном. Откуль даведаліся пра свята? З інтернету. По Белсату глядзеў. Наши телеглядачи. Як вам у выніку падабаецца? Не было страшно? Не было. Абсолютно не было. Потому что на початку... Так не час бояться. Все дозволено. Ну так, на початку там были некие затрыманні, інфармацыйны фон был не самый спрыяльны, але я думаю, что не звярталі на гэта увагу. А вы самі працуеце дзе? Працую. Тут у Менску живете? В Менску живу.
Хто для вас вось беларус? Беларуская народная республика. Гжегоша Скітини, я трошечки перша перекладу. спроба створення нашої державності. Почекайте, можете на пазочку поставити. Не було б ПНР. Що таке Білоруська Народна Республіка? Не всі розуміють. Шановні брати білоруси, я щиро віншую вас. Я потім потлумачу йому, а після свята, коли... 18 год. Калі я думаю, што ўспаміны і так застануцца на ўсё жыццё. Канцэрт у цэнтры горада. Так, гэта Дзень волі 2018. Трансляцыі нашыя вядуцца праз і на YouTube, і на сацыяльнай іншыя сеткі. Ну і неўзабаве выступіць гурт «Нізкіс». І пасля яго, магчыма, мы зноў пабачымся. Я пашукаю для вас цікавых наведнікаў гэтай імпрэзы. Дякую. Моцнымі, думнымі і каб... Вяртаемся, спадарства, у студыю Белсат. Велізарны дзякуй усім, хто спрычыніўся да вось гэтай радасці, якая, нягледзячы ні на што, апанавала зараз частку Менску і сэрцы беларусаў. Спадарства, у нас на тэлефоннай сувязі з Менску знаходзіцца наша калега Любоў Лунёва, якая была у тым ліку затрыманая сёння таксама. Любоў, добры дзень ад сябе, шчыра віншую са святам. І на дадзены момант, магчыма, некалькі словаў вось пра той пачатак сённяшняга дня, вось гэтае брутальнае затрыманне, што гэта ўвогуле адбывалася, магчыма, нейкія сведчанні, якія не гучалі яшчэ ў эфіры. Ну і таксама да цяперашняга моманту, дзе зараз, што зараз назіраеце? Ну, вось мы, таксама, я вас віншую са святам, вось мы са Стасем Івашкевічам выйшлі з Ленінскага РУС літаральна нядаўна, ну і адразу, натуральна, взяли таксоўку і паехалі на канцэрт. Трэба адзначыць, што, канешне, мэтанакіравана затрымлівалі людзей, якія ішлі на плошчу паўдзельнічаць у акцыі, і мэтанакіравана затрымлівалі толькі корэспандэнтаў тэлеканала «Белсат». А людзі ў цывільным паказвалі амапаўцам, і яны падыходзілі. Вось я стаяла, паспела нават выйсці на проставы эфір, мы зрабілі апытанку людзей, якія прыйшлі на плошчу, і раптам да мяне падышоў адзін амапавец і сказаў, што зараз вы таксама пойдзеце ў Тазак. Спытала, чаму? Вы ж ведаеце, хто я. Да мне падышлі две жанчыны, паказалі свае пасведчанні, што яны супрацоўніцы міліцыі, сказалі, ну, калі ласка, трэба значыць, што абыходзіліся, ну, больш-менш, там, не жорстка. Мы, калі былі ў Автазаку, адзінае, што было, канешне, катаванне, нас амаль гадзіну вазілі па горадзе. Я так зразумела, што кожны аўтазак павезлі ў асобны нейкі райаддзел міліцыі. І мы такім чынам трапілі ў Ленінскі. Нам ніхто не казаў. Нас вывелі з аўтазака, завялі ў нейкі, ну, абсалютна хлеў, там, ну, сапраўдны хлеў у двары. Мы запытвалі, што гэта. Можа, некаторыя думалі, што мы ўжо Маріну горку прыехалі, ну, па часе, колькі ехаць, ну, Серабранку, это там, дзе усходні вакзал знаходзіцца Раус. А чаму нас цэлую гадзіну везлі? Нам так і ніхто нічога не патлумачыў. Прымусілі ўсіх аддаць свае рэчы. Ну, трэба значыць, што там адзін капітан нават сам развязаў мне шнуркі, таму што сказаў, што гэта такая інструкцыя, абавязкова трэба быць без іх. Нас завялі ў нейкі там падвал, і мы там сядзелі, чакалі, кожнага асабіста там перапісвалі рэчы, а потым пачалі вадзіць. Так вось, 3 чалавекі засталіся. Мая Наумова, яшчэ адзін мужчына і яшчэ мужчына, які быў з плакатам 100 год БНР. Это, канешне, вельмі злоснае такое правапарушэнне, но, праўда, у яго было яшчэ напісана «Свабоду палітвязням». Чаму такі брутальны разгон? Людзі нават казалі, што сёння міліцыя для тых, хто не ў курсе, што за свята ў нашай краіне, зрабілі такую рэкламу на плошчы Кубаколаса. Шмат людзей, там перасячэнне розных ліній, і метро, і аўтобус. І некаторыя людзі, канешне, там шмат людзей стаялі каля філармоніі, таму што баяліся ўжо пераходзіць на другі бок. Але некаторыя ішлі, проста вот пераходзілі адразу ў рукі амапаўцаў. Дык вось адна жанчына ў пераходзе спытала, а што там такое, чаму там амап, чаму аўтазакі? І ёй адказалі, гэта ў апазіцыі некае свята сёння. Ну і на яе зацыкалі, якая апазіцыя, гэта наша дзяржаўнае свята. Такім чынам, ну вось такая рэклама
сённяшняй падзеі. Усё роўна дзень вельмі добры, у нас сонечна, добрае надвор'е. Для мяне дзень гэты пачаўся з набажэнства ў катэдры. Кандрусевіч павіншаваў усіх са святам. Тройчы сказаў «Жыві Беларусь», і ўся аўдыторыя яму гучна адказала, і людзі з добрым настроем пайшлі святкаваць гэты дзень. Так што ўсё больш-менш нармальна. Было б дзіўна, калі б абышлося так вось зусім без утрыманняў, без такіх брутальных разгонаў. Ну, а дзе яшчэ беларусы сёння могуць сустрэць сваё свята, як не ў аўтазаку? Ну, гэта такі жарт. Так што ўсё нармальна. Сумны жарт, але ёсць таксама і падставы для радасці, у тым ліку і вызвалення нашых калегаў. Любоў, дзякуй вялікі за сувязь, і калі ласка, ўсё роўна беражыце сябе, дзень яшчэ не скончыўся. Любоў Лунёва была з намі, гаспадарства, на тэлефоннай сувязі з Менску. Давайте на момант яшчэ перадамо слова нашим суграмадзянам з віншаваннямі, і затым вяртаемся ў студыю. 100 лет нашей стране, а независимости был совсем маленький отрезок ее жизни. Я желаю нам, чтобы мы не ждали этой независимости, а принимали ежедневно, ежесекундно решения, поступки для того, чтобы приблизить эту независимость. Приблизить свободу, как свободу страны, так и свободу нас лично. Віншую усіх глядачоў тэлеканала «Белсат» з угодкамі Беларускай Народнай Рэспублікі. Зычу ўсяго самага найлепшага. Віншую таксама усіх жыхароў Беларусі, а таксама беларусаў замежжа. Я хочу поздравить белорусов с наступающим праздником 100 лет Белорусской Народной Республики. Я считаю, что это очень важно для Беларуси — самостоятельность, независимость. Шановныя суайчыннікі, віншую вас са стагоддзям абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Зычу вам прыемных думак, светлых пачуццяў, кемлівасці, братэрства, ну і, канешне ж, свабоды, справядлівасці і салідарнасці. Усяго вам найлепшага. Жыве Беларусь! Сёння да стагоддзя БНР хочацца перш за ўсё, пэўна, не павіншаваць, а падзячыць людзям, которые рухаюцца наперад і цягнуць за сабой. 100 гадоў усё толькі пачынаецца. Гаспадарства, яшчэ дадам некалькі віншаванняў. Прыватнасці з Беларусі. Віншуем са святам «Жыве Беларусь», гэта Івацевіч і сям'я Рэхва. Таксама вас віншуем, жыве вечна. Ёсць комплімент для Белсату, журналисты Белсата, вы народные герои. За ваши муки унижения прессуют вас вопреки всего человеческого. Низкий вам поклон со святом «Жыве Беларусь». Дзякуй, жыве вечна. З Беларусі таксама віншую усіх беларусаў са святам. Ёсць упэўненасць, што дойдзем мы да Беларусі. Ветэран працы Міхась з Гомля. Спадар Міхась, таксама вас са святам. Спадарства з Польшчы. Жыве вечна Беларусь. Віншуем усіх са святам ад Ягора і Германа з Вроцлава. Таксама з Украины, калі ласка, еще раз со святом. Суседка наша Беларусь, концерт супер, и флаги тоже. Жаль, что у нас в Украине не отмечают столетие УНР. Святкуйте. Вот такие віншаванні працягваюць сыпацца, приходзяць. И это не может не цешить спадарства. Давайте еще на момент перенесемся. Згадали концерт. Давайте долучимся до этой святочной атмосферы. Иди, гляди, на самом
А давайте поднимем ручки, похлопаем. Не нам, сами себе, друзья. Пробачьте, сябры. Гляди и слухай, и меня желаю. Я в очах тебе Примай мой белый стяг, не усмехайся и шагай протяг. За кожным губом сожити тишине. Коли застанемся одни, коли застанемся, Боже, кому отдано мое сердце, моя брама, мои думки, мое имя, отпускай это ветер в улице, и как предметя, я спиняюсь в тишине, я назираю за ее и снова видится между наших ног. Я где-то слышу за ним на звук. Я где-то стиснутые сны. Тримать мой белый стяг довольно тяжко, только я поснял. Варьятом зробитая тишиня. Коли застанемся одни, коли застанемся, больше никому отдам мое сердце, моя брама, мои думки, мое имя. Отпускай немытый ветер в улице, не дай пригнетя. Я спиняюсь в тишине, больше никому отдам мое сердце, моя брама, мои думки, мое имя. Отпускай немытый ветер в улице, нехай пригнетя. Я спиняюсь в тишине. Руки. Я спиняюсь в тишине. Я спиняюсь в тишине. Я спиняюсь в тишине. Ваше лицо, мое сердце, моя брама, мои думки, мое имя. Отпускай немытый ветер в улице, нехай пригнетя. Я спиняюсь в тишине, больше никому отдано мое сердце, моя брама, мои думки, мое имя. Отпускай немытый ветер в улице, нехай пригнетя. Я спиняюсь в тишине. Я спиняюсь в тишине. Я спиняюсь в тишине. Дякую. Протягиваем. Як настрой? Все добре?
Я бачу, як змяняє день, вокруг мене гуки на колях, як небосхил подкинув тень. Слова я бачу без туман в очей, усё частей тихо ходить. Рады мене, гляди в мене, я ведаю. Боюсь тебе, боюсь тебе, и тебе немагчыма збегчы. Откуда снов твоих колен, нам быть с тобой небо небеспечно. Я бачу, я вертаю час зимовых настольки на полдень, где промени, не промени, взрывают дах небыто злодей. Я бачу, я еду вон, здымаем боль сярод пусточи. Ратуй меня, я ведаю, что будет лепшим на тебе. Боюсь тебе, и не тебе немагчыма збегчы. Откуда снов твоих колен, мы с тобой небо небеспечно. Небо небеспечно. Небо небеспечно. Небо небеспечно. Боюсь тебя. Боюсь тебя, боюсь тебя, и мне тебя немагчыма збегчы. Откуда снов твоих колен, мы с тобой небо небеспечно. Небо небеспечно. Небо небеспечно. Дякую! Дякую вам всім. Малюй мяне і толькі нашы без слов, без снов, не спынна крышу. Табе навек не веру болей.
И пусть да как не звездность, кто ты? Мой шаг, мой бах, мой сенс, да боли я сам жадал, а лишь не станись мне плохо, не покрыта плотью, думки я такая швыда. Моя фантазия зашиняет как самолет, и никому не дано. Дякую велике, з вами був гурт Низкіс, город Могилев, Республика Беларусь, планета Земля. Щирий дякуй! Щирий дякую, гурту Низкіс! Щирий дякую, гурту Низкіс, аплодисменти! Юля, ну як тобі сподобався виступ хлопців? Мне вельми сподобався виступ хлопців. А вам, сябри, сподобався? А може ви так само хочете проспівати? Сапраўды? Вяртаемся гаспадарства у студыю, сидзелі зараз пад гэтыя цудоўныя спевы з Ігорам мы размаўлялі таксама пра тое, пра чаго ў прынцыпе пачалі сённяшнюю нашу размову ў студыі з ім вось пра гэтую гістарычнасць. Пачалі ад гісторыі і прыйшлі да таго, што і сучаснасць сёння гэта па сутнасці мы назіраем і з'яўляемся удзельнікамі гісторыі, якая ствараецца на гэты момент. І мы вось зараз якраз назіралі факт, гістарычны факт, да якога спрычыніліся беларусы, которые шляхам самаарганізацыі стварылі свята не толькі ў Менску, а і ў іншых гарадах, ну і плюс Белсад, канешне. Ось такога ўзроўню канцэрт зладзіць, гэта трэба шмат ресурсаў, а самае галоўнае здольнасці арганізатарскіх. Яшчэ адзін момант, абавязкова хацеў яго ўсё-такі караценечка закрануць. Мне здаецца, вельмі важна тое, што са сцэны гучала не толькі беларуская мова, хаця хацелася б, каб яе гучала больш у Беларусі, але тое, што людзі расійскамоўныя, беларускія, бела-чырвона-белыя патрыёты таксама выступалі. Па сутнасці, гэта разбіванне вось гэтых мармытанняў, наветаў, скавытанняў пра тое, што вось беларускія нацыяналісты гэта пасадзяць на чамаданы ўсіх расійскамоўных, адправяць іх кудысьці там. Не, калі ты абсалютна адэкватны чалавек, падзяляеш каштоўнасці незалежнасці сваёй радзімы, еўрапейскі выбар, абсалютна нармальную нацыянальную сімволіку, ніхто нікога не цёга, ніхто нікуды не адпраўляе. Мне здаецца, таксама ў гэтым такі важны гістарычны адказ. Гэта вось гэта нацыянальнае яднанне на базе каштоўнасцяў куды больш такіх агульных. Я згодны, вось вельмі важная рэч ты сказаў, калі казаў пра тое, што любы нармальны чалавек, который здарова думае, ён не будзе выступаць супраць незалежнасці, не будзе выступаць супраць беларускай мовы, супраць культуры, нават калі сам карыстаецца ў штодзённым жыцці расійскай. Ну, я хацеў бы сказаць, што, канешне, за гады вось гэтае апошняе
амаль 20 гадоў выгадавана яшчэ одно пакаленне. Одно пакаленне такое чырвона-зялёнае, я не хочу пакрыўдзіць, але каштоўнасная розніца цяпер сапраўды адбываецца не па мове і культуры, а па каштоўнасцям такім больш глобальным. Ну, напрыклад, беларусы бел-чырвона-белы, незалежна ад мовы, як ты сказаў, яны больш схільныя да самаарганізацыі, да стваральных нейкіх дзеянняў. Свабодныя творцы. Так, а з другого боку, людзі, которые без загаду, без некага распараджэння, без накіравання не могуць сабраць нават людзей. Гэта две вялікія розніцы. І гэта той выбар гаспадарства, які, напэўна, кожны з нас з вами робіць. Па чый бок? Па бок все-таки добра, ці па бок, ну, такой цемры, такой безвыходнасці, гэтага савецкага атавізму. Выбар вельмі просты насамрэч, і ён вызначаецца сапраўды вось тым, што ты падтрымліваеш. Ігор Кузьмініч, эксперт не толькі ў дзяржаўнасці Беларусі, не толькі ў палітычнай думкі Беларусі, а папросту цудоўны чалавек, які таксама гаспадарства насуперак абставінам сённяшнім таксама стварае жыццёвую прастору беларускую у межах нават не толькі грамадскай прасторы, у межах сваёй сям'і дамагаецца адукацыі, у тым ліку для сваіх цудоўных дзяцей па-беларуску. Жывы прыклад, цудоўны прыклад для кожнага з нас. Ігор, дзякуй вялікі табе за размову. Гаспадарства, працягнем эфір надалей. Ёсць нам што яшчэ сказаць і паказаць. Свята працягваецца. Вернемся праз момант. Я віншую гледачоў Белсата са стагоддзям аб'яўлення Беларускай Народнай Рэспублікі, дзякуючы якой мы зараз ўжо перамаглі. Мы павінны змагацца за незалежнасць нашай Беларусі і павінны памятаць нашых вялікіх славутасцей, якія паклалі сваё жыццё на алтар незалежнасці Беларусі. І я сёння у нашай хаце свята. З днём нараджэння Беларусі, днём нараджэння Беларусі свету. Усё толькі пачынаецца. Жыве Беларусь! Я хочу павіншаваць. Я хочу сказать, что незалежно от всяких умов, от идеологичных, политичных, все равно Беларусь протягивая жить. Ну, каб кожны был человек незалежный Украине, каб в Украине не было интервентов, оккупантов, агрессоров. Вот, каб, значит, и работа была, в семье порядок. Это и есть незалежность. Віншую вас з Днем незалежности, жадаю вам всего самого наилепшего. Зычу годна адзначыць гэту падзею, паказаць, што Беларусь жыве, ёсць, будзе яшчэ многія стагоддзі, што мы адсвяткуем не толькі стагоддзя БНР, але і тысячагоддзя таксама. Са святам, сябры! Жменямі гаспадарства можна грэбсці віншаванні. З усіх бакоў лятуць да нас. Некаторыя з іх, не толькі зрэшты віншаванні. Вось, анекдот па сутнасці. З Беларусі РТР-24 показала Мінск. Сказали, што сабралась 10 тысяч оппозиционеров. Вот такое вот. Там свае рэаліі у людзей. Жыве Беларусь, з Ваўкавыску жыве вечна. Што яшчэ? З Расіяй. Дачакаліся мы з Расіяй віншаванню. Віншуюць цябе са святам вялікі беларускі народ. Дзякуй Белсату, да яго фундатарам, піша Ігор з Расіі. Вось такіх віншаванняў з Расіяй мы чакаем, а не вось гэтай усялякай абы чаго усяляка. І яшчэ з Беларусі віншуем са святам усіх беларусаў. Дзякуй, Белсат, за вашу вялікую працу. Калі чытаю кампліменты, у мне ў носе шчыпіць, таму гаспадарства выбачаецца, калі мяняецца голас. Жыве Беларусь! Агросядзіба сваё месца, Барысаўскі раён, вёска Вялікая Трасцяніца. Жыве Беларусь, жыве, канешне ж, вечна. Гаспадарства,
бярем маштаб куды больше. Беларусь гэта там, дзе ўсе мы, дзе жыве гэтая Беларусь у наших сэрцах. Ужо зараз з намі мой калега, рэдактар старонкі Белсат.ю, якую спрабавалі блакавалі сёння ўлады. Ужо зараз з намі у студыі. Дзіма, прывітанне і са святам цябе. Прывітанне ўзаемна. Дзіма, акрамя вось гэтых усіх, мы яшчэ пагаворым, магчыма, застанецца час на рэакцыі, на эмоцыі. Хацеў закрануць цікавы момант, гаворым пра то, як у розных краінах адзначаюць сёння стагоддзе абвяшчэння БНР. Ты далучыўся, меў дачыненне да бадай самага маштабнага такого праекту святочнага. Калі ласка, не буду здраджваць адразу табе слова, што гэта такое было і як гэта адбывалася, калі ласка. Ну слухай, все атрымалася экспромтам насамрэч. Што атрымалася? Наша акцыя міжкантынентальная, беларускі прабег. Так, беларусы з розных краінаў, неважна на якім кантыненце, у якой краіне ты жывеш, з нацыянальнымі сімваламі, са сцягамі прабегалі вольную дыстанцыю, хто колькі можа, хто колькі хоча. Ты, ведаю, таксама учора бег. Так, я учора прабег 18 кіламетраў. Спачатку я не шукаў ніякіх там сімвалаў, але потым уляжу 1918 год все ж таки. І так ось супала. Спадарства, можна адзначаць як заўгодна, абы душанька радавалася і свабода папросту прамяніла з нас, да нас далучаецца не абы адкуль, а з горада Сальвадор, гэта Бразілія. Адна з галоўных арганізатарак вось гэтага забегу да стагоддзя абвяшчэння БНР, Вольга Ермалаева-Франко, таксама яе муж беларускамоўны мясцовы жыхар Петерсон. Воля, Петерсон, прывітанне вам і адразу са святам вас. Прывітанне, дзякуй вялікі вас са святам, з днём волі, жыве Беларусь! Жыве! О, жыве вечна! Спадарства, як ваше ўражанне ад вашага такога вось міжкантынентальнага забегу? Ці атрымалася падлічыць, колькі ўсяго беларусы за незалежнасць прабеглі сёння, учора? Дык яшчэ ж бягуць, мы бяжым 2 дні. Збіраліся бегчы толькі учора, каб сёння ўжо падлічыць і анансаваць, але некаторыя вырашылі бегчы сёння, ўсё ж такі ў саму дату 25-го. І мы з Патрысанам увогуле прабеглі ажно 2 разы. Учора мы прабеглі 7,5 кіламетраў, а сёння у нас быў афіцыйны забег да дня народзінаў Сальвадора таксама, таму як бы мы адразу 2 даты адзначылі. І сёння мы беглі 10 міляў. І долучыліся да нас людзі з розных куткоў свету і з самой Беларусі, дзякуй Богу, шмат хто з розных гарадоў. І з усіх кантынентаў, напэўна, не ведаеце, з усіх, ці калі не з усіх, яны яшчэ дабягуць сёння. Таму яшчэ падлічваем, вось можаце з метра запытацца, колькі там па апошніх падліках было, але ўжо даволі шмат кіламетраў. Уласна, у нас якраз яшчэ засталася хвіліначка літаральна. Прысведзім якраз Дзіму і запытаю. Спадарства, вам велізарны дзякуй, такая прыемнасць вас пачуць, пабачыць. Вольга Ермалаева-Франко, таксама яе муж Петерсон быў з намі. Спадарства, Дзіма, вельмі караценька, таму што Менск ужо нас падціскае. Ці ёсць лічба гэтая? Колькі прабеглі? Каля 350 кіламетраў, агулам каля 50 асобаў. Бо ведаеш, некаторыя краіны ўвогуле, Чикаго, напрыклад, у Злучаных Штатах, Каліфорнія, это просто фантастычныя беларусы. Яны збіраюцца грамадой па 10 асобаў, бягуць са сцягамі, это фантастыка. Спадарства, Беларусь гэта не гета, межы якога вызначаюць людзі, якія не любяць Беларусь. Гэта мы з вами, незалежна ад того, дзе мы ёсць. Зміцер Ягораў быў зараз з намі, рэдактар старонкі Белсат.ю, а мне падказваюць, што ёсць яшчэ у нас сувязь з Менску. Там ужо зараз якраз выступае Ігор Варашкевіч, легендарная крама. Паехалі! Разом. Скажут, ты предвестник новых подей. А что тебе шакае крышці дорога ў неба? Кім станеш ты ганёк для гэтых людзей? А зараз толькі вы.
світлий аньол. Ахініна, світлий аньол. Дякую. Może гэта мне просто хвароба, спаць не дае па ночах. Я страціў розум і як самагубца лезу з усмешкай на дах. Сярод агіды, хвалту і тлуму я сапраўды як вар'ят. І вось я адыходжу прэч без развітання і не вярнуся назад. Все рано. Да? Ну, добре. Бяжи, хлопец! Позатягнула светлые думки виром асфальтовых рэк. Я изнуся в небо, я бягуся далей, так загадана з век. И доставали мне душу с-под скуры ножами долгих ножей. Я открою свое сердце, я расправлю крылы, я шика хлопча шпаншей. И разом сонце у вочі, ветер у твар. Бяжи, хлопець, сонце у вочі, ветер у твар. Бяжи, хлопець. Буду кавалками. По один. Так, ну что вспомнил? Слуцкую браму. Да? Только я гляжу, что не все спевают. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам. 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 Ла-ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-ла-ла-лам. Зносили шан метранки марной, калі у думках запануе змрок. Послухай лепей споведь слуцкай брамы і знойдзеш моцы на наступны крок. Чуеш ляскат зброі, чуеш варты кліч, чуеш агонь паходні, палае ў цемраці, як пешны зніч. Слуцкая брама, непорушный мур, Слуцкая брама, светка авантур. Слуцкая брама, хомор твой не сник. Слуцкая брама, я твой вартовник. Спознали много твои величные сховы, добра и зла, лихую круговерть. Сябрам была ты счастною подковой, а лютым ворогам обязала смерть. Чуешь, ляскат зброї, чуешь, варты клич, чуешь, огонь походний, палає у темраті, як вічний зніч. Слуцкая брама, непорушный мур, Слуцкая брама, светка авантур. Слуцкая брама, хомор твой не сник. Слуцкая брама, я твой вартовник. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам, ла-ла-ла-ла-лам, ла-ла-ла-ла-ла-лам, ла-ла-ла-ла-лам. Вы!
Яшчэ раз со святом! Зараз хочу узгадаць вельмі старую песню, напісаную на вершы чалавека, які нядаўна пайшоў з жыцця, гэта Міхал Анембатыстаў. Песня напісана ў 86-м годзе і называецца «Да неба». На дне глибоких вулиць, сярод бетону, цеглы і шкла, бывае, замінае глядзець у неба імгла. Каб быць бліжэй да зорак, каб мець кавалак сонца ў руках, адзін псіхічна хворы аднойчы ўзлез на дах. Ён змагаўся з ветрам, ён глынуў паветра, грукатала сэрца, вабіў млечны шлях. Ён змагаўся з ветрам, ён глынуў паветра, грукатала сэрца, вабіў млечны шлях. Спадарства, працягваецца канцэрт у Менску пад оперным тэатрам, а ўжо зараз пачаўся яшчэ адзін канцэрт па-за межамі Беларусі, бадай самы вядомы з тых мерапрыемстваў, якія адбываюцца сёння. Яшчэ адна жывая легенда, Лявон Вольскі дае ў гэты час канцэрт у Белым Стоку. І маем уключэнне спадарства. І віншуем з нашым агульным святам. Сёння такая вельмі знакавая дата. 100 гадоў вяршэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы штогод святкуем гэты дзень, але сёння асаблівая, безумоўна, гэтая дата. І мы вельмі радыя быць сёння разам з вами тут. Таму што для нас Беласток і Беласточчына гэта асаблівы вельмі край, вельмі асаблівы рэгіён. Мы тут гралі ад пачатку 90-х гадоў. І для нас гэта вельмі ўсё вельмі кранальна, вельмі сур'ёзна і вельмі прыемна. Вось моя земля под ногой бяжыць, вось моя земля у снягах ляжыць, закаваная лютым холодом, падуладная чужим волотом. Вось моя земля заповедная, занятая, неприкметная, хоть богатая на молитвы, а кривёю щедро политая. А сыны неслеченные, бесклопотные, некрешенные, не турбуются, не хвалюются, только пить ты спать не ленуются. Як пачнеш спяваць, не будзяцца, як пачнеш крычаць, не дачуюцца, а спытаеш піць, не дадуць вады, а захочаш печы, няма куды. Я іду наперад па ўзбочыне, я пяю свае песні зброчныя, а земля моя
бяжыць, а зямля моя у снягах ляжыць. Дякую. Эта песня была прыкладна такая ж старая, як і год абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, зараз яшчэ такія старыя добрыя песні. Окей, тут усё окей, толькі дыхаць мне з кожным днём цяжэй. Паветра зусім няма, колькі не вдыхаю, усё дарма. Глядзець на брудны горад і крэмзаць мемуары не варта вачэй і не варта рук. І я гляджу на зоры, і я гляджу на хмары і слухаю власнага сэрца стук. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне набіту снёю, падымі мяне паветраны шар. Ляцець над зямлёй, ляцець, бачыць гарады, бачыць 100 дарог. Глядзець на мяне, глядзець, сонным позіркам будзе мой народ. На нешта вырашацца прыспеў на пэўны час, паветрам свабоды дыхаю я. Унізіся п'яны праца і 100 неадкладных спраў, якія 100 разоў я адкладаў. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне набіту снёю, падымі мяне паветраны шар. Казалі мне пра няўдзячны лёс і пра сумны фінал. Але бачу неба я, дыхаў небам я, неба як кранаў. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне набіту снёю, падымі мяне паветраны шар. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне набіту снёю, падымі мяне. Дякую. Ви сапраўды яшчэ не стаміліся, не? Я думаю, што моладзь можа выйсці сюды на авансцэну, патанчыць крыху, не? Мы вчора гралі канцэрт у Менску такі, дык там нармальна людзі выходзілі. Не занадта гучна, не? Класна. Выдатна. Працягнем экскурс у старыя добрыя песні. Я еду.
по восеньским листьям, еду я враз дитячие сны. Еду я по погорках и выспах, по дорогах зимы и весны. Я еду туды, где светло, где лунное поветренный шар, где ветрость наполнится ветром, где солнцем осветлится твар. Усё на крови, усё на костях, усё шматзначно и однозначно. Я маю свой герб, я маю свой стяг. Я маю свой край, где дыхать не смачно. Знаки беды. Я еду праз кропки и коски, я еду отсюль туды, туды, где взыходит золок, где падает снег дому, где светит колядная зорка, где горит купальская кола. Усё на крови, усё на костях, усё шматзначно и однозначно. Я маю свой верх, я маю свой стяг. Я маю свой край, где дыхать не смачно. И будет ластать нежной коней. Наеду альбо по рыну, на хвалях студенных ветров. Я еду в свою краину, я пешую сотню годов. Усё на крови, усё на костях, усё шматзначно и однозначно. Я маю свой герб, я маю свой стяг. Я маю свой край, где дыхать не смачно. Дякую. Дякуємо. Я ще раз со святом. Настрой у вас пружнятий, святочний, правда? Класно. Там зараз у Менску быццам бы шмат людей. І клас, і добре, що там шмат людей. Ми вельми раді. І хай так буде заўсёды. Нам не треба болі, нам і гэтае даволі дастаткова болячы. Мы занятыя, занадта каяны, самі свінняць, мы зацята памочы. А кто там идет?
толькі тое будзе слухаць, што падказваеце вы. А хто там ідзе, а хто там ідзе, а хто там панура прыйдзе ў нудзе, а хто там ідзе, а хто там ідзе, нікога няма, замыкаймо зіма. Вы гаспадары краіны, не бароны, не рабілі, проста людзі ад зямлі. Просто з гразі пачыналі, пад чакушку пачыналі, а цяпер вы каралі. Дайте нам пожить спокойно, революции, давайте ж мастогодя чисто пьять. Дайте нам попить, поесть и дайте что-то, дайте дети, дайте легче и заснуть. А кто там идет, а кто там идет, а кто там панура придет в нуде, а кто там идет, а кто там идет, никого няма, замыкаймо зима. А кто там идет, а кто там идет, а кто там панура придет в нуде, а кто там идет, а кто там идет, никого няма, замыкаймо зима. Дякую. Я ще раз со святами дякую. Може, сюди виходьте, ні? Давайте сюди. Нам, ведаеце, ўсё жыццё нам спрабуюць навязаць розныя сцэнары, розныя, каб мы дзейнічалі, каб мы жылі па нейкім сцэнары. Ну, час ад часу гэта трэба ламаць. Паехалі. Ломай сценар, ломай схему, ломай структуру, ломай систему, ломай сценар. Система своє розкручує колы, а ти був душою, серцем хвали. Система свою запускає машину, а ти був этой машини з пружиною. Система свою робить роботу, а ти був маленькой мавкливой истотой. Система пише своє закони, а ти все життя прожив як пригодний. Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Система своє малює портрети, а ти жив завсёды у стилі ретро. Система живе на користь системи, і їй допомагає у гэтым усім. Система себе життя випіває, і пісні про щастя і радость співає. Система рабує і забиває, і гімни про світле завтра співає. Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Яны сцэнар адмысловы маюць, калі не ты, дык цябе зламаюць. Яны табе падрыхтуюць шчасце, душыцца ў чэргах, мусіць і красці, сварыцца жонкай, марнець на працы, не нарывацца, не вытыркацца, у цемры жыць і загнуцца ў цемры. Ламай сістэму, ламай сістэму, ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему.
класна. Сапраўды жыве! Живешь у дорозе, живешь у полете, на крылах, на колах, на рейках, на борте. Живешь у готелях, у апартаментах, на всіх паралелях, на всіх континентах. Откуль не утякай, куди не бежи, и тут ты чужий, и там ты чужий. Живешь у погони, живешь у полоне, за привітним завтра, у привітним сьогодні. Живеш у бістро, у кав'ярнях і барах, живеш по розкладі, живеш під гітару. Откуль не утякай, куди не бежи, і тут ти чужий, і там ти чужий. Живеш на помежі чужиною зайчиной, і там недоречно, і тут немаксима. Ті то не приймає, ті не отпускає, а час і вода поміж пальців стякає. Откуль не втякай, куди не бежи, і тут ти чужий, і там ти чужий. Откуль не утякай, куди не бежи, і тут ти чужий, і там ти чужий. Откуль не утякай, куди не бежи, і тут ти чужий, і там ти чужий. Откуль не утякай, куди не бежи, і тут ти чужий, і там ти чужий. Откуль не утякай, куди не бежи, і тут ти чужий, і там ти чужий. Откуль не утякай, куди не бежи, і тут ти чужий, і там ти чужий. Дякую! Які ви видатні. Тільки початок концерту, а вже всі тут. Видатно. Сто гадоў самоты, невядома, ці то вера ў воскрэсне. Солнце над болотом, за колючим дротом здратовали песни. Где ты, мой свет? Где ты, мой край? Где ты, мой смех? Кто тебя скрал? Мое кохание, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть долу. Мое кохание, не блукание, и ніхто тобі нічого не порадить. Тут конфликт локальный, и все схильные образить да и поранить. Хочешь беды, можешь попить мертвой воды, черный крылец. Мое кохание, покажи мне шлях до дому. Мое кохание, не давай мне упасть долу. Мое кохание, мое кохание. 100 годов самоты, 100 годов гульни у самооборону. Ворог тіні змови
сяброў звера ператворыцца раптоўна. Ён прынесе шарай парой чарунаве чорнай вадой. Маё каханне, покажи мне шлях додому. Маё каханне, не давай мне упасть долу. Маё каханне, покажи мне шлях додому. Маё каханне, не давай мне упасть долу. Маё каханне, маё каханне. Дякую. Ви вельми класна публіка. Не буває кепського життя, буває маловина. Калі досить кепського вина, життя кліва мількає. І от чорної криві розпочинається війна. І червоної криві багато лється на війні. Чоловік серед людей, ей, ей, у натовпі жить простей, ей, ей. Жестокий память на струменится червоний і зелений дим. Хто працює кожен день, каб хати під ніколи не зникав. І капіва ніби станції метро б'ягуть гады. І ми вийшов техніка, не боїся скрозняка. Чоловік серед людей, гей, гей, у натовпі жить простей, гей, гей. Чоловік серед людей, гей, гей, у натовпі жить простей, гей, гей. Гэта привід до пропиту, як он трошки безовий смак. А в яко чомусь хочеться далеко утячи. Але мене на хатим полотне намалював мосток. І я стою без зброя во всіх дружні яші. Чоловік серед людей, ей, ей, у натовпі жить простей, ей, ей. Чоловік серед людей, ей, ей, у натовпі жить простей, ей, ей. Чоловік серед людей, ей, ей, у натовпі жить простей, ей, ей. Чоловік серед людей, ей, ей, у натовпі жить простей, ей, ей. Дякую, не стомилися, ні? І там ззаду так само не стомилися? Ні? Тоді протягуємо. Живе Білорусь! Гэта толькі палова канцэрту, нічога, все нормально? Все тут застануцца, так? Ну, класна.
Пошуки свежего ветру у городе с назвой Промзона. Ранок дозорный крутятся зорные. Новые люди и старые приходят на теплые места. Усё бездокорно крутятся жорные. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Зиковки телепрограммы, зорки кают про любовь, объемные формы крутятся жорные. Хтось покинув шерах, ланцюг не зауважив страти. Усё ілюзорно крутятся жорные. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Хочется нечто изменить тут, выпить якой-нибудь колы, съесть и попкорну. Крутятся жорные. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерне и будем мукой. Крутятся жорные, мир и спокой, трушится зерня и будем мукой. Все классно, все добро? Живе Беларусь! Тривога і зброк, де льох на землю, а трудний туман, де тяжко робить кожний крок. Не треба йти туди, де нема упевненості у житті, туди, де завіє війна і турма, але мені треба йти. Со мною мой боль, со мною моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Мне треба йти в фіолетовий змрок, насустрач невольной бяде, туди, де лёс не лежит до трох, де люди не любят людей. Мне треба йти туди, де ільні, туди, де губляєш сляди, де теплий промінь не мелькане, дочекайся мене. Со мной мой боль, со мной моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Мне треба йти туди, де затих, а пошли в душі не уздих, туди,
духу дзеляць на ўсіх. Но не трэба ісці ў розпачы страх, не трэба на самы край. І не абмінуць гэтай долі ніяк. Даруй і бывай. Со мной мой боль, со мной моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Со мной мой боль, со мной моя соль, мой добрый анёл, вернуться дозволь. Дякуємо. Це був такий депресивний блок. Зараз буде... Зараз... Що? Давай веселей. Зараз буде повеселей пісня з невеселої нагоди зроблена на слово репресивного поета Юлії Таубіна. Але досить веселая трималася. Чули ви цю пісню, ні? Так? Як називається? Одна дівчинка ведає. Пісня називається «Ти помниш». Помнишь, безумовно, и тую ночь, и той настрой, что пановал над нами ровно, и над тобой, и надо мной. Граты прижали перебором, обнежив дивный месяц снил, и рысы давнего собору так четко блели в вышине. Шаматела листья, соткали зорки сребрениц. У тою ночь мы поклялись жить и любить, любить и жить. И мы жили, и мы любили, и несли прагу и любовь. Часы дятиных снов и были, до нас не вернутся и снова. Далей нас вести стане на дорость новых песен дум, и мудрой сталости жаданий на нас печатку покладут. А все ж не вернется с годами, и тая ночь, и той настрой, что пановал годы над нами, и над тобой, и над
як приходили к нам партизаны, гомонили лясы и поляны, гомонили лясы и поляны, як приходили к нам партизаны. Окупанти прийшли і міняли легіон, але ж нас не спинить, але ж нас не стримать. І наш нас свобода надеться, а Кавказку ранят, і наш нас свобода надеться стрелять. Ми партизани, лесные браты, ми партизани, з войной мы нады. Мы партизаны, любим наш край, очистим наш край от чужинских край. И наши люди, ніби павуки, розпасуться ноші на 4 боки. І будуть радіму свою визволять, стрелять з руки, скидать тягники. Ми партизани, лесные браты, ми партизани, з войной ми нады. Ми партизани, любим наш край, очистим наш край от войны. Мы выпьем с тобой самогонки за наши пущи, лесы и погорки, за поле наш край, за конец войны. Мы партизаны, лесные браты, мы партизаны, с войной мы нады. Мы партизаны, любим наш край, очистим наш край от чужинских край. Дякуємо! Витримайте ще. Довго? Не так уже і довго залишилося, але... Нам здається, що ми класно зустрічаємо цей класний день, правда? Живе Білорусь! Навечно не зникнуть у зевры нябыту, не згаснуть апошнім променем, не сийдуть у змрачний туман. Яны назавжди будуть з нами у радості і в недолі, і подиху ветру почуєм ми їхнія голоси. Герои не помирают, яны нас не покидают. У свете слотыны лжи. Герои не помирают, яны в души нам затирают и в душах протягивают жизнь. Мы ихние словы почуем у
гуку вясновых ремонтаў, у пошчаках ранішніх птушак, у шуме срабрыстых дажджоў. Мы іхнія твары убачым у кроткіх абрысах аблокаў і прага глынуўшы паветра пакрочым па іхніх шляхах. Героі не паміраюць, яны нас не пакідаюць, у свеце славы ім жыць. Героі не паміраюць, яны ў душы нам зазіраюць, і ў душах працягваюць жыць. Героі не паміраюць, яны давяраюць і раюць, і нас вядуць нібы зоркі, вядуць вышэй і далей. Героі не паміраюць, яны нас не пакідаюць, у свеце славы ім жыць. Героі не паміраюць, яны ў душы нам зазіраюць, і ў душах працягваюць жыць. Щиро дякую вам! Зараз песня таксама вельмі старая, вельмі гістарычная. Мы яе чамусьці аднавілі на гэтае свята. Ну і ўжо трэці канцэрт іграем. Песня, я не ведаю, хто, можа быць, хто і не памятае, можа быць, хто яшчэ не нарадзіўся ў той час. Называецца «Катуй, ратуй» песня. Ось і насталі гэтыя дні, нас разглядаюць вочы вайны. Мы не належым самі сабе. Ты не катуй мяне, ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне. Ратуй мяне, катуй мяне, ратуй мяне, не катуй мяне, ратуй мяне. Не катуй мяне, ратуй мяне. Не катуй мяне, ратуй мяне. Не катуй мяне. По дороге разом идем, скончится ветер, скончится день. Что нам говорить, не зразуметь. Ты не катуй меня, ратуй меня, катуй меня, ратуй меня, катуй меня, ратуй меня, катуй меня, ратуй меня, не катуй меня, ратуй меня, не катуй меня.
даваць няма чым, нам няма куды дзявацца. І ми, спадарства, працягваем нашу працу ў жывым эфіры. Дзень волі, самае галоўнае свята ўсіх беларусаў. Пакажыце, што вы ёсць. Калі ласка, заставайцеся з намі, пішыце ваши смс-паведамленні на наш кантакт і паглядзіце, які фотаздымак можна пабачыць у цэнтры беларускай сталіцы. Мора людзей. Фотаздымак зроблены з дрона. І, канешне ж, па ўсім свеце ідуць святкаванні. Лявон Вольскі спявае ў Беластоку. У гэтыя хвіліны канцэрт завяршаецца. А ў Менску ўсё таксама ў самым разгары спадарства. Пераносімся туды. Паненки і панове. Паненки і панове, добрий вечір ще раз. Со святом усім. Живи Беларусь! Попель подлучает Аделя. Сегодня узгадывали политвязнев. Дозвольте мне на хвилиночку прочитать верш знакомитого поэта, який зараз за ґратами Владимира Некляєва. Хай вона чує і усі політв'язні нашу підтримку. Рака крові за волю, прозвяки. Калі і хто той волі меў даволі. Зацятыя рабы, зацятай волі не лепей, чым яе рабаўнікі. Ніхто не змог, як воля, вольным стаць. Хоць абдымайся з волею аберучы. Паэту вольнай тушкай не спяваць, не паляваць тырану вольным зверам. А вольны можа толькі плач сірочы, няўцямны крык перад смяротны час. І кожны з нас здабудзе волю двойчы. І двойчы згубіць волю кожны з нас. Усім на волю Бог дае іспыт і не займець збавення ад іспыту.
Один раз воля, коли ти з нябиту. Другий раз воля, коли ти у нябит. Владимир Некляев. Поаплодуем. Хлопцы, мы с вами. Спасибо, хутко будете с нами уже на свободе. Живи Беларусь! Со святом! Всем привидание! Сёння не буду я
Дякую. Вялікі! А зараз на сцену запрошаються організатори і заявники сьогоднішнього свята Незалежності. Калі ласка! Под ваші аплодисменти! Сьогодні відбулася унікальна подія. Всі ми разом з вами 6 годин присутничали на этой території свободи. Під нашими стягами, з нашою мовою, з нашими музиками.
Я переконаний, што гэта пачуццё кожны з нас в сваім сэрцы панесе далей на всю Беларусь, і Беларусь стане свабоднай. Жыве Беларусь! Дорогие сябры, от імя белорусской христианской демократии я дякую всем героям, которые собрались сегодня тут, как годно отзначить свято Белорусской Народной Республики. Хай сённяшні дзень станецца толькі пачаткам вяртання нашай роднай мовы, наших нацыянальных сімвалаў і наших нацыянальных герояў у жыццё нашай краіны. Будем разом, и мы переможем. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Поважаная громада, от ім'я Білоруської соціал-демократичної партії громади віншую вас всіх з Днем волі. 100 год назад була ввешена Білоруська Народна Республіка. Зараз справдилось две мары наших отцов-заснованников. Первая – Беларусь не в складе России. Другая – Беларусь незалежная. Я жадаю всем нам, как Беларусь стала свободной и демократичной. И это будет третья мара. Тому я тут, и вы тут. И живе Беларусь! Дорогие сябры, сённяшняе свято стало магчымым дзякуючы працы дзесяткаў людзей, але некаторых трэба назваць асобна. Гэта Эдуард Пальчыс, Антон Матолька, Павел Белавус. Вялікая падзяка ім. Вялікая падзяка усім валантэрам, Ахове, людям, якія працавалі тут на сцэне, музыкам. І вялікая падзяка вам, якія прыйшлі і зрабілі гэтае свята. Жыве Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановная громада, я хочу сказать 3 слова. Я вас люблю. Вы молодцы, вы лепшие, потому что после этого дня никто не может сказать у Беларуси, что собрались 100 неких, прабачьте, отморозков. Нас десятки тысячаў. Нельга уступить у одну воду двойчы, якая тече. Усё меняется, усё у наших з вами руках. Мы можем зробить Беларусь квітнеючай, европейской, потому что мы любим свою країну. Тут собрались люди, які люблять Беларусь. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Поважаные сябры, Белорусский народный фронт с вами, а вы с нами. Передавайте віншаванне своим родным, своим близким, своим суседям, тим белорусам, які не змогли бути сьогодні тут з нами. Але ми все разом, і ми переможемо. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сябры, Живе Беларусь! сябры, я ад імя арганізатараў таксама хочу сказаць усім вам дзякуй. Дзякуй усім тым, хто падтрымаў гэтае свята, бо яно сапраўды народнае, бо яго падтрымалі вы. Каля 2000 чалавек ахвяравалі на яго правядзенне. Яно цалкам адбываецца за народныя сродкі. І сёння мы доказалі, што нас не трэба баяцца. Мы нічога не баімся. Мы разам, мы нацыя, мы фармуемся, мы будзем жыць. Мы будзем жыць на гэтай зямлі, мы будзем гаварыць па-беларуску, і мы будзем разам з вами уздымаць чырвона-белыя сцягі. Дзякуй! Жыве Беларусь! Ну а зараз, шановне господарство, скончить наше свято я запрошаю Сержука Догушева и Татьяну Гриневич, и вас, конечно, с певным сходом и гимном мы выйдем с шильными родами. Текст зараз будет на экране, тому можно подпевать разом с нами и можно глядеть на текст. Сержук, ласка. Сябры, давайте гучно это зробим, потому что мы не мямли, мы повинны это гучать на весь город Минск. Добро? Давайте на раз, два, три. Мы выйдем шильными родами. Разок еще раз. Все разом. Мы выйдем шильными родами на вольный родный свой простор.
всім, дякую, сябри. У нас отрималося. У нас все отрималося. Це правда? Дякую вялікі, што былі з намі на працягу 6 гадзінаў. Але на гэтым мы не сканчваем святкаваць стагоддзе БНР. Бо яшчэ у нас цэлы вечар наперадзе можна святкаваць у розных месцах нашага горада. Жыве Беларусь! Жыве! Дякуй. А зараз можна попросіць включыць песню «Гэта БНР» цалкам з тэкстам. Не мінус, не мінус. І фото. Так. Калі ласка, можете разыходзіцца. І сцягі трэба... Поважаныя сябры, наше мерапрыемства закончено. Дякую вам усім за удзел. Просьба спокойно, тихо, мирно разоходиться с этой пляцоўки. Попрошу вас не идти на конфликт помеж собой, помеж нами и милицией. Все мы разом. Я хочу подякать и супрацоўнікам милиции, якія тут дежурили побач з нами. Я хочу подякаваць тем людям, якія нам дапамагалі сегодня. Я хочу подякаваць... Мінскі канцэрт спадарства завершаны афіцыйна. Арганізатары прапанавалі спакойна разыходзіцца. А як яшчэ? Павінна быць толькі спакойна, толькі мірна, бо гэта свята святаў. А мы ж працягваем нашу працу ў жывым эфіры, бо яшчэ кропка не пастаўленая ні ў сённяшнім святкаванні, ні ў святкаванні стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Вашыя смс-паведамленні ўвесь час даходзяць да нас. Глядачка Марына з Расеі піша да нас: «Со святом вас, белорусы! Жадаю вам сапраўднай незалежнасці». СМС-паведамленне з Беларусі, з Пінску. Беларусь со святам, 100 гадоў. Пінск тут. І Палессе з намі. Жыве Беларусь, піша яшчэ адзін глядач. Прывітанне, паважаны Белсад. Вялікі дзякуй за вашу працу. У Бабруйскім СІЗА працягваецца катаванне каардынатара Магілёўскага аргкамітэту БХД Таісі Кабанчук. Міліцыянты адмаўляюцца прымаць ваду, ежу і неабходныя лекі. На жаль, свята святам, але мы таксама не забываемся пра тыя рэчы, якія адбываліся і за некалькі дзён да гэтага святкавання, і таксама сёння масавыя затрыманні па ўсёй краіне ёсць. Нават пра затрыманне ў Беларусі гаворыць амерыканскі канал Fox News. Таксама выказваюцца шматлікія еўрапейскія палітыкі з тым, што асуджаюць дзеянні ўладаў у Беларусі супраць мірных дэманстрантаў, якія нічога не парушалі, але былі затрыманыя. На жаль, спадарства, так гэта ўсё выглядае. У Менску застаецца падсумаваць той дзень, які спадарства мы разам праводзім, які разам вось гэтае свята можна бачыць ва ўсіх фотаздымках, карцінках. Паглядзіце, калі ласка, якія гэта фотаздымкі. Мора чырвона-белых сцягоў, якія, вось, калі ласка, лунаюць. Можна бачыць зверху, можна бачыць са сцэны людзей, якія прыйшлі на гэтае святкаванне з дзецьмі, з усмешкамі. І гэта абсалютна цудоўна. На месцы ўвесь час працаваў цягам дня наш карэспандэнт Алесь Залеўскі, і спадарства таксама, напэўна, Алесь найлепш, як ніхто іншы, можа падсумаваць тое, што адбывалася, тое, што яшчэ адбываецца, нягледзячы на тое, што людзі разыходзіліся і разыходзяцца, і самае цікавае, што Алесь, які настрой, ці людзі задаволеныя, і як, па-твойму, ці свята, дзень волі удалося? Штосьці Алесь весяліцца і святкуе, і не можам злучыцца. Але, безумоўна, да Менску карцінку маем. Хацелася б мець яшчэ і гук, каб Алесь Залеўскі падсумаваў нас, каб распавёў. Ну і хіба ёсць гук?
Такі час Менгарвыканкам і арганізатары па супольнай згодзе зачыняюць гэтую імпрэзу. І фактычна гэта ўсё своечасова адбылося завяршэннем, як мы, пэўна, хто бачыў трансляцыю, гімнам Беларускай Народнай Рэспублікі, які быў напісаны ў 1919 годзе, но мы выйдзем шчыльнымі радамі, хорам усе праспявалі і задаволеныя з пазітыўным настроем дастаткова разышліся па дамам. Такое я меў уражанне. Якое ўражанне, напрыклад, у галоўных арганізатараў? Зараз запытаемся. Гэта Павла Беларус, прывітанне і віншую ўдалай імпрэзы, я так разумею. Ну, я спадзяюся, ўдалая. Па колькасцю людзей, па праграме, якую мы хацелі выканаць, мы цалкам выканалі. Яна будзе ўдалай на 100%, калі заўтра мы даведаемся, што у нас тых людзей, якіх сёння на працягу мерапрыемства затрымлівалі, у тым ліку далучаны да гэтага мерапрыемства, што іх прынамсі не пасадзяць нікуды, не будзе ніякіх судоў, а іх спакойна вызваляць. Бо было некалькі фактаў, і мы ведаем, што людзі, выходзячы з гэтай пляцоўкі, маючы чырвона-белыя сцягі, як бы мелі праблемы. І я спадзяюся, і мы гаворым з горадам і з міліцыяй, каб людзей не чапалі. Дайце ім спакойна адзначыць. І, мы вельмі хочам. І наша задача была, як арганізатару, зрабіць так, каб максімальная колькасць людзей прыйшло на мерапрыемства і мінімальная колькасць была затрыманая, бо без затрыманняў пакуль у нашай краіне ніяк. І па колькасці удзельнікаў я магу сказаць, што у мяне ёсць мае маркеры, па якіх я ацэньваю колькасць людзей. Напрыклад, праграмак мерапрыемства, якія сёння мы раздавалі, было надрукавана 20 000 штук. Ужо на палове мерапрыемства яны скончыліся, цалкам скончыліся і раздаваліся толькі на адным уваходзе, дзе людзі ўваходзілі. То бок, кожны другі, можа быць, іх атрымаў. Таму, па маіх падліках, да 50 000 чалавек сёння праз мерапрыемства прайшло. Праз мерапрыемства, якое цягам 6 гадзін адбывалася. І галоўнае, каб, як кажуць, усё было добра і скончылася ўсё на той жа пазітыўнай ноце, на якой мы і аб'яўлялі гэтае мерапрыемства. Так, многія тут сёння казалі пра тое, што там прынцыпы былі закладзены БНР там, і гэтак далей. І апошнія 20 год мы все памятаем, як гэта цяжка давалася, это ўсё азначэнне святкавання. Сёлета той факт, што ўдалося правесці такое мерапрыемства, гэта вынік чаго? Гэта вынік разумення з боку ўладаў, што так, у гэтым ёсць сэнс. Ці гэта все-таки вынік таго, што, назовем это так, замена пакаленняў, што з'явіліся такія маладыя менеджеры, такія маладыя людзі, лідары, такія як ты, і камандай там яшчэ з іншымі людзьмі ўдалося гэта рэалізаваць. Як ты думаеш, вось гістарычная вот эта спеласць на чым прадыктавана? Тут ёсць некалькі фактараў. Па-першае, моцная каманда. У нас сапраўды ў гэтым мерапрыемстве задзейнічана каля 200 чалавек, якія розныя працы. Хтосьці рабіў сайт, хтосьці займаўся рэкламай у сацыяльных сетках. Каля 100 валанцёраў, якія тут працавалі. Каля 50 дружыннікаў, якія ахоўвалі мерапрыемства. Касцяк арганізацыі мерапрыемства. І нелічаная колькасць медыя, якія падтрымлівалі, і, можна, таксама спрычыніліся да таго, каб гэта мерапрыемства адбылося. Мерапрыемства арганізоўвала вялізная колькасць людзей, за што ім маё асабістае таксама дзякуй, што паверылі ў тую авантуру, якую я там некалькі месяцаў казаў, што нам трэба вялікае мерапрыемства. І тут таксама важны факт тое, што упэўненасць. Мы казалі пра гэта, што мы хочам зрабіць так, мы размаўлялі з уладай, мы размаўлялі з горадам і іх пераконвалі, што это важна. Важна не для іх, важна для нас. І што, каб яны ўбачылі, што такіх як я, такіх як вы, не 10, не 20 чалавек, а вось на сённяшнім мерапрыемстве бачна каля 50 000. Это якія прыйшлі, што нас, як кажа Вольскі, нас мільёны, нас да халеры. І гэта важна, каб з намі лічыліся, не бачылі нас страшнымі ворагамі, каб разумелі, што ёсць ідэалы, нармальныя ідэалы незалежнай краіны, нацыянальных сімвалаў. І мы сёння святкавалі, пра што мы таксама паўгады даўбалі ўсе розныя інстанцыі дзяржаўныя, што мы святкуем у першую чаргу 100-годдзе беларускай дзяржаўнасці. Роўна 100 гадоў нарадзілася сучасная Беларусь. Менавіта тады. І гэта важна. І мы, у нейкім сэнсе мы зрабілі вось гэты крок наперад, што мы змаглі гэта арганізаваць. І я спадзяюся, што гэта будзе не маленькі вось такой крочак, а гэта будзе вялікі крок для працы, для паразумення, што гэта патрэбна не камусьці, там, не маленькай купцы маргіналу, а вялікай колькасці людей, што гэтыя ідэалы БНР, яны жылі, жывуць і будуць жыць, не гледзячы на тыя палітычныя сістэмы, улады, якія будуць з'яўляцца ў нашай краіне. Так, і такі кшталту мерапрыемствы толькі падаграюць веру ў тое, што сапраўды яно так будзе. І я магу яшчэ дадаць, што мы сёння у нас ніякай не было цэнзуры. Людзі, якія выходзілі на сцэну, Дашкевіч, не ведаю,
Лябедька, Лабаденко, да, яны казалі тое, што лічылі важным. Мы нікому не затыкалі рот, яны казалі пра затрыманых, казалі пра палітвязню, казалі пра праблемы, казалі пра Някляева, і гэта правільна, што яны казалі пра гэта. І гэта, вось, я просто хочу сказаць тым крытыкам, якія кажуць, што мы тут нейкія там, не ведаю, пракладкі кагосьці ці штосьці яшчэ. Мы незалежны, мы робім тое, што хочам, але мы разумеем, як гэта зрабіць, каб гэта сапраўды было цікавым, якасным мерапрыемствам і якое б мела эфект у будучым для нас, для беларусаў. Дякую вялікі табе, Павел. Поспехаў вам далей у вашых пачынаннях. Гэта быў Павел Белавус, адзін з арганізатараў сёлетняй імпрэзы свята незалежнасці. Оно вось-вось ужо літаральна 15 хвілін таму завершылася, і бачым мы ўжо, што каля опернага тэатра у нас плошча амаль пустая, дзе-нідзе яшчэ ёсць сцягі, каля 50 тысяч сёння тут пабывала. Такія прыблізныя падлікі з боку арганізатараў. Так, былі перашкоды, дробныя перашкоды, былі затрыманні, пры гэта гаспадарства таксама ведаеце, але ў выніку ўсё атрымалася. Мы прайшлі, як і нашы бацькі-заснавальнікі, як і ўсе іншыя постаці беларускія гістарычныя, прайшлі гэтае выпрабаванне, каб у прыватнасці для вас, шаноўныя тэлегледачы, данесці вось гэтае свята Беларусі. Жыве Беларусь! Але Залеўскі наўпрост з Менску, з пляцоўкі каля опернага тэатру, дзе скончыўся некалькі хвілінаў таму святочны канцэрт да Дня волі, але свята не скончылася, яно працягваецца. Дзякую вам, што вы пішаце ваши смс-паведамленні. Віншуем са святам Беларусь. Калодзішчы з вами. Эстонія з вами. Смс-паведамленне з Расеі са святам Беларусь. Беларусы Калінінграду, Кенігсбергу альбо Караляўца святкуюць разам з Белсатам. Дзякуем за файную трансляцыю. Жыве Беларусь. Спадарства, працуем адмыслова для вас. Сёння выключны эфір. Выключны, бо пабіў ужо усе рэкорды. Наша жывая трансляцыя. 8 гадзіну мы з Валерам Руселікам па 2 гадзіны працуем, змяняючы адзін аднаго ў эфіры. Але ўсё ж такі самае галоўнае у гэтым усім, што трэба не забывацца пра тых людзей, якія былі затрыманыя, якія сядзяць за кратамі. Здолела таемна выйсці з дому, сесці ў таксоўку, аднак нават выйсці з машыны не ўдалося. Актывістку і рэжысёрку Ольгу Мікалайчык затрымалі на выхадзе з аўтамабілю каля плошчы Якуба Коласа ў Менску, дзе сёння планавалася шэсце, прымеркаванае да Дня волі. Агулам, паводле праваабаронцаў, у сталіцы затрымалі ад 30 да 50 чалавек. Яшчэ каля 30 затрыманых у рэгіёнах Беларусі. І Віталь Бабін працягне тэму. Дзясяткі затрыманых па ўсёй краіне ды бесперапынныя перашкоды ў працы журналістаў і назіральнікаў. У Менску праваахоўнікі фактычна без разбору хапалі тых, хто спрабаваў трапіць на плошчу Якуба Коласа. Свабоду палітвязняў! Каб прайсці шэсцем па праспекце Незалежнасці. У выніку АМАП зацягнуў у аўтазакі каля паўсотні асобаў. Улада просто показала, что такая улада, яна не здольная не браніць наши інтарэсы, не браніць незалежнасць нашай дзяржавы. Сатанінская улада им не потребны белорусы щирые, которые змагаются за свою землю. Это фашизм, понимаете, безнаказанность. Пора уже это вообще прекратить, а Европа пусть смотрит. Как обычно, брутального. Пройдемте с нами. Вот видите, Пройдемте. называют меня женщиной. Уже оскорбляют. Пройдемте. Да вот недалеко. Пройдемте, пожалуйста. Сярод затрыманых як мінімум 6 назіральнікаў ад праваабарончага цэнтру «Вясна». Не давалі айчынныя праваахоўнікі працаваць і журналістам. За то, что я Белсат. У выніку ў пастарунак трапілі карэспандэнты Белсату Любоў Лунёва, Станіслаў Івашкевіч, Кацярына Андрэева ды Ігар Ільяш, а таксама аператары Уладзімір Лунёў і Сергей Кавалёў. Журналістку Вольгу Чайчыц разам з аператарам Андрусём Козелам працаўнікі ДАІ затрымлівалі ажно двойчы. Президент выступал по телевизору, сказал, что у нас, как на Западе, у нас свобода слова, можно выходить, можно говорить, можно на митинги выходить, это самое. Но я такого не вижу. Раньше были митинги, хватали всех в автозеки, сегодня всех хватают и старых, и молодых. Затрымліваць людзей міліцыя распачала яшчэ з раніцы. У тым ліку у Бабруйску, Бярозе, Слуцку, Вялейцы, Воршы ды іншых гарадах, каб магчымыя удзельнікі шэсця не трапілі ў Менск. 90 лет, поздравляю!
Шмат каго з іх чакаюць суды ў панядзелак. Не дайшоў да 6 лідар беларускага нацыянальнага кангрэсу Мікола Статкевіч, які ўжо атрымаў 10 сотняў адміністратыўнага арышту за ўдзел у ранейшых акцыях пратэсту. Живе Беларусь! Віталь Бабін, Белсат. Масавыя затрыманні па ўсёй краіне, дзесяткі затрыманых, пра гэта ўжо вядома. Піша таксама пра Беларусь у такім кантэксце, напрыклад, «Голас Амерыкі», таксама паведамляе амерыканскі тэлеканал Fox News, гавораць еўрапейскія палітыкі. І вы, шаноўнае спадарства, пішаце да нас смс-паведамленні. Эстонія віншуе Беларусь са святам стагоддзя беларускай незалежнасці. Спадар Васіль піша да нас: дзякую, што застаецеся з намі. Мы падсумоўваем сённяшні дзень у нашым жывым эфіры. Палітычны аглядальнік Александр Класкоўскі ўжо на сувязі. Вітаю, спадар Александр, са святам вас. Вітаю вас таксама, са святам вас, са святам гледачоў Белсата. Спадару Александр, ці гэты дзень у кантэксце вось гэтых затрыманняў, якія адбыліся, але таксама і дзясяткаў тысячаў людзей на канцэрце, можна лічыць уданым, ці ўсё ж такі горыч застанецца і застаецца? Я б сказаў так, сёння вось мы бачылі, як у Беларусі паралельна дзве рэальнасці разгортваліся. З аднаго боку вось гэта вялікае, сапраўды прыгожае, шматлюднае свята у сталіцы, у прыгожым месцы на Траецкай гары ля вялікага тэатра, а з іншага боку аўтазакі і традыцыйны у найгоршых традыцыях хапун на плошчы Якуба Коласа. Што тут сказаць? Беларуская ўлада спрабуе сядзець на двух крэслах. З аднаго боку сітуацыя такая і вонкавая, і ўнутраная склалася, што яна мусіць усё ж такі лічыцца з нацыянальнай ідэяй і з яе прыхільнікамі. Ну, а з іншага боку, улада баіцца палітычнай і грамадзянскай актыўнасці і таму рэзка абмалёўвае тыя рамкі, у якіх актыўнасць дазволена і за якімі адразу пачынаецца той самы хапун. І ўсё ж такі, калі рэзюмаваць, я б сёння, не забываючы пра гэтыя рэпрэсіі, пра тое, што прырода рэжыму не мяняецца, ўсё ж такі падкрэсліць той вялікі пазітыў, які сёння дасягнуты. Таму што вось гэты востраў, гэтая выспа ў сярэдзіне сталіцы, дзе можна было ўзнімаць чырвона-белыя сцягі, не баючыся патрапіць на суткі, гэта вялікая заваёва, гэта пазітыў на будучыню для тых беларусаў, якія стаяць на грунце нацыянальнай ідэі. І менавіта, напэўна, гэтак спужаліся ўлады гэтыя выспы, калі пабачылі, колькі людзей можа прыйсці да опернага тэатру, колькі людзей ехала з рэгіёнаў таксама, колькі людзей сядзела перад экранамі тэлевізараў, глядзела трансляцыю толькі Белсату, але і іншых медыяў незалежных таксама, і бачылі ўсё гэта. За падзеямі ў Менску сачыў увесь свет беларускамоўны і не толькі па сутнасці. І гэта вялізны страх для Александра Лукашэнкі, ці не? Некалькі дзён таму вось было паказальна, як на сустрэчы з творчай моладдзю Александр Лукашенко пачаў адкручваць назад, так бы мовіць. Перад гэтым было відавочна, што зверху дадзена адмашка так лаяльна паставіцца да гэтага дазволенага мерапрыемства, да гэтага фестывалю, і раптам Лукашенко пачаў казаць, што вось там гэта ўтварэнне БНР не вельмі добрая старонка ў нашай гісторыі, няма чаго надта ганарыцца і гэтак далей. У пэўнай ступені я думаю, што гэта была такая гульня на Москву, тому что там же адразу натапырваюцца, пачынаюць крычаць, што тут беларуская ўлада ўжо, ведаеце, пачынае гуляць у нейкія гульні з так званымі неабандераўцамі, як яны называюць. Карацей, ім мроіцца вось украінскі сцэнар. Таму Лукашенко ў пэўнай ступені, можа, ствараў такую карцінку для Москвы, што я, маўляў, вось не спеўся з гэтымі нацыяналістамі. Але відавочна разам з тым, што і яму самому ментальна цяжка адысці ад гэтай вось савецкай матрыцы. Ён чалавек глыбока савецкі. Ну і плюс чыста палітычныя засцярогі, таму што у Беларусі патрыёты, гэта, дарэчы, розніца ў Расіі, патрыёты гэта збольшая великадзяржаўнікі. А ў Беларусі патрыёты гэта тыя, хто за еўрапейскую дэмакратычную Беларусь і таму супраць рэжыму. І вось гэта тая калізія, якую Лукашенко не можа вырашыць. Александр Лукашенко, як вы кажаце, спрабуе гуляць то перад Масквой, то яшчэ невядома перад кім увогуле. Няўжо Александр Лукашенко не разумее, што
што у свеце сучасных тэхналогіяў тое, што адбылося, пакажа ўвесь свет, ужо паказаў увесь свет. Пра гэта гавораць еўрапейскія палітыкі. Таксама мы сёння размаўлялі з дэпутатам Еўрапарламенту, і ён вельмі крытычна ставіўся да гэтых затрыманняў. То бок, навошта такімі дробнымі рэчамі псаваць сабе адносіны, якія нібыта пачалі наладжвацца? Наколькі я ведаю, сапраўды улады вось пасля таго, як летась увогуле быў брутальны разгон дня волі, ну тады гэта супала з так званымі дармаедскімі пратэстамі, таму такая была нервовая рэакцыя уладаў. Дык вось пасля гэтага Еўропа цішком праядала плех беларускім гэтым вось чыноўнікам і казала, што вы ж глядзіце, трошкі хоць болей талерантна стаўцеся да палітычных апанентаў, да грамадзянскай супольнасці. Я ведаю, што з беларускага боку былі дадзены пэўныя абяцанні, бо зацікаўлена ўсё ж такі ўлада доўжыць гэты дыялог з Еўропай. Але калі гаворка ідзе пра нейкую небяспеку для рэжыму, а беларускае кіраўніцтва разумее, што любая несанкцыянаваная актыўнасць нясе небяспеку для рэжыму, то тут ужо пытанні іміджу адыходзяць для беларускай улады на другі план і пачынаюць вінціць, як той кажа. Зрэшты, трэба аддаць належнае, што належнае ў двукосі. Сёння ўсё ж такі амонаўцы дзейнічалі болей асцярожна, такой вось брутальнасці не было. Калі летась хапалі і проста валаклі некаторых па асфальце, то сёння стараліся так браць пад рукі і весці болей-меней культурна да гэтых аўтазакаў. І вось, наколькі я ведаю, паводле апошніх звестак пачынаюць збольшага ўжо гэтых затрыманых людзей з міліцэйскіх пастарункаў выпускаць. Я думаю, што масавых судоў, вось канвееру судоў, напэўна, не будзе. У гэтым сэнсе ўлады пастараюцца мінімізаваць адмоўнае стаўленне да сябе з боку міжнароднай супольнасці. Пры гэтым гэта неяк гучыць як тэатр абсурду. Культурнае затрыманне, пра якое вы кажаце, вялі ў аўтазак, але культурна. Ветліва прасілі прайсці. Прайдзіце, калі ласка, у аўтазак. Але, прабачце, ну, гэта таксама ненармальная сітуацыя, калі мы прызвычайваемся да таго, што нас ветліва просяць прайсці ў аўтазак. Так, натуральна, што тут трэба разумець, рэжым ніколькі не змяніўся. Ён рэпрэсіўны, як быў, так і застаўся. Ён варожы да любых праяў апазіцыйнай актыўнасці. Але разам з тым ён сёння мусіць круціцца. Мусяць улічваць, па-першае, беларускія ўлады тое, што ёсць гэты вось чыннік рускага міра, небяспечны, гэта яны ўжо наматалі на вус пасля Крыма. Мусяць улічваць, што трэба гуляць з Еўропай, дзеля таго, каб трошкі нармалізаваць дачыненні, атрымаць адтуль нейкія тэхналогіі, крэдыты і іншыя грошы, бо Расія ўжо столькі не дае. Ну і трэба неяк здымаць градус напружанасці ў беларускім грамадстве, таму што былі трывожным званочкам вось гэтыя леташнія пратэсты дармаедаў, як не ляскае пугай Александр Лукашенко, але не ўдаецца ўтрымаць заробкі на ўзроўні гэтай няшчаснай нават 1000 рублёў, і ніякіх там вышынь вялікіх наперадзе няма ў беларускай эканомікі, бо яе трэба рэфармаваць, а ўлада гэта таксама не вельмі хоча рабіць, бо мае і тут засцярогі. Таму даводзіцца хоць нейкія саступкі вось гэтай нацыянальна свядомай частцы грамадства рабіць. Але гэта ўсё саступкі праз не хачу. Ведаеце, гэтаксама як і 100 гадоў беларуская незалежнасць паўставала вось у пакутах пры вялікім збегу неспрыяльных чыннікаў, так і праз 100 гадоў. Хоць адбылося галоўнае, ўсё ж такі мы маем незалежную дзяржаву, але яна не дэмакратычная. І сёння прыхільнікам беларускай ідэі таксама даводзіцца праз супраціў і праз унутраныя супярэчнасці, я таксама гэта адзначу, ўсё ж такі старацца ісці наперад, пашыраць свой уплыў і выходзіць з гэта гета, у якое ўлада пастаралася за папярэднія гады назваць таго, каго Лукашенко прывык так грэбліва называць свядомымі. Але ці не атрымліваецца, спадару Александр, што людзі настолькі стаміліся ад таго кіраўніцтва, якое кіруе краінаю ўжо 25 гадоў, што гэта не толькі нацыянальна свядомыя беларусы, пра якіх вы кажаце, выходзяць з бел-чырвона-белымі сцягамі і былі сёння пад оперным тэатрам, а выходзяць людзі незгодныя, людзі незадаволеныя, людзі абураныя і якія папросту хочуць пераменаў.
Сёння мне здаецца, што ўсё ж такі склад тых людзей, якія былі там вось ля опернага тэатра, быў даволі пярэсты. І гэта, на мой погляд, якраз добра, таму што вось як у некаторых гэта, ведаеце, што там прыйдзе, напрыклад, Юрый Зісер, ён жа не апазіцыянер, ён бізнесовец, і ўвогуле на што там нейкая выпадковая публіка. Ведаеце, рабіць гэтыя мерапрыемствы змагароў дзеля змагароў, гэта мы ўжо праходзілі 20 гадоў. І трэба сёння, каб уплыў ідэй нацыянальных пашыраўся, каб мацнела у масах менавіта нацыянальная самасвядомасць. Сёння там, вось я глядзеў рэпартажы, давалі інтэрв'ю людзі, якія відавочна выпадкова прыйшлі. Хтосьці там казаў, што музыку паслухаць, хтосьці казаў, а мы шарыкі там прыйшлі купіць, нейкія дзяўчаты маладыя зусім. Але добра, яны прыйшлі па шарыкі, але яны паслухаюць і выступы са сцэны, яны атрымаюць гэтыя праграмкі, і яны хоць трошкі пачнуць разумець, якая была насамрэч наша гісторыя, як паўставала незалежнасць, а не толькі тое, што дзяўбуць дзяржаўныя прапагандысты. І вось гэты выхад з гета, гэта пашырэнне ўплыву нацыянальнай свядомасці, гэта станоўчы тренд, і тут не вельмі разумнымі выглядаюць тыя, хто спрабаваў, напрыклад, убіць клін перад гэтым сённяшнім фестывалем, перад сённяшнім святкаваннем, калі пачаліся сапраўды прэвентыўныя затрыманні. Яшчэ раней, калі раскалоўся аргкамітэт, вось гучала, што, маўляў, нельга быць на падтанцоўцы ў рэжыму. Хоць толькі што вось я слухаў, выступаў Павел Белавус, ён задаволены, ён казаў, што да 50 000 чалавек, калі мяркуючы па колькасці раздадзеных праграмак, пабывала там за ўвесь гэты час на свяце. Гэта велізарная заваёва, гэта велізарны поспех, і кідаць камяні ў арганізатараў ніяк не выпадае. У прынцыпе, варта, каб было болей талерантнасці і ў асяроддзі апазіцыі, грамадзянскай супольнасці, таму што вось гэту заваёву, я мяркую, што ўсё ж такі гэта не падачка ад уладаў, гэта заваёва апазіцыі грамадзянскай супольнасці, гэта пляцоўка каля опернага тэатра, дык гэта супольная заваёва і тых, хто выходзіў на недазволеныя акцыі, і тых, хто ладзіў культурніцкія імпрэзы і такую вось прамоцыю Беларусі. І трэба памятаць таксама, у якіх умовах гэта ўсё адбывалася. Дзякуй вам за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік, маім і спадарства госцем. І вось такі каментар па выніках сённяшняга святкавання ў сталіцы. Арганізатары кажуць пра тое, што ў цэнтр Менску выйшлі спадарства 55 тысячаў чалавек. Менавіта такую лічбу называюць, якія праходзілі праз гэтае святкаванне, праходзілі праз канцэрты. СМС-паведамленне ад спадарыні Валянціны з Менску. Свята атрымалася. Дзякуй Белсату за вашу працу, дзякуючы якую увесь свет мог далучыцца да свята. Жыве Беларусь, пішыце вы, і дзякую, што вы разам з намі былі ў гэты дзень, які быў розны, але ўсё ж такі прыемныя моманты былі ў ім, і гэта самае важнае. А вось на партале Хартыя 97 можна знайсці Хартыя 97, які забаронены ў Беларусі. Голас Амерыкі піша пра Беларусь. У Менску масава арыштоўваюць удзельнікаў акцыі ў гонар 100-годдзя Беларускай Народнай Рэспублікі. А святкаванне адбывалася не толькі ў Менску, але і ў іншых гарадах, як за межамі нашай краіны, гэтак і ў Беларусі. Ну і бадай адно з самых масавых было ў горадні. З намі на скайп-сувязі Павел Мажэйка, наш калега. Павел, вітаю са святам. І як адбылося святкаванне ў горадзе? Ці таксама уданым лічыш яго? Вітаю, Сергей, са святам. Не стамлюся паўтараць гэтае слово, хоць, напэўна, не ведаю, сотні разоў сёння паўтарыў. Але свята ў горадзе сапраўды адбылося, і кожны, хто шукаў для сябе, ці то святкаваць, ці то проста патусавацца ў добрай кампаніі, ці ведаюць дзеці, кожны меў для сябе, што знайсці. Была і музыка, была цудоўная атмасфера. Свята было дазволенае. Улады дазволілі яго, праўда, не ў галоўным парку гарадскім, куды падавалі заяўку арганізатары мерапрыемства, але ўсё ж такі дазволілі ў Каловскім парку. Вось, і было па колькасці, чалавек 500, так падлічваюць арганізатары. Я размаўляў, задаваў пытанне арганізатарам, пытаўся, як ацаніць, это шмат, мала. І меркаванні падзяліліся. Адны казалі пра тое, што, ну так, канешне, высілкаў было зроблена так шмат, і хацелася б, каб было больш людзей. Але іншыя сапраўды ацэньвалі вельмі-вельмі добра, таму што
трэба лічыць, што мірус 20 гадоў гарадскія ўлады не дазвалялі ніводнага легальнага мерапрыемства на 25 сакавіка. Толькі ў мінулым годзе было дазволена, але што адбывалася такім як бы атмасферы, калі памятаеце, пратэстаў недармаедаў, і таму галоўныя арганізатары фактычна все былі затрыманыя. Таму сёння, можна сказаць, першае свята за шмат гадоў, якое можна было абсалютна легальна і спакойна адзначыць у цэнтры горада. І так атрымалася. Я хочу адзначыць роль арганізатараў, просто это было сапраўды велізарныя высілкі, таму што тое месца, якое дазволілі ўлады, яно абсалютна было не прыстасавана да масавых мерапрыемстваў, не было абсалютна ніякай энергіі для того, каб падключыць всю апаратуру і так далей. Давялося неяк выходзіць сваімі сіламі, але зноў жа скажу, свята атрымалася. І яно атрымалася сапраўды народным, таму што все выдаткі на гэта свята былі пакрытыя самімі гарадзенцамі. Некалькі дзён запар збіралі актывісты грошы на гарадскіх рынках і давалі прадпрымальнікі вельмі ахвотна. Што яшчэ з цікавых момантаў хацеў бы адзначыць, вельмі шмат было такіх знакавых поступцяў для горада, людзей мастацтва, людзей навукі, нягледзячы на все такія запалохванні, якія ў апошнія дні перад святам пачаліся, але ўсё ж такі людзі прыйшлі, былі прадстаўнікі, і на здымках вы можете бачыць, былі прадстаўнікі і нацыянальных меншасцяў, таксама польскай, украінскай, былі прадстаўнікі габрэйскіх арганізацый. То бок можна сапраўды сказаць, што гэта свята аб'яднала ўсіх, і з таго, што я магу сёння сказаць пасля размовы са сваіх арганізатарамі, абсалютна все задаволеныя. І што вельмі важна, што на дадзены момант няма ніводнага паведамлення пра хоць якія-небудзь затрыманні ці перашкоды з боку ўлады. Павел, таксама сёння выходзіць твоя новая праграма на Белсаце. Скажем пра гэта нашым гледачам. І праграма таксама прысвечаная Беларускай Народнай Рэспубліцы. Можа, крышачку пра гэта, што можна будзе пабачыць і чаму варта глядзець? Так, гэта сёння першы эфір праграмы «Інтэрмарыум», які мы робім разам з калегамі. Гэта праграма будзе пра нашыя, агульна кажучы, пра гісторыю. Першы выпуск будзе прысвечаны якраз натуральна БНР, мы яго назвалі Беларуская Народная Рэспубліка, сябры і ворагі. Мы хочам в этой праграме, каб жыхары, каб народы нашага рэгіёну сваім голасам маглі выказвацца і абмяркоўваць спрэчныя моманты, праблемныя моманты ў нашай супольнай гісторыі, і каб нам не навязвалі іх бачанне расійскія тэлеканалы ці в шырокім сэнсе рускі мір. Все ж таки мы лічым, што лепей размаўляць пра гэтыя гістарычныя праблемы, пра гэтыя непаразуменні магчымыя, лепей размаўляць сёння, чым пасля в нейкіх там пакутах і так далей гэта все вырашаць. Таму мы спадзяёмся, што это будзе вельмі добрая праграма і заклікаю ўсіх глядзець. Сапраўдная гісторыя на Белсаце ад Паўла Мажэйкі. Дзякуй, Павел, і яшчэ раз са святам, а ўжо цяпер спадарства голас гарадзенцам, жыхары горадні, удзельнікі святкавання. У нас цяпер і ім голас. Пачатак нашай дзяржаўнасці. Гэта тое, з чаго ўсё пачалося і 100 гадоў трывае, я спадзяюся, будзе яшчэ вечна трываць. Вельмі добрае надвор'е, добрая атмасфера, усе свае. Вельмі падабаецца, што нашы гарадзенцы прыйшлі святкаваць гэта вельмі важнае для нас свята. Так что усіх со святом. Жыве Беларусь! Это свято души, свято незалежности, свято Беларуси, свято сяброўств. Я не ведаю, это счастье. Много людей, много сцягоў, добрый настрой, все супер, музыка прыемная. Каб не беларускае, не абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі роўна 100 гадоў таму, то цалкам мажліва гэтыя землі былі б на сёння паўночна-заходнім краем Расійскай Федэрацыі. А мы, спадарства, працуем у жывым эфіры. Вы пішыце ўвесь час смс-паведамленні. Дзякуйце за нашу працу. Дзякуй, Белсат, за трансляцыю. Са святам. Са святам, Белсат, дзякую за працу. Мы з вами, жыве Беларусь, горад Баранавічы. Як бачна, з гэтых смс-паведамленняў геаграфія вельмі і вельмі шырокая нашых гледачоў. Як і ў нашай краіне, так і па-за межамі Беларусі. Гэта вельмі прыемна, што нас разам, беларусаў і не толькі беларусаў,
бо і украінцы сёння пісалі, і расейцы пісалі да нас, і з іншых краінаў, і гэта абсалютна цудоўна. Віншуе таксама прэзідэнт Польшчы беларусаў з юбілеем Беларуская Народная Рэспублікі. Прэзідэнт Анджэй Дуда звярнуўся з віншавальным лістом да беларусаў з нагоды стагоддзя абвяшчэння Беларуская Народная Рэспублікі. Толькі Александр Лукашенко чамусьці не віншуе беларусаў, а ёсць затрыманні і таксама пераслед нашых журналістаў, які распачаўся ад самага пачатку. На шчасце, ўжо вядома, што ўсе на волі, і брутальна затрымлівалі нашу журналістку Кацярыну Андрэеву. Сёння спачатку нават з'яўлялася інфармацыя, што зламалі руку, але на шчасце толькі заламалі руку. Бачыце, у такіх умовах працуем, што кажам толькі, але насамрэч гэта жахлівыя моманты працы журналістаў у Беларусі. Кацярына Андрэева ўжо цяпер на сувязі. Вітаю, Каця. І што ў Менску цяпер, як прайшоў дзень працы, якія высновы можна зрабіць коратка? Прывітанне, Сергей, прывітанне нашим гледачам. Сапраўды высновы такія, што ўлады відавочна планавалі падзяліць тых, хто святкуе, тых, хто прыйшоў на канцэрт каля опернага, і тых, хто прыйшоў на шэсце. Ну вось, на жаль, чамусьці і журналістаў, якія хацелі асвятліць несанкцыянаванае ўладамі шэсце, палічылі удзельнікамі і гэтак жа брутальна, як і астатніх, затрымалі, адвезлі ў пастарунак і паставілі на расцяжку. Я так разумею, што ніякія перакананні, што вы працуеце, што вы знаходзіцеся на працы, асвятляеце падзеі, нічога гэтага не ўдалося данесці да міліцыянтаў. Абсалютна не ўдалося, і важна адзначыць тое, што нас спачатку двое супрацоўнікаў у цывільным разам з маім аператарам Сержуком Кавалёвым пасадзілі ў мікрааўтобус, і толькі пасля нас адвезлі ў нейкі закавулак і перамясцілі ў аўтазак. Пры гэтым ніхто не паказваў пасведчанняў, не называўся, і яны намагаліся зрабіць усё, каб мы не запомнілі твары і не ўступалі ў ніякую камунікацыю з імі. Пры гэтым усіх адпусцілі журналістаў. Што казалі, калі вас выпускалі? Што ўсё, ідзіце, нічога не здарылася? Затрымлівалі нас сапраўды жорстка, прынамсі мяне. Я не бачыла наконт астатніх журналістаў, на жаль, але мяне сапраўды скруцілі, рукі заламалі, рукі мае за спіной былі на момант, калі мяне ўпіхвалі ў аўтазак. І яны у пэўны момант, калі ўжо амаль прайшло 3 гадзіны, сказалі, што проста мы можам ісці. Вельмі важным я лічу той момант, што праваабаронцаў з цэнтру «Вясна», якія былі затрыманы разом со мной, мы стояли каля одной стенки, их подвергали физичным катаванням. Уже з'явилася информация и на сайте правоабарончага центру «Вясна» об тым, что одну з дзяўчынаў правоабаронцаў цягалі за валасы. Мне падаецца, гэта недапушчальным. Безумоўна, гэта недапушчальна, і безумоўна, гэта тыя моманты, пра якія мы павінны казаць, якія павінны бачыць і пра якія таксама гавораць ва ўсім свеце. На жаль, не выключна з нагоды сённяшняга свята, а таксама вось такія моманты. Як, Каця, выглядае ўвогуле праца журналісткі ў такой сітуацыі? Заўтра трэба ўзяць і ісці працаваць, і ўсё адно пойдзеш. Натуральна я пайду, бо я ведаю, што ніхто іншы не зробіць гэтага настолькі поўна і настолькі праўдзіва, як гэта робіць на сённяшні дзень Белсат. Я ганаруся тым, што я з'яўляюся часткай гэтага тэлеканалу, і, безумоўна, я працягну сваю працу. Ну а гэты акт запужвання, калі яны думаюць, што ён удаўся, то я спяшаюся расчараваць. Дзякуй, Каця, і я думаю, што мы усе маем вялікі гонар, тут уся каманда, якая сёння працуе пры гэтым выданні, што мы усе разам працуем і ствараем вось гэты прадукт, які бачаць і ацэньваюць сёння нашыя гледачы. Кацярына Андрэева з Менску пра вынікі і пра тое, як адбывалася затрыманне, як праваахоўнікі гэтак званыя палююць на журналістаў і перашкаджаюць папросту распаўсюджваць праўдзівую інфармацыю без цэнзуры. А вы пішыце да нас смс-паведамленні са святам. Мы разам з вамі пішыце, спадарства. Дзякую Белсату за шыкоўную трансляцыю.
трансляцыю са святам «Жыве Беларусь, горад Москва». А то бок усё геаграфія шырэй і шырэй сягае нашага свята, а ўжо цяпер голас удзельнікам недазволенага шэсця ў Менску и голос затрымліваных. Как обычно, брутального. Пройдемте с нами. Вот видите, Пройдемте. называют меня женщиной. Уже оскорбляют. Пройдемте. Да вот недалеко. Пройдемте, пожалуйста. Давайте. Ничего, мы просто стояли. Нет, здесь нельзя, пройдите куда. Он говорит, я стою, это мой город. Ему 73 года, мой город. Нет, ничего не делал, это фашизм. Понимаете, безнаказанность. Внучка есть. А з другого боку для яе прийшов, для правнуків. Що я ще можу, то я повинен зробити. Сёння найвялікшае свята беларускага народа. Тое, што ёсць толькі раз у 100 год. І мы бачым, што ўлада прадэманстравала, што яна проста не гатовая. Гэта свята паўнавартасна святкаваць. Тыя людзі, якія ёсць патрыётамі Беларусі, якія прыйшлі, каб сказаць, што яны гэта найвялікшае свята ўсяго беларускага народа, яны зараз у турмах, яны за кратамі, яны прэвентыўна арыштаваны. Сатанінская ўлада ім не патрэбны беларусы шчырыя, якія змагаюцца за сваю зямлю. Мы живем под оккупацией. И тому и брутальный разгон, что нават адзінак, якія выходзяць, ну, літаральна просто, каб, можа, нават не ведаючы, што сёння дзень волі, што сёння, можа быць, просто на дзень волі выходзяць як волі для сябе, для сваей сям'і, и то яны баяцца. Не боюсь. Хочу, чтобы будущее у моих детей было. Мне страшно, что мы так живем и боимся. Это вообще ужас какой-то. Але не гледзячы ні на што, спадарства, тысячы беларусаў, сёння нават дзясяткі тысяч у цэнтры Менску. Як кажуць арганізатары, праз канцэрт прайшло да 55 тысячаў. Гэта агромная лічба, яшчэ калі улічваць тыя умовы, у якіх гэта ўсё адбывалася. Ваше СМС-паведамленне: віншую сваіх суграмадзянаў са стагоддзям утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Жадаю здароўя, шчасця і дабрабыту. Жыве Беларусь. Спадар Максім з Менску піша да нас. Яшчэ адно СМС-паведамленне з Лунінца. Вялікі дзякуй, Белсат, вы героі, са святам. Дзякую за ваши прыемныя словы. Безумоўна, асабліва прыемныя для нашых калегаў, якія працуюць на месцы падзеяў, якія асвятляюць для вас гэтыя падзеі і якія знаходзяцца пад самым моцным і галоўным ударам. Белсат, родны, яшчэ адзін дзень пытак ваш скончыўся. Я рада, што вы жывыя і на волі. Сколькі можна людзей катаваць, піша таксама адзін з нашых гледачоў. Вось ваша падтрымка, спадарства, гэта, напэўна, для нас, для нашых журналістаў самае важнае, самае галоўнае, бо мы выходзім у эфір адмыслова для вас, каб казаць гэтую інфармацыю, распаўсюджваць гэтую інфармацыю. Усю хроніку затрыманняў можна знайсці на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Вось яна, таксама важны загаловак: хроніка затрыманняў абнаўляецца, то бок увесь час яна можа змяняцца, на жаль. Ад самай раніцы сайт праваабарончай арганізацыі «Вясна» паведамляе пра масавыя затрыманні і перашкоды трапіць на святочныя мерапрыемствы. І таксама на belsat.eu вы можаце прачытаць усю інфармацыю, як адбываліся затрыманні ў рэгіёнах Беларусі, у самых розных гарадах нашай краіны. А гэта таксама жахліва, калі, напрыклад, у Віцебску перапісваліся дадзеныя моладзі, якая ехала на цягніку у Менск. І ў гэтай сітуацыі, канешне, складана было святкаваць, але тым не менш свята адбылося. Як я ўжо казаў, са святам беларусаў павіншаваў таксама прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда. Віншуе, ну вось, прынамсі, віншуюць іншыя прэзідэнты, не віншуе кіраўнік Беларусі. Віншаванне, піша Анджэй Дуда, 25 сакавіка 1918 году была абвешчаная Беларуская Народная Рэспубліка. У 100-ю гадавіну гэтай падзеі хачу перадаць усім беларусам, з якім польскі народ аб'яднаны агульнай гісторыяй і культурай, сардэчныя пажаданні ўсяго найлепшага і поспехаў у развіцці сваёй радзімы. Гаворыцца ў
звароце польскага прэзідэнта. Вось так, спадарства, і мы працягваем нашу працу. Яшчэ смс-паведамленне «Жыве Беларусь, Варшава з вами». А з намі на сувязі віцэ-дырэктар Белсату Алексей Дикавіцкі. Алексей, вітаю са святам. І ці удалося гэтае свята ў Менску? Якая была атмасфера і якія эмоцыі ад цябе асабіста? Свято удалось, по-моему, конечно. Я только что вот прибег за это свято и, в принципе, узнал свой настрой. Сотні сцягоў, светлыя твары, шмат моладзі, усмешкі, усё вельмі культурна, не было ніякіх канфліктаў, не было нават ніякіх правакацый, ніякіх замешак ці нечага такога. Вельмі светлае і файнае свята, на жаль, змрочанае тым, што затрыманнямі, у тым ліку нашых корэспандэнтаў, блакадамі тэлефонаў, таксама блакадамі інтэрнэту на месцы падзеяў. Там каля сцэны мы некалькі гадзін увогуле не мелі ніякага доступу да інтэрнэту, а гэтаксама кропкава блакаваліся тэлефоны нашых корэспандэнтаў, так што частка з нас была проста адарваная ад света у гэтым цэнтры святкавання. Вот так. Таксама даходзіла інфармацыя, што на даху опернага тэатра паставілі нейкія глушылкі, якія глушылі інтэрнэт-сувязь, увогуле мабільную сувязь. І таксама пісаў прадстаўнік нашага тэлеканалу Алексей Мінчонак, што скралі дрон, які запісваў і вёў трансляцыю. Ну так, на жаль, я быў гэтага сведкам нават. Дрон, который працаваў для нас, так, чтобы можна было бачыць увогуле маштаб падзей, колькасць людзей, якія прыйшлі на пляц каля опернага тэатру, узляцеў, і потым аператар дрону неяк імгненна згубіў над ім кантроль, і гэты дрон паляцеў недзе ў бок опернага тэатра, на дах опернага тэатра, і там знік. Калегі прабавалі шукаць, пытацца ў міліцыянтаў, у аховы, але ніхто нічога не казаў, ніхто нічога не ведаў. І вось да сканчэння імпрэзы, бо там на дроне, оказывается, звычайна пишут нумар телефону і контактную особу, да якой тэлефанаваць, калі ты дрон згубіцца. Але яго перахапілі, і ніхто дагэтуль не ператэлефанаваў. Ну вот вельмі непрыемны такі інцыдэнт, беручы пад увагу, што это, ў прынцыпе, даволі таксама дарагое абсталяванне. Але тым не менш і мы, і нашыя калегі незалежна ні ад чаго працуюць, а нашыя гледачы дзякуюць за нашу трансляцыю. І увогуле, падаецца, гэта упершыню у гісторыі нашага тэлеканалу такая даўгая эмісія, увогуле такі даўгі эфір. Ніколі мы не працавалі 8 гадзінаў, мы ўжо ў эфіры. Ну так, это, конечно, дякую передусім вам, тым, хто працуюць у студыі, і тым калегам, которые працуюць у Беларусі передусім, але таксама і у іншых краінах. Гэта беспрэцэдэнтны, конечно, і эфір для нас, але і падзея беспрэцэдэнтная. Мы рабілі ўсё магчымае. Тут я ўжо не буду заглубляцца ў тэхнічныя падрабязнасці, але мы рабілі ўсё магчымае, каб ратаваць жывы эфір, каб ратаваць трансляцыю канцэрту, бо былі перабоі, як вы добра ведаеце, але нам удалося ўсё-такі, выкарыстоўваючы пэўныя, скажам так, тэхнічныя хітрыкі, ўсё ж такі гэтую трансляцыю зрабіць. І спадзяюся, што шмат людзей, которые, пэўна, хацелі, але не маглі па розных прычынах, ці то ў Беларусі, ці то ў свеце, дзякуючы нашаму тэлеканалу, глядзець тое, што адбываецца у сэрцы Беларусі, ў Менску, каля опернага тэатра. Я вельмі шчаслівы з гэтай прычыны і ганаруся тым, што мы, як бы нам не перашкаджалі, але ўсё ж это зрабілі. Мы гэта зрабілі, і мы ўсе разам. Дзякую, Алексей, за размову. Са святам. Гэта абсалютна цудоўная праца, калі ты працуеш адначасова. Уся Беларусь разам з табою, усе беларусы разам з табою, і мы, спадарства, працуем адмыслова для вас у гэтым эфіры. Штосьці неверагоднае, абсалютна хочу вам сказаць. Москва з вами, са святам. Жыве Беларусь. Украіна вітае беларускіх патрыётаў. Горад Дняпро, Украіна, якая бароніць вас ад расійскіх фашыстаў. Пішыце
пишите вы. Дараженькі Белсад, дзякуй, што вы ёсць. Са святам усіх нас. Жыве Беларусь. Белсад, вы глыток свабоды для усіх беларусаў. Спадар Дзяніс Сталіну, Эстонія. З вялікім святам віншую беларусаў і асобна канал Белсад. Здароўя, поспехаў у справах, вольнай беларускай Беларусі усім нам і нашым нашчадкам. Жыве Беларусь, слава героям БНР, слава айчыне, Роман з Магілёву. Яшчэ Гамбург, спадар Алесь, дзякуй за шыкоўнае свята і дзякуй вам усім супрацоўнікам Белсату, што вы ёсць. Жыве Беларусь. Ну, спадарства, ці дзеля такіх словаў не варта выходзіць у эфір, ці дзеля такіх словаў не варта працаваць? Абсалютна. А цяпер слова удзельнікам канцэрту каля опернага тэатру ўжо цяпер. Думаю, што наступныя гады мы будзем таксама святкаваць і таксама з шэсцем, і ўлады не будуць супраць правядзення такіх мерапрыемстваў. Душой я, конечно, была там на шэсці, но ёсць нейкія другія моманты, якія зараз таксама трэба падтрымліваць. Вось мы пісалі дыктоўку з раніцы, я хадзіла з внукам, потым мне хацелася, каб моладзь, вось мае малодшыя внукі пабылі вось на гэтым свяце. Можна было больш чырвона-белых сцягоў па ўсяму горадзе, але тое, што адбываецца, мне надта падабаецца. Шэсцем, конечно, было бы лепш, але ўлады не дазваляюць, поэтому, ну, што ж нам рызыкаваць. Мы пасвяткуем тут спакойна, паспяваем, пагуляем, пафотаграфуемся, адзначым стагоддзе БНР дастойна. Вельмі добра, што за некалькі дзесяткаў гадоў яго дазволілі гэта мерапрыемства сабрацца здесь, адсвяткаваць эту великую дату для нашей страны. Гэты фармат вельмі добры. Чаму? Таму што ён паказальны. Тут няма пратэсту, і гэта сапраўды свята. Але усе бачаць, колькі людзей падтрымліваецца, ну, альтэрнатыўнага пункту гледжання наконт таго, што адбываецца ў краіне і на якіх падмурках должна будавацца наша краіна. Мне вельмі хороша ад таго, што тут много моладзі. Мне сумна ад таго, што мы можем святкаваць нават великую дату только с дозволу и вот в таких рамочках. Что это такое, ребята? Сколько может это длиться? Але нягледзячы ні на што, тысячы беларусаў па ўсім свеце святкуюць. А самае галоўнае, што ў Менску атрымалася прыйсці дзясяткам тысячаў і адсвяткаваць усім разам. СМС-паведамленне ад спадара Ігара Спінскага. Дзякуем за трансляцыю і са святам. Кожны мог прыйсці, вось фотаздымак. Михаил Сергеенко з Менску, напрыклад, піша: «Не, ну не ўсё ж толькі кніжкі чытаць,